Итак, вітаю ўсіх тых, хто ўжо паспеў далучыцца у гэты марозны лістападавы вечар. Спадзяюся, што мяне добра чуваць на стрыме. Напішыце, наколькі добры гук, ці музыка не занадта гучная. Як вашыя справы? Пішыце. Усё як заўжды добра. Гэта правільна, таму што, як вядома, за ныццё у маім чаце можна спаймаць пакаранне ажно да бану, блядь. І людзі, якім не падабаецца музыка, фармат, яны проста адразу ідуць нахуй. У мяне палітыка нулявой цярпімасці да ныцця ў чаце. Каму нешта не падабаецца, можаце піздаваць адразу. Тыпу, без негатыву, але я раблю контент, які мне падабаецца, і стаўлю, блядь, на сваіх стрымах тое, што мне падабаецца. А на меркаванне бамжэй усялякіх мне насраць. То бок, калі вам не падабаецца контент, просто пиздуйте. Ось, музыка не падабаецца, дарэчы, піша. Ну, ідзі на 24 гадзіны ў мьют. Гэта не жарты, спадарства. Сергей, вітаю, прывітанне.
Прывітанне. Так, усіх вітаю, хто ўжо долучыўся зноў ж такі. Зараз мы подрубім вебку. Пішуць правільна. Так і трэба. З гэтымі беларусамі толькі так і трэба. Яны па-іншаму не разумеюць. Ну, субординацию просто трэба соблюдать, хлопчики и девчаты. Вы на стриме, блядь. Это не ваш стрим. Коли у вас есть претензии, то досылайте свои претензии с донатами. Иначе мне на их похуй. По-моему, абсолютно интуитивные некие речи зараз промовляю. Усім відавочныя. Такс. Пишите, як ваши справы, что вас цікавіць. Мы можем з вами поразмаўляць трошки перед тым, як пяройдзем до тела нашага стрыму, а менавіта до лекцыі. Я нарэшце набраўся сілаў і, так бы мовіць, засяроджанасці на тэме, каб падрыхтаваць для вас лекцыю. Таму сёння будзе чарговы мазгінез на стрыме. Абмяркуем з вами псіхафізычную праблему, свядомасць і некаторыя смежныя пытанні з гэтым звязаныя. Так. Дарэчы, ставім падабайкі на трансляцыі. Гэта з большай верагоднасцю яе прасуне і пакажа не толькі падпісчыкам маім, але ў тым ліку і іншым зацікаўленым асобам. Усіх актыўных набутылілі. Ну, яны былі актыўныя не ў тым кірунку. Яны абралі неправільны вектор для сваёй актыўнасці. Хай посядзяць, падумаюць над сваімі паводзінамі. Ось, а калі у вас не будзе ніякіх асабліва пытанняў, то мы просто зараз пачнем нашу лекцыю. Текс. Folder. Маргінез такі містычны пад гэтую музыку, як харвацкі жыгала. Спадзяюся, жыгала не ад слова жыгаць. Я просто персонаж фильму Малхолланд Драйв, разумеете. Мы такое любим. Так, думаю, я музычку трошки цішэй зраблю зараз. Так.
Думаю, ўсё больш-менш гатова для пачатку. Блять, что это за дичь? Вось. Так. Цудоўна, я думаю, мы можем пачынаць. Для тых, хто новенькі на канале і не ведае, я часамі праводжу лекцыі на ўсялякія нейрабіялагічныя тэмы. У мяне былі лекцыі, прысвечаныя дэпрэсіі, прысвечаныя аўтызму, шизофрэніі. Я пару курсаў запусціў, якія я буду потихонечку развіваць, там хронабіялогія, курс по памяці. Ну і усялякае іншае. Карацей, каму цікавы менавіта гэты аспект майго каналу, менавіта гэты фармат, можете праследаваць у раздзел плейлісты на канале, і там вы знойдзеце плейліст Мозгінез з усімі маімі лекцыямі. Іх зараз там каля 10 штук, здаецца. Самую першую я не тое каб раю глядзець, там якасць што гуку, што карцінкі просто ебанутая. Але каму няма чым заняцца, можаце і самую першую глянуць. Мне асабіста падабаюцца больш мае лекцыі, прысвечаныя усялякім разладам і хваробам. Але і там пра памяць і пра хронабіялогію нядаўна пераслухоўваў, досыць занятна. Вось. Я сам не з'яўляюся нейкім вялікім спецыялістам у гэтай дысцыпліне, ці нават у гэтых дысцыплінах, якія я рэгулярна абмяркоўваю на сваіх стрымах. Я студэнт кірунку нейрабіялогія у Ягеллонскім універсітэце у Кракаве. І рабенне такіх, падрыхтоўка такіх лекцыяў на YouTube у выглядзе стрымоў — гэта проста маё хоббі. Таму інфармацыя, якую я вам тут перад падношу для вашага разгляду, я раю ўспрымаць як чыста затравачную. Я не з'яўляюся ісцінай у апошняй інстанцыі, не з'яўляюся спецыялістам, ані ўводнай з тых тэмаў, пра якія я бяруся разважаць. Тым не менш, тыя пытанні, якія я рэгулярна тут падымаю на сваіх лекцыях, я лічу вартымі таго, каб на іх хаця б проста звярнуць увагу. І сёння я хацеў бы вам зрабіць такую невялічкую лекцыю, уводзіны у псіхафізычную праблему, у свядомасць, у розныя разуменні такое, таго, што такое свядомасць, у розныя тэорыі і філазофскія накірункі, якія гэтае паняцце разглядаюць з таго ці іншага боку. А ні ў якім разе гэтая лекцыя не будзе поўным сабраннем усіх тэмаў і дыскусіяў, якія вакол тэмы адбываюцца. Гэта не будзе нават кароткі канспект, гэта проста менавіта што ўводзіны. Каму цікава разабрацца далей, магчыма, калі-небудзь я зладжу цэлы курс, які будзе прысвечаны свядомасці. Але пакуль што я не адчуваю, што валодаю дастатковымі кампетэнцыямі. Менавіта, каб чытаць курс па філазофіі свядомасці, я не філёзаў і не імкнуся ім быць. У тым ліку на сённяшняй лекцыі гэта будзе заўважна, таму што мы будзем абмяркоўваць свядомасць збольшага як феномен псіхалагічны. Ну, карацей, гэта не тое, каб карэктна так менавіта акрэсліваць праблему свядомасці, але я думаю, што на працягу лекцыі будзе для вас, стане для вас дакладней гэта зразумела. І для вас будзе зразумела, чаму менавіта я не хачу
пакуль што прынамсі рабіць курс па нейкай, скажем, неўрабіялогіі свядомасці, неўрафізіялогіі свядомасці, так званыя неўрабіялагічныя тэорыі свядомасці тыпу тэорыі там Пенроуза, неўранальных карэлятаў, іншай хуйні. Я прыкладна пад канец лекцыі выкажуся на тэму свядомасці, свайго меркавання наконт свядомасці, альбо вы можете мне просто такое пытанне задаць. Дарэчы, нагадваю, што ўсе паведамленні з донатамі яны зачытваюцца ў першую чаргу. І калі у вас пытанне па тэме, гэта асабліва вітаецца, калі вы заданаціце мне падчас лекцыі, і ў мяне будзе матэрыял нейкі, нейкая зваротная сувязь, на якую я ў сваім аповедзе змагу абаперціся. Ну і вядома, калі вы проста хочаце падтрымаць праект, ну, як і мой канал, у прынцыпе, як і менавіта што рубрыку Мозгінез, то запрашаю ў апісанні, там усе спасылкі, ёсць спасылкі на Donation Alerts, ёсць спасылкі на Streamlabs, ёсць спасылка нават на Tribute тэлеграмаўскі. І там можаце свае шекелі мне дасылаць. Алерты павінны з'яўляцца на экране, калі я іх не выключаў, але, здаецца, я іх і не выключаў. Алертаў няма, здаецца, у мяне толькі на Tribute, але там і не данаціць асабліва ніхто. У асноўным людзі дасылаюць праз DA і Streamlabs. Так. А вось у чаце на пытанні не па тэме я адказваць не буду да канца лекцыі. То бок, калі у вас ёсць пытанне па тэме, пішыце сабака, альбо не ведаю, як у вашай краіне гэты значок называецца, такой літаркі А з хвосцікам. Таму што, скажем, у Польшчы ён называецца малпа, што забаўна. Але на постсавецкай прасторы, здаецца, гэта ўсё называецца сабакай. Пішыце сабака Моргінез лацінкай, і я ваше паведамленне ў чаце адразу заўважу. Змагу на яго адказаць адпаведным чынам. Вось. Пытаю, а тэма-то якая? Тэма свядомасць. Свядомасць і псіхафізычная праблема. Ну, гэта можна было ўскосна зразумець па назве стрыму і уступнай кампазіцыі. Вось. Значыцца, пачаць лекцыю пра свядомасць я хачу здалёк трошкі. Таму што некаторыя пытанні з дысцыпліны, якая называецца сацыяльная біялогія альбо біапсіхалогія, розныя названні ёсць такой дысцыпліны, патрэбныя нам будуць для таго, каб пазней разабраць некаторыя з падыходаў да свядомасці. І будзе трошкі прасцей увайсці ў тэму свядомасці праз неўрабіялагічны дыскурс, менавіта што для мяне, магчыма, для некаторых з вас таксама, хто не з'яўляецца гуманітарыем, а, напрыклад, цікавіцца больш навукамі натуралістычнымі. Значыцца, пачаць я хачу менавіта што з уводзінаў у такую дысцыпліну, як біялагічная псіхалогія. Яна яшчэ называецца біапсіхалогія, псіхабіялогія, фізіялагічная псіхалогія, паводзінная неўранавука, behavioral neuroscience. То бок, назваў шмат у дысцыпліны, але фактычна ўсё гэта азначае больш-менш адно і тое ж. То бок, гэта разгляданне розных псіхалагічных аспектаў чалавечага жыцця, не толькі чалавечага, розных псіхалагічных аспектаў жыцця жывых арганізмаў з пункту гледжання біялогіі. То бок, які біялагічны фундамент дазваляе розным відам жывёлаў захоўваць сябе так ці іначай. І у тлумачэнні розных псіхалагічных працэсаў, фактычна кожных, стасуецца метода падзелу тлумачэнняў гэтых самых працэсаў на чатыры тыпы тлумачэнняў, якія даў
як бы, скажем так, вылучыў вядомы этолях. Эталогія гэта навука, якая займаецца паводзінамі жывёлаў. Этолях Тынберген яшчэ ў 1951 годзе. Гэта падзел на 4 тыпы тлумачэнняў у біялагічнай псіхалогіі. Гэта тлумачэнне фізіялагічнае, гэта тлумачэнне онталагічнае, тлумачэнне эвалюцыйнае і тлумачэнне функцыянальнае. Дарэчы, вось так выглядае Тынберген. Дакладней выглядаў калісьці. Я не памятаю, ён, здаецца, нават быў нобелеўскім лаўрэатам. Але дакладна не скажу, трэба чакаць. Але гэта не важна. Важна, што любы псіхалагічны працэс мы можам тлумачыць з пункту гледжання вось гэтых розных аспектаў. Як я ўжо сказаў, гэта фізіялагічны, онталагічны, эвалюцыйны і функцыянальны. Што ўкрыецца пад кожным з гэтых 4 аспектаў тлумачэнняў? Першы аспект фізіялагічны. Фізіялагічны аспект тлумачэння паводзінаў зводзіцца проста да таго, каб патлумачыць, якія менавіта працэсы ляжаць у яго фундаменце. То бок, скажем, напрыклад, мы хочам патлумачыць, як адбываецца маўленне чалавека на фізіялагічным узроўні. То бок мы павінны даследаваць тое, якім чынам рухаюцца ягоныя сківіцы, як рухаецца ягоная такая галоўная моўная мышца, язык у роце пры выдаванні розных гукаў, як пры гэтым рухаюцца галасавыя звязкі глыбей у нашым горле. Таксама гэта ўсе працэсы, звязаныя з запускам маўлення з боку мазгоў. Ёсць спецыяльныя аддзелы ў мазгах. Яны не тое, каб вельмі добра злакалізаваны, але можна сказаць, што ёсць папуляцыі нейронаў у мазгах, якія займаюцца менавіта што працэсам маўлення. Яны за гэтую функцыю адказваюць. Калі іх знішчыць, то функцыя маўлення будзе парушаная. У чалавека будзе назірацца той ці іншы варыянт дызартрыі, то бок нездольнасці вымаўляць гукі. Гэта можа быць звязана таксама і з дысфункцыяй мышцаў, якія ўдзельнічаюць у працэсе маўлення. Але так ці іначай, усе гэтыя працэсы, якія адбываюцца, гэта менавіта што фізіялагічнае тлумачэнне працэсу маўлення. З гэтага пункту гледжання можна падысці да самых розных працэсаў, там, да памяці, да, скажам, таго, што ляжыць у фундаменце рухаў, скелетнымі мышцамі, скажам, якімі мы можам кіраваць свядома, і так далей. Гэта, што называецца фізіялагічны аспект, фізіялагічнае тлумачэнне псіхалагічных працэсаў. Другі аспект тлумачэння псіхалагічных працэсаў онталагічны. Онталагічнае тлумачэнне. Па-рознаму, дарэчы, па-беларуску можна запісаць. Я сустракаў варыянты і анталагічны, і онталагічны, таму што слова складаецца з 2 каранёў, і можна фактычна, ну там жа 2 націскі атрымліваецца. І можна, я думаю, упісаць онта, таму што на першы склад спачатку, на першы склад першага кораню падае націск, а потым на лягічны, на першы склад другога кораню. Вось, значыць, онталагічнае тлумачэнне. Што гэта такое? Онталагічнае тлумачэнне – гэта ўсё, што тычыцца развіцця гэтых паводзінаў. Скажам, зноў ж такі, калі мы працягваем разгляд такога аспекту, як мова, то мы можам назіраць за тым, як мова чалавека развіваецца на працягу ягонага жыцця. То бок, як выглядае сітуацыя моўная ў дзіцяці, вельмі хуёва, яму прыходзіцца мове навучацца, хаця
ёсць пэўныя тэорыі наконт таго, што ў нас маюцца пэўныя прыроджаныя граматычныя структуры, якія мы можам ствараць проста ад прыроды. Вось тое, пра што пісаў Ноам Хомскі неаднакротна. Адна, здаецца, з галоўных ягоных, в прынцыпе, тэорыяў аб тым, што граматычныя структуры моўныя, яны з'яўляюцца прыроджаныя ў людзей. Але так ці іначай чалавек усё роўна навучаецца мове, і прыходзіцца прайсці вельмі шмат этапаў у навучэнні той ці іншай мове дзіцяці, каб быць здольным ёй карыстацца ў штодзённасці на добрым узроўні, як мы гэта з вами робім. Ну, хаця б зараз я як гэта раблю падчас сённяшняга стрыму. Я не змог бы даць падобную лекцыю, калі б мне было 5 год, калі б мне было 10 год, толькі калі я больш-менш сфармаваўся як дарослы арганізм біялагічны. На гэта паўплывалі мае гены, на гэта уплывала змена гарманальных канцэнтрацыяў у маёй крыві на працягу майго жыцця. Там спачатку гэта было дзяцінства, потым пубертат, гэта і палавое дарасленне, сазрывання. Карацей, скажем, на прыкладзе мовы гэта таксама было звязана і са зменай структуры маіх галасавых звязак, тое, што ў мяне кадык вырас. Гэта ўсё адбывалася ў развіцці. Спачатку галасы дзяўчынак і хлопчыкаў нічым не адрозніваюцца, але пазней, калі адбываецца палавое сазрыванне, спадзяюся, я правільна зараз это перакладаю на беларускую, галасы хлопцаў спачатку ламаюцца, хлопцы гучаць як падбітыя качкі, а потым паступова голас робіцца ніжэйшы і прымае форму дарослага мужчынскага голасу. Гэта адбываецца ў развіцці, гэта таксама мы падыходзім да мовы з пункту гледжання онтагенезу, то бок развіцця канкрэтнага арганізму. Наступны аспект эвалюцыйны. Ён у пэўным сэнсе падобны да таго, што мы назіралі ў папярэднім аспекце, у онтагенетычным. Толькі ў гісторыі. То бок мы тут разглядаем развіццё паводзінаў не на ўзроўні аднаго арганізму, адной асобы. Мы разглядаем гэта ў гістарычным аспекце, у філагенезе. То бок мы праводзім, так бы мовіць, такі параўнаўчы аналіз. Ну, скажем, з мовай гэта трошки складана зрабіць, таму што мова гэта біялагічны працэс, які характэрны, скажем, не тое, каб вялікай колькасці жывёлаў у прынцыпе на зямлі. Гэта чалавек, кажуць, там здаецца пра кітоў ці пра дельфінаў, што яны, што іхнія песні маюць структуру падобную на мову, але галоўным чынам жывёлы яны карыстаюцца не мовай, а проста рознымі сістэмамі знакаў, якія мовай назваць з пункту гледжання лінгвістычнага нельга. Таму моўны аспект трошки тут, скажем, эвалюцыйны аспект мовы можа храмаць, але я думаю, канцэпцыю вы зразумелі. Скажем, калі мы будзем абмяркоўваць такі аспект палавых паводзінаў. Палавыя паводзіны, яны характэрныя ў прынцыпе, ну, здаецца, амаль што для любога жывога арганізму, для якога ў прынцыпе прымяніма такая катэгорыя як пол. Пол не заўсёды добрая катэгорыя, якая стасуецца да ўсіх жывых арганізмаў, але, скажем, у межах пазваночных гэты аналіз можна правесці. Параўнаць палавыя паводзіны розных клясаў пазваночных, скажем, параўнаць
паводзіны палавыя чалавека з паводзінамі палавымі ягоных бліжэйшых родзічаў шымпанзэ, паглядзець, як выглядалі палавыя паводзіны рэптыліяў, як выглядаюць палавыя паводзіны амфібіяў, рыбаў і гэтак далей, просто ў глыбіню ў гісторыі мы назіраем за развіццём гэтага псіхалагічнага працэсу у развіцці, у эвалюцыі. І потым, напрыклад, бачучы, што паводзіны некаторых арганізмаў падобныя адно да аднога, мы можам сцвердзіць, што цалкам верагодна, што гэтыя жывёлы, яны проста маюць агульнае паходжанне. Не заўсёды гэта так, таму што часамі мы можам назіраць такую рэч, як канвергенцыю эвалюцыйную, калі проста розныя зусім не звязаныя паміж сабой групы жывёлаў прыходзяць да адной і той жа псіхалагічнай функцыі, пры гэтым не маючы беспасрэдных нейкіх сваяцкіх сувязяў. Гэта называецца канвергенцыя. Добры прыклад такой канвергенцыі, не зусім псіхалагічнай, але прынамсі анатамічна-фізіялагічнай, і з'яўляецца вока. Таму што вока, скажам, пазваночных і вока галаваногіх малюскаў досыць падобныя па структуры. Нягледзячы на тое, што галаваногія малюскі гэта проста нашыя далёкія такія, скажам, кузены. Вельмі такія тысячаюрадныя кузены людзей і, ў прынцыпе, пазваночных. Яны прыйшлі да адной такой анатоміка-фізіялагічнай структуры, як вока. Ну і з паводзінамі бывае тое ж самае. Не заўсёды падобныя паводзіны сведчаць аб агульным паходжанні, але часамі так. Гэта што тычыцца эвалюцыйнага аспекту паводзінаў. І апошні аспект, з пункту гледжання якога можна разглядаць псіхалагічныя працэсы, гэта аспект функцыянальны. То бок, ён таксама звязаны з эвалюцыйным аспектам, таму што калі мы разглядаем нейкую з'яву ў развіцці, нам цікава, якую функцыю, у прынцыпе, гэтая з'ява выконвала, чаму, скажам, тое ці іншае захаванне, чаму тыя ці іншыя паводзіны замацаваліся ў папуляцыі, чаму яны перажылі натуральны адбор, а іншыя паводзіны не. Якая была функцыя ў такіх паводзінаў? Ці была яна на пачатку, першае пытанне, і калі была, то якая? Вось. То бок, у выпадку з мовай гэта спекулятыўны трошкі зноў ж такі аспект, таму што функцыя мовы неадназначная. Калі хтосьці скажа, што функцыя мовы камунікацыя, то ён будзе мець рацыю, але камунікацыя гэта таксама досыць шырокае паняцце. То бок, мова гэта дакладна не проста сістэма знакаў. Мова яна камунікуе не проста пра, скажам, канкрэтныя рэчы, якія былі сказаныя ў тым ці іншым сказе, а ў тым ліку, як яны былі сказаныя, таксама важна. Гэта можа сведчыць і аб, скажам, прыналежнасці да таго ці іншага саслоўя ў грамадстве, тое, як менавіта была перадана інфармацыя, можа сведчыць аб узроўні інтэлекту, аб узроўні адукацыі, то бок выконваць функцыю такога прыстасавання да палавога адбору, таму што жанчыны могуць адбіраць, ну, скажам, жанчыны, самкі могуць адбіраць самцоў па прыкмеце іхніх інтэлектуальных здольнасцяў, якія могуць выражацца праз складанасць мовы. Нават калі чыста сэнс таго, што мы хочам перадаць, не патрабуе гэтай самай складанасці. То бок, гэта ўсё ёсць функцыянальны аспект. Мы разважаем наконт таго, якую функцыю тыя ці іншыя паводзіны маглі выконваць альбо зараз выконваюць, калі мы размаўляем пра актуальныя нейкія біялагічныя праблемы. Вось. Зноў ж такі паўтаруся, 4 тыпы тлумачэнняў. Гэта фізіялагічная, онтагенетычная, эвалюцыйны тып і функцыянальны. Гэта тыя 4 аспекты, з пункту гледжання которых можна разглядаць, у прынцыпе,
у прынцыпе любы аспект паводзінаў. Дарэчы, прывяду вам яшчэ адзін прыклад эвалюцыйнага тлумачэння паводзінаў. Я думаю, усе вы чулі калі-небудзь у сваім жыцці пра такую з'яву, як гусіная скура. Гусіная скура гэта такая з'ява, калі пры эмацыйным нейкім напружанні, стрэсе альбо страху, нейкай трывогі, у нас скура пакрываецца такімі пупырышкамі, тое, што называецца гусіная скура. І фактычна ніякай функцыі гэтая з'ява не нясе у людзей. Але, скажам, у такіх жывёлаў, як каты, у прынцыпе, усе кашачыя, гэта выконвае досыць сур'ёзную важную функцыю адстрашэння той ці іншай таго ці іншага арганізму, які выклікаў той самы страх, каб ён спужаўся вось нас такіх вялікіх, спужаўся нашай эрэкцыі гэтых валасавых лукавец, калі звычайны маленечкі коцік стае на дыбы, ягоныя валасы падымаюцца, адбываецца тая самая гусіная скура, толькі за кошт таго, што яны маюць густы валасяны пакроў, гэта дазваляе ім адстрашваць сапраўды альбо прадстаўнікоў проста іншых свайго віду. Я думаю, вы неаднаразова бачылі, як каты проста падыходзяць адзін да аднога і становяцца на дыбы. Гэта менавіта пра тое, каб здавацца мацнейшым і велізарнейшым, чым ты сапраўды ёсць. А ў людзей валасянога пакрова такога няма. Але паколькі мы з кашачымі маем агульнае паходжанне, то бок наш агульны продак таксама меў сур'ёзны валасяны пакроў, які ён мог выкарыстоўваць для адстрашэння іншых асобнікаў. Мы таксама гэта ў такім рэдукаваным выглядзе таксама захавалі. Хаця функцыю гэта фактычна ўжо ніякую не нясе. Гэта тое, што таксама можна аднесці да эвалюцыйных тлумачэнняў паводзінаў. Яшчэ прывяду адзін прыклад, каб завяршыць тэму з такой менавіта біапсіхалагічнай часткай сённяшняй лекцыі. Яшчэ раз проста падсумую тое, што я сказаў. Я паспрабую прывесці яшчэ адзін прыклад, як мы можам з пункту гледжання розных аспектаў разглядаць адны і тыя ж паводзіны, такія як спевы птушак. То бок фізіялагічнае тлумачэнне спеваў птушак палягала проста на тым, што у птушак падчас спеваў актывуюцца пэўныя рэгіёны ў іхных мазгах. Яны, дарэчы, могуць нават расці у адпаведнасці з канкрэтным перыядам жыцця, калі гэта яшчэ, я забыў назву даследчыка, хто гэтым займаўся. На лекцыі пра неўрагенез я пра гэта распавядаў. На канарэйках быў зроблены эксперымент, які давёў, што падчас такавання, падчас калі птушкі актыўна спяваюць, каб знайсці сабе палавых партнераў, у іх растуць рэгіёны мазгоў, якія адказваюць за спяванне. І адбываецца гэта за кошт неўрагенезу. Карацей, фізіялагічны аспект спеву птушынага. Онтагенетычны аспект гэта тое, як, напрыклад, часцей за ўсё, вядома, спяваюць менавіта самцы, каб самак прывабіць. Самкі займаюцца палавым адборам у бальшыні, здаецца, пазваночных у прынцыпе. І у птушкі не з'яўляюцца выключэннем. Самцы развіваюцца такім чынам, каб магчы спяваць. А гэта і ўплыў тэстастэрону, і тое, што яны прыслухоўваюцца да песняў дарослых птушак, тым самым навучаюцца спяваць лепей. У развіцці
можна проста назіраць, як развіваецца спеў птушкі. Гэта онтагенетычнае тлумачэнне. То бок, чаму птушка спявае? Таму што яна проста так развілася. Таму што яе такія гены і такое у яе было атачэнне, якое яе навучыла спяваць. Эвалюцыйнае тлумачэнне спеваў птушкі. Чаму яна так спявае? Ну, скажам, таму што адна птушка падобная сваім спевам на іншую. Гэта сведчыць аб іхнім агульным паходжанні. То бок яна спявае так, таму што яна проста мае такую эвалюцыйную гісторыю. Гэта што б мы сказалі з пункту гледжання эвалюцыйнай біялогіі альбо эвалюцыйнай псіхалогіі, каму як больш падабаецца. Там, скажам, вось, напрыклад, спеў кіркуна і пясочніка падобныя, і яны сапраўды маюць агульнае паходжанне. То бок па агульным іхнім спеве мы можам зрабіць выснову аб тым, што яны маюць пэўны ўзровень радства, сваячніцтва, скажем так. А функцыянальны аспект спеваў досыць просты. Самцы спяваюць песні, каб прывабіць самак і размножыцца. Гэта беспасрэдна ўплывае проста на іхні рэпрадуктыўны поспех. Функцыянальны аспект спеву заключаецца ў тым, што найлепшы спявак птушыны будзе мець найвышэйшую верагоднасць таго, што ён знойдзе сабе самачку, каб нарадзіць маленечкіх птушанятаў, і такім чынам перадаць свае гены ў наступнае пакаленне. Вось. Спадзяюся, я даступна гэта патлумачыў. Калі ёсць нейкія пытанні на гэты конт, я нагадаю, што можна іх задаваць з прыпіскай сабака маргінез альбо малпа маргінез, у залежнасці ад таго, як у вас гэты сімвал у краіне называюць. Вось. А мы з вами будзем плаўненька пераходзіць да свядомасці. І вы з цягам часу зразумееце, навошта я рабіў гэты доўгі і, магчыма, для кагосьці нудны уступ пра асновы біялагічнай псіхалогіі. Так. Свядомасць. Калі пачынаецца размова пра свядомасць, можна вельмі хутка паехаць кукухай. Асабліва, калі ты размаўляеш з чалавекам, які вельмі доўга займаўся тэмай там філазофіі свядомасці, мае нейкія ахуйценныя тэорыі на гэты конт, але пры гэтым не можа даць ніякай абсалютна дэфініцыі паняццю, што такое ў прынцыпе свядомасць і пра што мы размаўляем. Гэта тая праблема, якую я абмяркоўваў на некаторых сваіх папярэдніх лекцыях, калі мы размаўлялі пра памяць, пра эмоцыі. Што памяць, што эмоцыі, што свядомасць з'яўляюцца тэрмінамі бытавымі, якія мы выкарыстоўваем для абазначэння рэчаў, якія проста з намі штодзённа адбываюцца. З такога фолк-узроўню народнага, глыбінна-народнага ўзроўню, з пункту гледжання людзей, якія ў прынцыпе ніякімі аспектамі філазофіі і навукі не цікавяцца, а значыць не патрабуюць распакоўкі гэтых тэрмінаў. Яны проста імі карыстаюцца, таму што гэта зручна. Таму што свядомасці, што эмоцыям, што памяці, што розным іншым псіхалагічным паняццям даць дэфініцыю досыць складана. Асабліва улічваючы, што свядомасць у мове такой паточнай, такой мове звычайнай, размоўнай, можа азначаць абсалютна розныя рэчы. Скажам, можна пачуць такое словазлучэнне, як страціць свядомасць альбо знепрытомніць. Страціць свядомасць, што мы маем на ўвазе? Мы маем на ўвазе, што чалавек знаходзіўся ў стане чуйнавання, а потым праваліўся ў нейкі стан сну альбо комы. І такім чынам ён страціў свядомасць. Скажам, калі мы кладземся на аперацыйны стол і хірург
ну не хірург, а анестэзіолог уводзіць нам пэўнае снатворнае, каб мы заснулі і не адчувалі болю падчас аперацыі, мы трацім пры гэтым свядомасць, то бок свядомасць як стан чуйнавання. Гэта адна з дэфініцый свядомасці, якую можна прыняць. Таксама часамі выкарыстоўваецца свядомасць у значэнні самасвядомасці, то бок такой паінфармаванасці арганізму пра сваё існаванне і пра свой уплыў на атачэнне. Прычым я звярну вашу увагу на тое, што свядомасць як стан чуйнавання і самасвядомасць гэта рэчы, якія можна даследаваць на такім фізычным узроўні. Тое, што пацыент страціў свядомасць, мы бачым, ну, па-першае, проста па знешнім паказчыкам, па тым, што ён зачыняе вочы, перастае размаўляць. Звычайна яшчэ падчас наркозу вас просяць адлічваць ад 10 да адзінкі, і недзе там на 5, здаецца, ці нават яшчэ раней вы спыняецеся, проста таму, што траціце свядомасць. Гэта рэчы, якія можна верыфікаваць, праверыць, ці сапраўды была страчаная свядомасць, або ці сапраўды чалавек заснуў. Таксама. Тое ж самае з самасвядомасцю, скажам, неаднакротна праводзіліся эксперыменты па тым, што розным жывёлам на лоб клеілі якую-небудзь яркую каляровую паперку альбо малявалі кропку і ставілі перад імі люстэрка. І, значыцца, калі жывёла, гледзячы ў люстэрка, сябе пазнае і разумее, што яна бачыць свой вобраз у гэтым люстэрцы, пры гэтым яшчэ нейкую незвычайную кропку на лбе, на ялбе, яна пачынае нейкім чынам драпаць гэтае месца, намагацца праверыць, што гэта такое здарылася з ейнай мордай, з ейнай пысай. І такім чынам мы можам праверыць, ці сапраўды жывёла з'яўляецца самасвядомай, то бок яна разумее, так бы мовіць, сваё месца ў гэтым свеце. І яна сябе можа пазнаць у люстэрка. У птушак таксама, вось гэта праводзілася і на шымпанзэ, здаецца, і на гарылах, на розных іншых прыматах. Некаторыя птушкі сябе пазнаюць у люстэрка, здаецца, крумкачы, дакладна. Гэта вельмі разумныя птушкі, у прынцыпе. Дзеці, дарэчы, не адразу пачынаюць сябе пазнаваць у люстэрка. Не памятаю дакладны ўзрост, у якім гэта адбываецца, але гэта таксама такі працэс псіхалагічны, які змяняецца у онтагенезе, у развіцці адной канкрэтнай асобы. То бок у пэўным узросце дзеці пачынаюць сябе ўсведамляць у гэтым свеце. Яны пачынаюць сябе пазнаваць у люстэрцы, яны пачынаюць разумець, што яны, узаемадзейнічаючы з іншымі людзьмі, могуць прыйсці да тых ці іншых вынікаў гэтага ўзаемадзеяння у залежнасці ад таго, якім гэта ўзаемадзеянне было. Калі ты паб'еш сваю маму, мама будзе незадаволеная, таму што ты гэта зрабіў сваімі рукамі. Вось. І дзеці гэта разумеюць. Гэта што тычыцца самасвядомасці. Але праблема палягае ў наступным. У прынцыпе, назва сённяшняй лекцыі свядомасць і псіхафізычная праблема. Усё, у прынцыпе, было б добра, калі б дэфініцыі свядомасці заставаліся на ўзроўні свядомасці як чуйнавання, як стану чуйнавання, альбо самасвядомасці, на ўзроўні тых рэчаў, якія можна праверыць у эксперыменце. Хаця б, у прынцыпе, можна даць ім нейкую дэфініцыю, і з гэтай дэфініцыі ў эксперыменце выходзіць. Праблема пачынаецца на тым узроўні, калі мы пачынаем казаць пра свядомасць як пра суб'ектыўны досвед. Гэта таксама па-рознаму называецца таксама. Найчасцейшым тэрмінам, які вы можаце спаткаць у літаратуры і у розных лекцыях на тэму, узгадваецца тэрмін квалія. Гэта тое ж самае, што суб'ектыўны досвед, гэта тое ж самае, што якасны ментальны стан. І тое ж самае, што фенаменальная свядомасць. Карацей кажучы, суб'ектыўны досвед.
квалія. Будзем карыстацца словам квалія у асноўным у гэтай лекцыі, таму калі вы не знаёмыя з такой тэрміналогіяй, лепей запомніць, што гэта азначае. Будзе вельмі важна ў далейшым. То бок, псіхафізычная праблема, як вынікае з самога паняцця, яна тычыцца таго, што на фізычным узроўні немагчыма даследаваць працэсы, якія адбываюцца на суб'ектыўным узроўні, сведкай которых і з'яўляецца толькі кожны чалавек паасобку. Гэта праблема суадносінаў квалія з фізычным станам арганізму, з тымі фізіялагічнымі працэсамі, фізычнымі, скажем так нават, якія адбываюцца у нашым целе. Гэтую праблему падняў у сваім артыкуле яшчэ, дарэчы, не толькі ён, просто гэта вельмі добры прыклад, таму што артыкул папулярны, магчыма, вы сустракаліся з ім. Такі быў Томас Нагель. Зараз я вам паспрабую яго паказаць. Так. Томас Нагель, які напісаў вельмі папулярны артыкул «Як гэта быць кажанам для лятучай мышшу». Як гэта быць кажанам. У якім ён сцвердзіў, што ў прынцыпе суб'ектыўны досвед з'яўляецца недаступным для фізычных даследаванняў. Да гэтага артыкулу мы яшчэ вернемся, таму што гэта цікавы кейс проста ў даследаваннях свядомасці. Што цікава, свядомасць як квалія, як суб'ектыўны досвед з'явілася ў філазофіі не тое, каб адразу, таму што, скажам, філёзафы антычнай Грэцыі не былі зацікаўленыя ў тым, каб выясняць, што такое свядомасць. Яны былі упэўненыя ў тым, што яны беспасрэдна бачаць свет вакол іх і не былі накіраваныя на такі самааналіз, груба кажучы, на аналіз вось гэтага суб'ектыўнага досведу. У значнай ступені канцэпцыя свядомасці як квалія прыйшло ў філазофію праз хрысціянства. Спачатку гэта называлася душой, а потым проста праз рознага роду сакулярныя рэвалюцыі у філазофіі, у тым ліку у навуках, тэрмін душа страціў сваю актуальнасць, таму што ён быў прывязаны да рэлігійнай філазофіі, і у масавы абіход увайшло паняцце менавіта што свядомасці. Вось, то бок свядомасць як канцэпт не тое, каб быў прыдуманы Томасам, баюся ягонае прозвішча неправільна прачытаць, Нагелем. Вось. Ну, карацей, кажучы, мы пазней гэта будзем разбіраць таксама. Якія існуюць погляды на праблему псіхафізычную, на праблему квалія, на праблему свядомасці. Існуе дзве галоўныя групы філазофскіх школаў, скажем, філазофскіх кірункаў, якія бяруцца за гэтую праблему, альбо браліся раней у гісторыі. Гэта дуалізм, адна вялікая група, і манізм, другая вялікая група. Ну, ад слова там дуа, два, мона, адзін. Дуалізм фактычна пачаўся з Рэне Дэкарта. Зараз я таксама яго пакажу. У нас, дарэчы, Рэне Дэкарт у школе быў намаляваны на падручніку па матэматыцы. Здаецца, клясе ў 5. Так.
Вось. Рэне Дэкарт. Рэне Дэкарт аўтар фактычна якога цікавіла не зусім свядомасць. Дэкарт у сваіх філазофскіх працах разважаў на суадносінамі душы і цела. З ягонага пункту гледжання душа і цела з'яўляюцца двума асобнымі субстанцыямі. Прычым цела адказвае за чыста механічныя працэсы, чыста механічныя фізіялагічныя аспекты нашага жыцця, а душа гэта ўсё, што звязана з, напрыклад, адчуваннем, з эмоцыямі, з нашым псіхалагічным станам. Душа гэта тое, што застаецца ад чалавека, калі ягонае цела падлягае разбурэнню. Усё матэрыяльнае рана ці позна знікае, а душа па хрысціянству застаецца некранутай і трапляе у залежнасці ад таго, які шлях гэтая самая душа прайшла у сваім жыцці, альбо ў рай, альбо ў ад. Душа асобная ад цела па Рэне Дэкарце. Пры гэтым можа паўстаць пытанне, калі душа і цела гэта незалежныя ад цябе субстанцыі, якія дзейнічаюць па абсалютна розных законах, па розных прынцыпах, скажам, у іх розная прырода, больш, мабыць, карэктна было б сказаць, таму што прынцыпы і законы выдумляюць людзі. Душа і цела, то бок душа і матэрыя, яны проста маюць розную прыроду. Тады паўстае пытанне, а якім чынам, скажам, бо, напрыклад, эмоцыі, яны ўплываюць на нават фізіялагічныя аспекты чалавека, на тое, як хутка б'ецца ягонае сэрца, скажам, алкагольнае ап'яненне таксама змяняе эмацыйны стан, пры тым, што гэта проста малекулы этанолу. Якім чынам матэрыяльны свет уплывае на свет духоўны? Неясна, пры тым, што гэта асобныя дзве субстанцыі. Дэкарт у свой час спрабаваў гэта тлумачыць тым, што ў нашых мазгоў у эпіталамусе, гэта такая структура прамежных мазгоў, знаходзіцца шышкавідная залоза, эпіфіз. Гэта такая непарная структура, чаму яна захапіла Дэкарта, у прынцыпе, ў нашых мазгоў розныя структуры, яны маюць уласцівасць быць парнымі. Нашы, напрыклад, паўкулі мазгоў, усе нервы чарапныя, яны парныя, розныя структуры падкоркавыя, ствол мазгоў таксама, там усе ядры парныя, і толькі невялікая колькасць структураў у мазгах з'яўляюцца непарнымі. Ну, скажам, напрыклад, мазолістае цела таксама, яно непарнае. Гэта тое белае рэчыва, якое спалучае нашыя паўкулі, то бок валокны такія, непарная структура. Ну, вось і Дэкарта таксама захапіла і шышкавідная залоза, яна непарная, яна знаходзіцца ў такім схаваным месцы, у глыбіні нашых паўкуляў, паміж імі дакладней, схаваная ад вока назіральніка недасведчанага анатама, а Дэкарт займаўся анатоміяй. Менавіта праз гэта ён вырашыў, што душа і цела яны пэўным чынам спатыкаюцца ў гэтым самым эпіфізе, і праз эпіфіз узаемадзейнічаюць. Якім дакладна чынам гэта адбываецца, Дэкарт удакладняць не стаў. Ну і з пункту гледжання сённяшняга нашага разумення фізіялогіі эпіфізу, дарэчы, будзем пра эпіфіз размаўляць таксама на лекцыях па хронабіялогіі, ну, ніякага спалучэння душы і цела мы там не назіраем, прынамсі ў нашых навуковых эксперыментах. Неяк гэта ўсё не клеіцца. Вось. Пры гэтым дуалізм не абмежаваўся на толькі адным Дэкарце. Пазней, калі, як я ўжо сказаў, у абіход больш увайшло паняцце менавіта што свядомасці, як квалія, як таго тэрміну, якім мы акрэсліваем суб'ектыўны досвед замест душы.
пачалі паўставаць розныя іншыя дуалізмы. То бок, напрыклад, дуалізм уласцівасцяў. Гэта дуалізм, які бачыць, які лічыць фундаментальнымі як уласцівасці матэрыі, так і уласцівасці свядомасці, такія чыста псіхічныя, і што ў іх таксама розная прырода. Скажам, напрыклад, нашыя мазгі, нейроны ў нашых мазгах, якія працуюць, перадаючы сігналы ў выглядзе частотаў патэнцыялу дзеяння, праводзяць гэтыя электрычныя сігналы па нашых мазгах, выконваючы розныя функцыі, выражаюць тым самым як фізычныя ўласцівасці свае, так і чыста ментальныя, псіхалагічныя, свядомасныя, такія квалітатыўныя. Адначасова. Гэта адбываецца адначасова, але на двух розных фундаментальных узроўнях. Гэта тое, што называецца дуалізмам уласцівасцяў. Пэўнай такой разнавіднасцю дуалізму уласцівасцяў з'яўляецца панпсіхізм. Адзін з вядомых ягоных прадстаўнікоў гэта Чалмерс, пра якога мы і далей у лекцыі таксама будзем яшчэ ўзгадваць. Чалмерс і, у прынцыпе, панпсіхісты лічаць, што псіхалагічны аспект ментальны, ён настолькі фундаментальны, што ён уласцівы, у прынцыпе, усім фізычным аб'ектам. Не толькі людзям, не толькі Homo sapiens, як аднаму такому віду вышыні, як некаторыя лічаць, эвалюцыйнага ланцужку, не толькі жывёлам і ўвогуле не толькі жывым арганізмам, а ў прынцыпе любой матэрыі, што любая матэрыя валодае пэўным псіхалагічным фундаментальным аспектам. Ну, як скажам, як усе фізычныя аб'екты, ну, мабыць, не ўсе, але скажам, ёсць пэўныя фундаментальныя аспекты, як скажам, маса цела, энергія, з якой ён складаецца. І вось ёсць таксама і фундаментальны псіхалагічны нейкі паказчык, які мы проста пакуль што не зразумелі, як апісаць, але ён ёсць. То бок, камень мае пэўную свядомасць такую, вядома, не так развітую, як людская, але таксама пэўная там нейкая рэдукаваная свядомасць у камня таксама маецца. Камень, лес, там, это, лесок, у полі кожны каласок, карацей, мае свядомасць. Проста на нейкім сваім узроўні, у залежнасці ад складанасці сваёй арганізацыі. Гэта панпсіхізм, якога адным з галоўных прадстаўнікоў з'яўляецца Чалмерс. Дарэчы, чаму вам не паказаць бы і Чалмерса таксама? Давайте. Дэвід Чалмерс. Такс. Дэвид Чалмерс. Так, это у нас Нагель был. Декарт. Чалмерс. Про Чалмерса яшчэ сёння будзем узгадваць, ён нам спатрэбіцца. Не просто так я яго на экран выводжу. Вось. Таксама ёсць нешта такое, як эмерджэнтны дуалізм уласцівасцяў. Гэта дуалісты, якія лічаць, што псіхалагічны аспект ментальны
тое самае квалія не з'яўляецца фундаментальнай нейкай фундаментальным аспектам любой фізычнай істоты, а просто з'яўляецца вынікам складанасці сістэмы. То бок адкуль у нас з'яўляецца свядомасць, яна з'яўляецца просто праз тое, што ў нас настолькі складаная нервовая сістэма, што яна пачынае прадукаваць нейкую структуру над сабой. Вось, скажем, па аналогіі, як у нас ёсць кампутер, у нас ёсць лаптоп, які сканструяваны з металічных усялякіх дэталяў, мікрасхемаў, кабелькоў, правадкоў, якія паміж сабой спалучаюцца, і у гэтым спалучэнні даюць працу кампутару. А праца кампутара, яна выражаецца ў тым, што у нас маецца аперацыйная сістэма, якой мы кіруем з дапамогай мышкі, клікаем на кнопкі на экране, абсалютна не ведаючы нічога аб тым, што адбываецца на ўзроўні жалеза. І эмерджэнтныя дуалісты, яны бачаць свядомасць менавіта так, як такі вышэйрадовы феномен, які ўзнікае са складанасці сістэмы. То бок, па аналогіі, мазгі гэта такі кампутер, а аперацыйная сістэма гэта нашая свядомасць, нашая квалія. Гэта тое, як бачаць свядомасць эмерджэнтныя дуалісты. Вось. Цалкам магчыма, што нейкія дуалістычныя накірункі я не назваў, таму што сапраўды розных падыходаў да свядомасці, да квалія, іх проста дахуя. Усіх не пералічыць. Я думаю, калі на Вікіпедыю на гэтую тэму проста пайсці, там награбсці інфармацыя, там, спіс будзе на 50 розных артыкулаў. Гэта ўсё няма часу абмяркоўваць зараз на такой уводнай лекцыі. Карацей кажучы, гэта вось галоўныя такія тэорыі, якія можна аднесці да дуалізму, пачатак якому даў яшчэ ў свой час Рэнэ Дэкарт. То бок, гэта погляд на такую падвоенасць свету. Ёсць аспект ментальны фундаментальна і аспект матэрыяльны фундаментальна. Гэта незалежныя дзве субстанцыі, якія дзейнічаюць па сваіх уласных нейкіх прынцыпах згодна з уласнай прыродай. Ну, у гэтым сэнсе трошкі адрозніваюцца эмерджэнтныя дуалісты, але звычайна іх таксама да гэтага накірунку прыпісваюць. Пераходзім тады да маністаў, да манізму, у прынцыпе, канцэпцыі. Другая вялікая група філазофскіх тэорыяў свядомасці. Манізм. Маністы, у адрозненні ад дуалістаў, бачаць свет як адзінае цэлае. То бок, яны не прызнаюць вось гэты шизофрэнічны тэйк аб тым, што ў нас існуе дзве нейкія фундаментальныя субстанцыі, якія дзейнічаюць незалежна адно да аднога, але пры гэтым пэўным чынам усё роўна адно на адно ўплываюць. Скажем, у эмерджэнтных дуалістаў гэта трошкі зноў ж такі па-іншаму выглядае. Дарэчы, эмерджэнтныя дуалісты, яны мне нагадваюць вось эту спрэчку пра рэдукцыянізм, рэдукцыянісцкі падыход і сістэмны падыход, што нібыта складаная сістэма, яна з'яўляецца не проста сумай уласцівасцяў сваіх элементаў, але пры гэтым самое спалучэнне элементаў нараджае новыя ўласцівасці, што насамрэч не відавочна. І ніякіх канкрэтных доказаў гэтаму я канкрэтна не бачыў ніколі. То бок, што эмерджэнтныя дуалісты, што прыхільнікі сістэмнага падыходу на ўзроўні насамрэч розных навукаў, і у тым ліку біялагічных, на мой погляд, не маюць ніякай фактычнай базы для таго, каб лічыць, што сапраўды
існуюць у прыродзе сістэмы, якія просто за кошт сваёй складанасці, за кошт таго, што спалучылася вельмі шмат элементаў, ствараюць новыя уласцівасці, якія не з'яўляюцца пры гэтым сумай уласцівасцяў кожнага кампаненту паасобку. Вось, ну, значыцца, зноў ж такі вяртаемся да манізму. Маністы гэтую шузу ўсю адстаўляюць і кажуць, свет адзін. Пры гэтым маністы бываюць, вядома, розныя. Маністы, ну, найбольш распаўсюджаныя маністы гэта так званыя элімінатыўныя фізікалісты. Значыцца, часамі іх таксама называюць элімінатыўнымі матэрыялістамі. Але спрэчка наконт таго, што з'яўляецца фундаментальным аспектам свету, матэрыя ці ідэя, належыць хутчэй да стагоддзя 19-га. На сённяшні дзень прынята проста казаць пра манізм, але ну, менавіта таму я не хачу карыстацца тэрмінам элімінацыйны матэрыялізм, хутчэй фізікалізм. Гэта погляд на тое, што ўвесь свет фізікальны, фізычны, скажам так, і у гэтым самым свеце не існуе такога паняцця, як свядомасць. Не існуе такога працэсу, як свядомасць, дакладней было б сказаць. Не існуе такой з'явы, як квалія, як якасны стан свядомасці, як фенаменальная свядомасць, калі хочаце. Не існуе суб'ектыўнага досведу. Гэта пункт гледжання элімінатыўных фізікалістаў. Некаторыя дзіўныя прадстаўнікі гэтага кірунку яшчэ могуць лічыць, што свядомасць сама па сабе матэрыяльная, але я не зусім разумею, як гэта можна проста адно з другім звязаць. Таму што калі свядомасць матэрыяльная, то ну давайте скажыце, блядь, якая ў гэтай самай свядомасці маса, дзе яна ў мазгах адбываецца, незразумела. Мабыць, гэта поле нейкае, як яго тады можна зарэгістраваць, зноў ж такі неясна. Як можна вынесці з самога тэрміну элімінатыўны фізікалізм, гэтыя людзі, гэтыя філёзафы свядомасці, яны проста хочуць элімінаваць, то бок сцерці, у прынцыпе, з акадэмічнай мовы такое паняцце, як свядомасць. Таму што з іхняга пункту гледжання свядомыя працэсы, у прынцыпе, не падлягаюць ніякаму даследаванню з пункту гледжання трэцяй асобы. То бок з пункту гледжання проста такога назіральніка збоку. А значыць, іх не існуе, таму што проста мы не можам ніяк праверыць, што сапраўды ментальныя нейкія працэсы ў мазгах адбываюцца. Альбо дзе-небудзь яшчэ. Яшчэ адным тыпам маністаў з'яўляюцца менталісты. Менталісты гэта тыпу такія ідэалісты, калі карыстацца тэрміналогіяй 19 стагоддзя. Хаця фактычна, што фізікалісты, што менталісты, яны паміж сабой не адрозніваюцца. Зноў ж такі, я нагадаю, калі мы не дуалісты, то для нас, у прынцыпе, это похуй, што з'яўляецца фундаментальным аспектам жыцця. Ці гэта матэрыя, ці гэта ідэя, таму што які з гэтых двух поглядаў не прымі, нашыя гэтыя дзве пасылкі яны прывядуць да аднаго і таго ж выніку. То бок нават калі ідэя ляжыць у аснове свету, які адзіны, то ну і похуй, ну мы ж усё роўна на ўзроўні ідэі бачым нейкія заканамернасці, якія мы можам даследаваць. То бок дапусцім, што наша духоўная складная, яна просто фундаменце. Ну тады атрымліваецца, што гэта духоўны аспект, гэта ўсё, што мы перад сабой бачым. Ну тады гэта просто нічым не адрозніваецца ад фізікалісцкага падыходу. І што адзін накірунак, што другі можна назваць манізмам спакойна і не парыцца. Вось, то бок менталісты лічаць, што існуе толькі аспект ментальны. І такім асаблівым прыкладам
менталізму, які ўжо адрозніваецца, на мой погляд, ад фізікалізму, з'яўляецца саліпсізм, то бок меркаванне аб тым, што існуе толькі я, таму што я сам бачу свой суб'ектыўны досвед, я яго дасвядчаю, а суб'ектыўных досведаў іншых асобаў я не бачу. Я не магу быць упэўнены 100% у тым, што мяне не атачаюць так званыя філязофскія зомбі. Дарэчы, пра гэта мы таксама далей трошкі паразмаўляем, пра філязофскіх зомбі, так званых. Што такое філязофскі зомбі? Адразу патлумачу. Філязофскі зомбі – гэта такая філязофская канцэпцыя, такі філязофскі эксперымент, які прапануе нам уявіць сабе асобу, якая дзейнічае як чалавек, знешне выглядае як чалавек. Усе фізіялагічныя працэсы, якія адбываюцца у целе гэтай асобы, абсалютна ідэнтычныя з тымі, якія адбываюцца ў целе кожнага чалавека, але пры гэтым яна не мае квалі, не мае ментальнага жыцця, не мае той самай свядомасці. Ці будзе такі чалавек раўняцца мне, скажам, як чалавеку, які гэтую самую свядомасць перажывае? Ці будзе ён чалавекам? Знешне ён дзейнічае абсалютна так жа, як любы іншы чалавек. Але ў яго няма квалі. Такая вось філязофская канцэпцыя. З майго пункту гледжання ідыёцкая. Але далей я буду проста пра гэта распавядаць яшчэ больш падрабязна. Яшчэ адной такой маністычнай тэорыяй з'яўляецца тэорыя ідэнтычнасці. З пункту гледжання тэорыі ідэнтычнасці ментальнае жыццё і фізычнае гэта проста два спосабы тлумачэння працэсаў, якія адбываюцца на нейкім іншым трэцім фундаментальным, больш фундаментальным узроўні. То бок нам проста зручна апісваць адзін і той жа працэс з пункту гледжання розных моваў. Ёсць у нас мова ментальная, а ёсць мова фізычная. Але працэсы, якія мы апісваем, яны настолькі фундаментальныя, што яны проста ляжаць глыбей. Але мы іх не можам апісаць на ўзроўні глыбей. Мы, як людзі з абмежаванымі ментальнымі здольнасцямі, з абмежаванымі когнітыўнымі здольнасцямі, можам апісваць тыя ці іншыя працэсы, якія адбываюцца на ўзроўні нашых мазгоў, на ўзроўні нашай фізіялогіі і на ўзроўні псіхікі, толькі вось з дапамогай двух гэтых моваў. Апісваць адны і тыя ж працэсы як працэсы свядомыя, альбо як працэсы чыста фізіялагічныя. Гэта вельмі папулярны падыход у сучаснай акадэміі, таму што гэта тыя людзі, якія намагаюцца шукаць неўранальных карэлятаў розных псіхічных працэсаў. То бок адбываецца з іхняга пункту гледжання нейкі свядомы працэс, нейкі суб'ектыўны досвед, які асоба перажывае. І разам з тым мы, напрыклад, рэгіструем ейнае ФМРТ, функцыянальны магнітны рэзананс. Ну, тамограф такі спецыяльны. Такія электроды накладаюцца на галаву, і можна мераць актыўнасць у розных, там, дакладней не электроды, гэта у прыкладзе ЭЭГ, ФМРТ, там больш складаная працэдура. Карацей, з дапамогай магнітных палёў проста мы бачым, якія канкрэтныя аддзелы мазгоў з'яўляюцца больш актыўнымі падчас той ці іншай дзейнасці ментальнай. То бок, скажам, мы можам знайсці неўранальны карэлят для працэсу апрацоўкі твараў. Мы паказваем асобе фотаздымкі з тварамі, просім, скажам, напрыклад, здэфіняваць эмоцыі, якія адчувае тая ці іншая асоба на здымку, судзячы па выразе твару. І мы бачым, што актывуецца пэўная зона, якая адказвае вось за распазнаванне твару ў мазгах. І ў тым ліку за распазнаванне эмоцыяў, скажам, у якой-небудзь міндаліне. Альбо ўвогуле, там, у прынцыпе, у лімбічнай сістэме.
Гэта вельмі папулярна, уся сучасная псіхалогія на гэтым пабудаваная на пошуку нейранальных карэлятаў, у тым ліку нейранальных карэлятаў свядомасці. Гэта што называецца тэорыя ідэнтычнасці. То бок з пункту гледжання гэтых людзей няма разрыву паміж ментальным і фізычным, гэта проста два розныя спосабы апісваць адныя і тыя ж працэсы. Вось. Зноў ж такі нагадаю, што я не пералічваю абсалютна ўсе тэорыі свядомасці, таму што ёсць яшчэ і функцыяналізм і розныя іншыя падыходы. Гэта патрабуе цэлага курсу лекцыяў, проста каб патлумачыць. Што яшчэ важна ўзгадаць у гэтай топіцы, той самы Чалмерс, прадстаўнік панпсіхістаў, ён у 95-м годзе мінулага стагоддзя прыдумаў такі падзел на простыя праблемы свядомасці і складаныя праблемы свядомасці. То бок, ён простымі праблемамі свядомасці назваў усе тыя праблемы навуковыя, якія, як я ўжо сказаў, з'яўляюцца мабыць, нават складанымі з пункту гледжання навукі, з пункту гледжання эксперыменту, але яны пры гэтым з'яўляюцца простымі з філазофскага пункту гледжання. Скажам, да простых праблемаў свядомасці можна аднесці даследавання працэсу зроку як працэсу фізіялагічнага. То бок мы даследуем тое, як святло падае на святчатку праз вока, як праходзяць струмені святла праз розныя часткі нашага вока, як яны пераламляюцца, як яны дасягаюць рэтыны сятчаткі, як з рэтыны сігнал паступае праз зрокавую нерву далей у латэральнае каленчатае цела, потым там частка інфармацыі яшчэ ідзе у superior colliculus, у верхнія бугаркі сярэдніх мазгоў, але гэта не так важна. Там асноўная інфармацыя яна ідзе у зрокавую кару патылічную, у нас там ззаду, з тылу мазгоў. Там ёсць першасная кара, другасная, трэця радовая, якая на розных узроўнях апрацоўвае зрокавую інфармацыю. Гэта складана зрабіць з пункту гледжання эксперыменту, таму што вельмі шмат працы, гэта складаныя эксперыменты з пункту гледжання іхняга дызайну, але ў прынцыпе гэта магчыма, гэта можна прыдумаць, як гэта даследаваць. А складаныя праблемы свядомасці з пункту гледжання Чалмерса гэта тыя праблемы, якія з'яўляюцца складанымі менавіта з філазофскага пункту гледжання. Праблемы, якія тычацца таго самага квалія, таго самага суб'ектыўнага досведу, якога мы на фізычным узроўні даследаваць не можам. Вось. Тут я хацеў бы яшчэ раз вярнуцца таксама да артыкулу Нагеля пра тое, як гэта быць кажанам. Нагель прыдумаў такі крытэрый, як у прынцыпе зразумець, ці той ці іншы арганізм з'яўляецца свядомым, ці мае ён свядомасць. Ён гэта зрабіў на прыкладзе кажана, то бок ён будуе такі, зноў ж такі, мысленны эксперымент па ўяўленні сабе, як гэта быць кажаном. Кажаны гэта жывёлы, якія карыстаюцца ў арыентацыі ў прасторы эхалякацыяй. Эхалякацыя гэта такі працэс, калі кажаны выпускаюць са сваіх галасавых апаратаў высокачастотныя гукі, якія людзі не чуюць, таму што яны проста ляжаць за дыяпазонам успрымальных намі частотаў. Гэтыя самыя гукі адбіваюцца ад паверхняў і вяртаюцца назад і ўспрымаюцца на ўзроўні слыхавай сістэмы. І ў залежнасці ад таго, якім вярнуўся гэты самы гук, адбіўшыся ад прадметаў навокал, кажан можа арыентавацца, у прынцыпе, у прасторы, што яго атачае,
Ён пра гэта сведчыць менавіта што па эхалякацыі. Не як мы людзі з дапамогай зроку, таму што часта гэтым жывёлам прыходзіцца жыць у цемры. Яны ніхуя не бачаць і могуць арыентавацца толькі з дапамогай гуку, які адбіваецца ад розных паверхняў. І Томас Нагель задаецца пытаннем, як гэта быць кажанам. І з ягонага пункту гледжання свядомым з'яўляецца такая жывёла альбо такі арганізм, пра які можна падумаць, як гэта ім быць. Вось такі цікавы крытэрый, то бок свядомасць гэта тое, нейкі стан такі ментальны, якім можна, скажем так, на месца якога можна паспрабаваць сябе паставіць. Але з пункту гледжання Нагеля мы не можам сябе паставіць на месца кажана, таму што чалавек не валодае здольнасцю да эхалякацыі, асноўная інфармацыя, якая паступае да нас у наш арганізм, з'яўляецца зрокавай, людзі арыентуюцца на тое, што яны бачаць, у асноўным, а не на тое, што чуюць, і ўжо тым больш там не на эхалякацыю. І таму чалавек не можа уявіць сабе, як гэта быць кажаном. Нягледзячы на тое, што такі ментальны стан існуе з пункту гледжання Нагеля. Такім чынам, суб'ектны досвед з боку трэцяй асобы з'яўляецца непазнавальным. Гэта таксама часткова кранае праблему іншых свядомасцяў, як я ўжо згадаў, тых самых філазофскіх зомбі. Праблемы таго, што мы не можам зразумець не тое, ці ў прынцыпе існуе свядомасць кажана, свядомасць мухі, свядомасць сабакі. Ці існуе ўвогуле свядомасць іншых людзей? Вось я на сваім узроўні, я толькі сваю свядомасць бачу. І чую, і гэтак далей, адчуваю. А магчыма, увесь чат зараз з'яўляецца проста філазофскімі зомбі, якія выглядаюць як людзі, дзейнічаюць як людзі, і ўсё, што можна са знешняга такога назіральніцкага боку пра іх сказаць, з'яўляецца людскім, але пры гэтым яны не маюць ніякага ментальнага жыцця. І як можна давесці, што вы людзі свядомыя? З пункту гледжання Нагеля ніяк. Вось. Гэта такі, зноў ж такі, саліпсызм, калі хочаце. Хтосьці мог бы сказаць, што праблема іншых квалія вырашаецца праз індукцыю. То бок, глядзіце, я з вамі маю прыкладна падобны фенатып. Мяне не пакрывае шэрсць усяго, як нашых бліжэйшых сваякоў прыматаў. Мяне няма велізарных клыкоў. У мяне досыць неразвітая мускульная сістэма, зноў ж такі ў параўнанні з нашымі бліжэйшымі продкамі шымпанзэ. Усе мае ўласцівасці, яны прыгадваюць уласцівасці любой іншай асобы, там вось у маім інтэрнаце, проста маіх суседзяў. Мы падзяляем усе уласцівасці, якія характэрныя для віду Homo sapiens. Такім чынам, з якога мы, перапугу вырашылі, што свядомасць яна будзе толькі ў мяне, пры тым, што мы не так моцна адрозніваемся. Нешта тут не сыходзіцца. То бок, прынамсі, нейкія праявы свядомасці ў гэтых людзей таксама павінны быць, проста таму, што яны вельмі да мяне падобныя. Мы праводзім індукцыю, калі большасць нашых уласцівасцяў падобная, альбо знаходзіцца прынамсі ў адным спектры, то чаму на гэтым самым спектры не можа знаходзіцца і свядомасць? Але
праз такую індукцыю мы можам прыйсці да высновы, што ў прынцыпе, скажем, чым бліжэй да нас той ці іншы арганізм у прыродзе, тым з большай верагоднасцю ён мае тую самую свядомасць. То бок, скажем, шымпанзэ, якія бліжэй да нас, мабыць, яны не маюць настолькі развітую свядомасць, як мы, але яны, прынамсі, нейкую там свядомасць маюць, таму што яны проста з намі маюць агульнае паходжанне. Адпаведна, там, скажем, чым далей мы ідзем у нашай эвалюцыйнай гісторыі, тым меншая верагоднасць гэтай свядомасці, але яна ўсё яшчэ застаецца. Магчыма, нават аднаклетачныя арганізмы маюць пэўную зрэдукаваную форму свядомасці. Гэта трошкі нагадвае панпсіхічны падыход, але... Ну, в прынцыпе, мы можам сказаць, што, глядзіце, камень, ён таксама складаецца з тых жа самых протонаў, неўтронаў і электронаў, як і атамы ў нашым целе. Чаму ён можа не мець, альбо чаму ён не можа мець свядомасць? Наколькі далёка мы можам пайсці з гэтай індукцыі, гэта вялікае пытанне. І праблема іншых свядомасцяў, яна невырашальная. Мы не можам заглянуць у суб'ектыўны досвед іншай асобы. Мы не можам праверыць, ці хтосьці з'яўляецца філазофскім зомбі ці не. Артыкул Томаса Нагеля пра кажана, ён падвергся крытыцы з самых розных бакоў. Галоўным крытыкам выступіў Дэніэл Дэннет. Вы, дарэчы, можаце яго ведаць па той модзе пачатку 10-х год, прынамсі ў расійскамоўным інтэрнэце гэта быў пачатак 10-х, у перыяд папулярнасці так званых новых атэістаў. Докінза, усялякіх Лоуренсаў, Краусаў, блядь, Харрысаў, здаецца, і вось у тым ліку Дэніела Дэннета. Але па пытанні свядомасці досыць кампетэнтны насамрэч філёзаф. Ён лічыць, што па-першае, у адношанні да таго, што Чалмерс сказаў пра простыя і складаныя праблемы свядомасці, Дэніэл Дэннет лічыць, што складаная праблема складаецца, выбачаюся за таўталогію, яна складаецца са шмат розных простых праблемаў, якія можна вырашыць. А ўсё, што застанецца ад гэтай складанай праблемы, што мы не можам вырашыць, і так не мае значэння. То бок, вось хто быў на маіх лекцыях па памяці, быў на лекцыі пра агрэсію, там таксама, магчыма, я ўзгадваў пра гэта. Памяць, такі, здавалася б, складаны працэс, тут таксама можна было б казаць пра складаную праблему памяці. Ён раскладаецца проста на самыя розныя аспекты таго, што мы называем памяццю. То бок мы проста рэдукуем такое паняцце як памяць на розныя яе віды. Ёсць там, скажем, кароткатэрміновая памяць, доўгатэрміновая памяць, ёсць працэс кансалідацыі памяці, ёсць працэс рэкансалідацыі памяці, ёсць розныя формы навучання, ёсць там навучанне, скажем, на ўзроўні пасыўным, ёсць навучанне на ўзроўні актыўным, дэкларатыўнае навучанне, на пасыўным гэта там якое-небудзь асацыятыўнае навучанне, альбо актыўнае, але таксама там на іншым узроўні, калі мы кажам пра інструментальнае навучанне у эксперыментах Скіннера, рухавае навучанне, калі чыста механічна на ўзроўні рухаў, там, скажем, калі мы навучаемся граць на гітары, гэта ўсё такая рухавая памяць, як то кажуць, мышачная. Хаця у мышцах ніякая памяць насамрэч не запісаная, гэта хутчэй патэрны, якія захоўваюцца у пэўных абшарах нашых мазгоў, але гэтыя працэсы, якія я вам толькі што пералічыў, яны паміж сабой часта абсалютна ніяк не звязаныя. То бок, мабыць, прынцып падобны, захоўванне інфармацыі, там, атрымання гэтай інфармацыі, яе той самай рэкансалідацыі, перазапісвання, выкарыстання яе, ён агульны, сапраўды, але працэсы абсалютна розныя, і яны адбываюцца ў самых розных аддзелах мазгоў.
Чаму мы гэта ўсё называем памяццю? Ну просто таму, што ў нас ёсць бытавы тэрмін памяць, да якога мы зграблі кучу усялякай рознай хуйні. І цяпер нам трэба навукоўцам і ў прынцыпе акадэмікаў гэта разграбаць. І Дэніел Дэннет менавіта так бачыць праблему свядомасці, што мы проста свядомасць разаб'ем на розныя іншыя працэсы, якія мы можам даследаваць. Скажем, на працэсы перцэпцыі, працэсы, звязаныя з эмоцыямі, працэсы, звязаныя з памяццю. Мы проста іх рэдукуем да нейкіх фізіялагічных аспектаў і такім чынам вырашым пэўную частку складанай праблемы, а вось тую частку суб'ектыўную, квалія, менавіта квалія, прама суб'ектыўны досвед, які ў прынцыпе немагчыма нават сцвердзіць пра яго, што ён існуе, што ён на нешта ўплывае, для нас і так не важна. То бок, ну, ёсць там пэўная частка людзей, скажем, рэлігійных, для которых важны аспект душы, аспект свядомасці, але навука тут просто не мае нічога сказаць пра рэлігійнае жыццё. Камусьці падабаецца верыць у тое, што ў яго ёсць свядомасць, камусьці падабаецца верыць у тое, што ў яго ёсць душа. Навука просто ўмывае рукі ў гэты момант. То бок, ёсць пэўная частка людзей, якім просто падабаецца думаць, што свядомасць гэта просто нейкая магічная аўра, якая атачае нашу галаву, і гэтая самая аўра уяўляе сабой іхняе жыццё. І ўсё гэта на магічным узроўні адбываецца. Людзям падабаецца магія ў іхным жыцці. У тым ліку магія свядомасці, магія душы. І такім людзям ніколі немагчыма будзе давесці, што свядомасць можна зрэдукаваць да нейкіх прасцейшых працэсаў. Вось. То бок, што прапануе Дэніел Дэннет? Чаму я вам на пачатку лекцыі распавядаў пра розныя віды тлумачэнняў псіхалагічных працэсаў? Дэніел Дэннет, ён акурат і прапануе свядомасць, розныя працэсы, якія мы называем свядомасцю, проста тлумачыць з пункту гледжання фізіялогіі, онтагенезу, эвалюцыі, функцыі, якую гэтыя працэсы выконваюць. А ўсё астатняе нам да пізды. Вось гэта погляд Дэніела Дэннета. Ён лічыць, што свядомасць гэта такая моўная лавушка. Магчыма, уплыў хрысціянства. Таму што ні пра якую свядомасць, зноў ж такі узгадваю, старажытныя грэкі не пісалі і не разважалі. Для іх гэта было невідавочна, а для нас чамусьці так. Магчыма, гэта проста культурны ўплыў, такая моўная лавушка лінгвістычная. І нам трэба перастаць карыстацца бытавымі тэрмінамі, такімі як памяць, свядомасць, эмоцыі, а перайсці, ну, хаця б не на бытавым, а на такім акадэмічным узроўні, на іншы тэрміналагічны апарат. І мы вырашым усе праблемы, якія, у прынцыпе, вырашальныя, а невырашальныя праблемы не вартыя таго, каб марнаваць на іх час. Вось. Дарэчы, наконт артыкулу яшчэ пра кажаноў, што заўважаў і Дэннет, і іншыя, людзі-то насамрэч карыстаюцца эхалякацыяй. Проста не так актыўна, як кажаны. І людзі, яны несвядомыя ўсіх тых сігналаў, якія яны ўспрымаюць. Мы не заўсёды добра паінфармаваныя аб тым, што канкрэтна ўплывае на наш свядомы досвед. І людзі карыстаюцца эхалакацыяй, то бок нічога фундаментальна немагчымага ў тым, каб уявіць сабе жыццё кажана, ну, насамрэч няма. Вось. Проста гэта нам асабліва ні пра што не кажа. Гэта нам асабліва ні пра што не кажа. Вось. Таму што гэта і так немагчыма даследаваць. У нас няма метаду. Нам, каб даследаваць нешта, трэба даць прынамсі гэтаму дэфініцыю, а дэфініцыю суб'ектыўнаму досведу не даш, з якой можна было б нейкі эксперымент пабудаваць. Вось. Дэніел Дэннет з'яўляецца такім, вось у адрозненні, скажем, ад супругаў Чорчлендаў, элімінацыйных фізікалістаў,
якія лічаць, што свядомасці ўвогуле не існуе, Деннет прадпрымае спробу рэдукцыі, то бок ён не элімінацыйны фізікаліст, ён такі рэдукцыяністычны фізікаліст. Ён лічыць, што свядомасць проста трэба зрэдукаваць да пэўных біялагічных працэсаў. Нам трэба пераглядзець нашу тэрміналогію і зразумець, што ў прынцыпе з гэтага з'яўляецца даступным для нас, для даследавання. А ўсю магічную хуету і мішуру пакінуць людзям, якім цікава разбірацца ў магіі. Вось. Такім чынам, псіхафізычная праблема заключаецца ў тым, што мы не можам даследаваць суб'ектыўны досвед на ўзроўні эксперыменту нейкага, які можа зарэгістраваць нейкія фізычныя паказчыкі. Дзве галоўныя групы філазофскіх тэорыяў, у прынцыпе, якія бяруцца за вырашэнне праблемы псіхафізычнай, падзяляюцца на дуалізм і манізм. У рамках манізму ёсць менталісты, элімінацыйныя фізікалісты, ёсць рэдукцыяністы, такія як Деннет, ёсць прыхільнікі тэорыі ідэнтычнасці, якія шукаюць neuronальных карэлятаў. Дуалісты сёння галоўным чынам прадстаўлены альбо панпсіхістамі, такімі як Чалмерс, альбо эмерджэнтнымі дуалістамі, якія з'яўляюцца прыхільнікамі такога сістэмнага падыходу нерэдукцыянісцкага да свядомасці. Вось, карацей кажучы, падводзячы нейкія высновы сённяшняй лекцыі, простыя праблемы свядомасці гэта рэчы, з якімі можна мець дачынення, а складаныя гэта нейкая незразумелая хуета, якую той же самы Чалмерс ніяк не вырашае абсалютна. Ягоны панпсіхізм з'яўляецца такім зноў ж такі мысленным эксперыментам. Праверыць гэта немагчыма. І ўсе размовы пра свядомасць як нейкі незалежны ментальны працэс упіраюцца ў тое, што мы гэты працэс не можам даследаваць і нават здэфіняваць, зверыфікаваць. Ну а значыць, з пункту гледжання фізікалістаў яго няма. А Дэніел Деннет, ён ставіцца да свядомасці як да філазофскага камня, які з'яўляецца проста нейкай містычнай магічнай хернёй, неіснуючай, але ў даследаванні якой, у пошуках якой, мы можам проста раскрыць некаторыя фізіялагічныя аспекты, якія, у прынцыпе, раскрываемыя. Таксама, як у свой час, алхімікі, шукаючы філазофскі камень, знайшлі вельмі шмат розных карысных элементаў, вылучылі іх проста чыстыя хімічныя элементы, розныя спалучэнні гэтых элементаў і стварылі хімію як навуку. Вось. Здаецца, я распавёў усё, што хацеў. Зноў ж такі, Деннет акурат і лічыць, што свядомасць, тая частка свядомасці, якая ў прынцыпе падлягае тлумачэнню, павінна быць патлумачаная у рамках біялагічнай псіхалогіі, патлумачаная з фізіялагічнага пункту гледжання, з онтагенетычнага, з эвалюцыйнага і функцыянальнага, галоўным чынам, калі мы прызнаем такі падзел, уведзены Тынбергенам. Але, як я ўжо сказаў, тэма абшырная і падыходаў вельмі шмат, самых розных. Большасць з тых, што я сёння назваў, яны з'яўляюцца актуальнымі па сённяшні дзень у акадэміі.
То бок няма такога, што Дэнет гэта нейкая дамінуючая пазіцыя нават у чыста псіхалагічным кам'юніці. Псіхалагічнае кам'юніці яно у асноўным засяроджанае на тэорыі ідэнтычнасці ў прынцыпе. Вось. Але ёсць і прыхільнікі тэорыі Чалмерса і Чорчленда і іншых. Наконт майго погляду можаце запытаць, калі вам цікава, калі не цікава, то похуй. Вось, але ў прынцыпе я адкрыты зараз для вашых пытанняў у чаце. Калі яны ў вас ёсць, задавайце. Пішыце, пытайце. Калі я буду дастаткова кампетэнтны, каб сапраўды нешта цікавае распавесці на прапанаваную вамі тэму, то нешта будзе цікавае. Калі не, то не. Можна таксама дасылаць свае пытанні з донатамі. Так, а я пакуль што, вы пакуль пішыце свае пытанні, актыўнічаеце, а я адыйду. Лекцыя скончылася, я адыйду на хвілінку і вярнуся да вас у хуткім часе.
Такс. А я пераходжу да пытанняў з чату. Давайте паглядзім. Прачытаем яго, ў прынцыпе, самага пачатку. Я нагадаю, дарэчы, таксама, што у нас на стриме дзейнічаюць канкрэтныя правілы, што можна, а што нельга пісаць у чат. І адным з галоўных правілаў, якое пастаянна будзе блюсціся жорстка і будзе за ягоныя парушэнні жорсткія пакаранні абсалютна, там аж да бану, абсалютна пермачом. Гэта ныццё, блядь, у каментарах. Калі вам нешта не падабаецца, вы просто бярыце сваю задніцу і пиздуеце нахуй. Можаце насадзіць яе на тарпеду Міколы Дзядка, мне похуй. Просто пиздуйце з майго стрыму, калі у вас ёсць нейкія прэтэнзіі. Альбо выражайце свае прэтэнзіі разам з донатамі. Таму што на просто пиздёж у чаце мне насраць, і ён толькі раздражняе. Гэта парушэнне субардынацыі, я лічу, з вашага боку. Так. Так, за що Мирослава забанили? За ныццё. Я сведомит. Так, это я отказывал. Собака, малпа, откуль такие назвы? Не ведаю, шчыра кажучы. Самому цікава. Ты хто? Я твоя мама. Вітаю, прывітанне USLS. Свядомасць гэта экстрэмізм. Блять, Мирослава забанили за ныццё. Так, фуры, гэта прыклад конвергенции. Я сумняюся, ведаеш, фуры, яны ж... Я не ведаю, яны заафілы ці не. Калі яны заафілы, то яны не тое, каб прывабліваюць асабліва жывёлу, яны просто іх бяруць і гвалтам трахаюць. Я б гэта просто разглядаў як сексуальную дэвіяцыю. Конвергенцыя, яна звычайна носіць адаптыўны характар усё ж таки. Сумняюся, што фуры гэта адаптацыя. Хаця, магчыма, гэта... Магчыма, фуры гэта такі спосаб элімінацыі шкодных генаў з папуляцыі. То бок... геном унутры самога сябе разумее ў двухкосе, што лепей увесь гэты набор генаў не перадаваць у наступнае пакаленне і зрабіць гаспадара фуры. То бок, вядома, гены не маюць ніякай свядомасці і волі, але гэта проста на ўзроўні функцыянальным можа так адбывацца, чаму б і не. Так, ты схожий на Діву Марію, коли побритий. Дякуй. Спадзяюся, што я яшчэ падобны і на твайго бацю, які кінуў твою сям'ю, выйшаўшы па цыгарету ў краму. Так, прывет, братышнік. Дару. А адкуль мы можам ведаць, што ты не зомбі? Да ніадкуль. Калі коротка, ніадкуль ты не можаш гэтага ведаць. З майго пункту гледжання філазофскіх зомбі не існуе. То бок, па-іншаму скажу, чалавек ад філазофскага зомбі не адрозніваецца ніяк. То бок, ментальнага жыцця не існуе ніякага кваля. А значыць, не існуе філазофскага зомбі, і гэта ідэатычная канцэпцыя. Мы ніяк не можам праверыць, ці іншая асоба з'яўляецца свядомай альбо не з'яўляецца свядомай. Менавіта ў разуменні кваля, не ў тым разуменні, пра які я таксама ўзгадваў, там, скажам, самасвядомасці альбо стану прытомнасці, чуйнавання, а свядомасці як кваля, як суб'ектыўнага досведу, як фенаменальнай свядомасці, якаснага стану, як там было, якасны стан якасны ментальны стан. Вось. Гэта ўсё хуйня, няма гэтага проста. Калі вам цікава маё меркаванне, яно такое.
Так, я магу падумаць, як гэта быць лаптопам, лаптоп свядомы. Ну, у прынцыпе так. У прынцыпе так. Чаму б і не? То бок, скажам, насамрэч фундаментальна панпсіхізм ніяк не адрозніваецца ад якога-небудзь ад менталізму можа адрознівацца ў залежнасці, разумееш? Блядь, ёсць розныя дэфініцыі менталізму і усіх тых накірункаў, якія я сёння пералічыў, таму канкрэтна складана казаць, але ў прынцыпе на фундаментальным узроўні не адрозніваюцца тыя тэорыі, якія лічаць, што свядомасць ёсць ва ўсім, у прынцыпе, ва ўсім, што фізычнае, скажем, альбо, ну, што ментальнасць, ментальны стан, гэта стан у прынцыпе ўсяго, што нас атачае. Што камень мае свой ментальны стан, што расліна мае свой ментальны стан, што жанчына мае свой ментальны стан. Карацей, усё мае там нейкую фундаментальную свядомасць. Чым ён адрозніваецца, вы скажам, ад погляду, што свядомасць яна эмерджэнтная і ўзнікае са складанасці сістэмы. Да, у прынцыпе, мала чым, таму што мы просто не можам сцвердзіць, калі сістэма ўжо настолькі складаная, што яна валодае той самай свядомасцю. Ну не можам, няма ў нас такога крытэрыю. А значыць, тэарэтычна, згодна з эмерджэнтным дуалізмам, таксама любое цела можа валодаць свядомасцю, чаму б і не. Гэтым пытанне можна круціць абсалютна як заўгодна, таму што немагчыма праверыць. Так, гэта, дарэчы, праўда, БЧБ зомбі. Я зомбі, мазгі, так, Зандер мазгі. Літоўскі легіён. Старыя ліцвіны. Я думаю, старыя ліцвіны дакладна былі філазофскімі зомбі. Естэчмы мартвы. Не мартвы, а мартфі. Так, БЧБ зомбі, БЧБесы, за літару F-ку вальдоўка. Я узбзднуў. У лаптопа ёсць свядомасць. Калі табе хочацца, каб у лаптопа была свядомасць, то ў яго ёсць свядомасць. Гэта так працуе агулам. Пра кажана нібыта хуйня нейкая ад пачатку была. Не ведаю, як на сур'ёзе можна было так лічыць. По-моему, пачалося это ўсё не з кажана, насамрэч. Пачалося з канцэпцыі душы і канцэпцыі, скажем, таго ж Дэкарта, аб тым, што душа і цела гэта абсалютна нейкія розныя субстанцыі, якія паміж сабой не ўзаемадзейнічаюць напрамую. Вось з гэтага моманту пачалася шыза. А потым гэтая шыза проста вылілася ў псіхалогію. Псіхалогія, нагадаю, этымалагічна гэта даследаванне душы. Вось. То бок канцэпцыя псіхікі ад канцэпцыі душы адрозніваецца мала чым. Што бачыць кот, калі глядзіць у люстэрка? Я назіраў за сваімі, яны спачатку пужаліся, а цяпер пазбягаюць узроку туды, быццам бы баяцца. Да па-рознаму бывае, насамрэч. Я думаю, просто коты розныя, з рознымі інтэлектуальнымі здольнасцямі. Ну, уласна кажучы, як і людзі. То бок, калі мы сцвярджаем у прынцыпе існаванне свядомасці ў рамках людзей, то мы павінны прынамсі лічыць, што яна розная ў розных людзей. І яна залежыць ад розных іншых псіхічных паказчыкаў, такіх, скажам, як IQ. Ну, то бок, разумнейшыя людзі, яны маюць там адну свядомасць. Людзі здольныя у спартыўным нейкім сэнсе, яны там іншую свядомасць маюць. Чаму б і не? На свядомасць можа ўплываць усё, што заўгодна, ў залежнасці ад таго, як мы яе здэфінюем і якая тэорыя з сёння названых нам больш падабаецца. А наконт вось чыста біяпсіхалагічнага аспекту таго, пра што ты пытаеш, я не ведаю.
Гэта трэба дадаткова сядзець, чытаць артыкулы пра люстэрка. Некаторыя жывёлы не пазнаюць сябе ў люстэрка, пачынаюць вось нават такія, здавалася б, разумныя, тыпу сабакаў, катоў, пачынаюць біцца са сваім адлюстраваннем. Пачынаюць зноў ж такі станавіцца на дыбы, як перад сваім супернікам, скажам, бачучы іншага самца, адразу з'яўляецца нервовасць і жаданне яго таксама напужаць сваёй велізарнасцю. Я думаю, гэта залежыць ад канкрэтнай пароды, не выключаю, ад канкрэтнага досведа твайго кота. Гэта трэба проста разглядаць і у філагенезе, і ў онтагенезе адначасова. А магчыма, твае каты проста не зацікаўленыя ў сваім адлюстраванні. Я не ведаю, як ты правяраў, што яны не хочуць глядзець. Ты іх браў у рукі і тыкаў ім пысы ў люстэрка, ці як гэта адбывалася? Вітаю, прывітанне. Вось ныццё гэта сапраўды найгоршая частка стрымінга, блядь. Ёсць такое сапраўды. У людзей ёсць нейкае велізарнейшае пачуццё ўласнай вартасці. Яны думаюць, што калі яны прыходзяць на стрым, то ўсе павінны адразу вакол іх плясаць, таму што яны статыстыку ствараюць. Насамрэч стрымеру похуй, блядь, і вашыя прэтэнзіі яны толькі раздражняюць. Адзіная эмоцыя. Ніводзін стрымер, блядь, не прачытае вашае ныццё і не скажа: «Блядь, мілорд, я бегу змяняць музыку, змяняць, блядь». То бок, асноўнае, што стрымера хвалюе, гэта каб яго было нармальна чуваць без пердзяжу, і каб тэхнічна ўсё працавала добра. А тое, што вам не падабаецца сам контент, гэта ўжо вашыя праблемы. Таму што стрымер, ён не сядзіць на зарплаце. То бок, калі вы яму не дасылаеце рэгулярна грошы, на якія ён можа жыць, то у вас няма ніякага права, блядь, указваць яму на тое, што ён робіць неправільна падчас сваёй трансляцыі. Вы проста звычайны уебан у чаце. Ідзіце нахуй. Я контент свой раблю збольшага проста таму, што мне гэта падабаецца самому. Я раблю той контент, які я сам бы стаў глядзець. Менавіта таму я стварыў некалькі фарматаў, якіх у прынцыпе не было ніколі на беларускім ютубе і на беларускім твічы. Я сам хацеў глядзець гэтыя фарматы, я пачаў іх рабіць. Тое, што яны вам не падабаюцца, гэта вашая праблема. Разумееце? І гэта досыць проста, блядь, зразумець, на мой погляд. Хвуры, а адкуль ты ведаеш, што ў генаў няма свядомасці? Мабыць, і ёсць. Просто глядзі, калі ў генаў ёсць свядомасць, то гэта ж усё роўна не ўплывае ніяк на нашу карціну свету. Таму што свядомасць, яна, блядь, ні на што не ўплывае. Яна існуе незалежна ад цела. Калі мы размаўляем менавіта пра квалію. Дапусцім, у генаў ёсць свядомасць. І што? Вось тое, што ў генаў няма волі, можна, ў прынцыпе, праверыць. Таму што... Хаця, зноў ж такі, залежыць ад дэфініцыі. Калі мы дэфінюем волю як проста той уплыў, які незалежна ад інтэнцыянальнасці мае тая ці іншая частка на атачэнне, то, блядь, тады можна разглядаць гены як волявыя такія часткі матэрыі. Блядь, у мяне нешта спіна нахуй забалела. Ай. Але ў кепскіх генаў дакладна ёсць свядомасць. Нацыянальны чалавек. А коли потужні колаби з Дорошенкою? У Новій Білорусі будучині, я думаю, докладно. Маргінез, чи треба використовувати додаткові аксесуари для миття шкіри і зняття відмерлого шару? Що за шар? Мочалки, скрабери, рушники, бо я завжди руками тер. Ну,
ну трэба там, што ёсць слой мёртвай скуры просто на табе, і яго трэба змыць, каб яго змыць, трэба пашураваць скуру, таму што просто так гэтая хуйня не сыдзе. Гэта, канешне, лепей, чым увогуле не мыцца, але ўсё яшчэ недастаткова. Прынамсі часамі, я думаю, карыстацца мачалкай варта. Не, мае каты практычна не рэагуюць на люстэрка, але пазбягаюць узроку на самі сябе. Так, браў урокі, ды тыкаў у люстэрка. Ну, вось, дарэчы, магчыма, твае каты не самасвядомыя. Не ведаю. Хаця, ў прынцыпе, каты павінны мець такое пачуццё. Просто трэба стварыць для іх матывацыю. Разумееш, у рамках эксперыменту заўсёды трэба стварыць нейкую матывацыю, у ім удзельнічаць. То бок трэба стварыць матывацыю глядзець у люстэрка. Напрыклад, па нейкіх знаках, якія жывёла можа пабачыць у люстэрка, яна можа зразумець, што ёй трэба зрабіць, каб атрымаць ежу. Вось. А потым ужо можна прасачыць, паставіць якую-небудзь кропку ёй на лоб і прасачыць за тым, як яна на гэта адрэагуе. Дзеці адразу рэагуюць, яны проста бачаць у люстэрка і такія, оп, пачынаюць правяраць, што ў іх на лбу. Ну, зноў ж такі, з пэўнага ўзросту. Не адразу гэта адбываецца. З жывёламі па-рознаму, насамрэч. Асабліва, што тычыцца дамашніх жывёлаў, якія, ў прынцыпе, не тое, каб павінны быць занадта разумнымі. У ідэале яны павінны быць пиздец якімі тупымі і паслухмянымі. Co ty, Glowo, czy ty już zdążyłeś spróbować wielkiego drwala z maczka? Nie. А є білоруськомовний YouTube? Не, я адзіны прадстаўнік. Вось. Я стварыў беларускамоўны YouTube. Просто вось у 25-м годзе, прыкінь. Да мяне ніхто па-беларуску, ў прынцыпе, не размаўляў. Я гэтую мову прыдумаў. І украінскую мову таксама прыдумаў я. Таму я лічу, мне ўсе лаўры павінны належыць, так бы мовіць. Я павінен быць прызнаны героем Украіны і героем Беларусі. Дарэчы, я вам Дэнэта не паказаў. Чаму вам не паказаць Дэнэта? Хаця, хутчэй за ўсё, вы бачылі, бля, дзеда гэтага. Вось ён. Дэніэл Дэнэт. Хай таксама патусуецца сярод вялікіх мысляроў гігыслі. А можа, у іх нейкае суявер'е з'явілася, што люстэрка скрадзе іх душу? Суявер'е можа з'явіцца насамрэч. Напрыклад, ёсць такі вядомы эксперымент гістарычны, скінераўскі, з голубамі, праз які часта менавіта што гэтыя усялякія забабоны і тлумачацца. Ён даваў голубу, які быў замкнуты ў клетцы спецыяльна, у спецыяльным боксе, у рандомныя моманты даваў ежу. Пры гэтым
я не памятаю, там быў, здаецца, нават нейкі інструментарый у клетцы, то бок птушка могла націскаць на кнопкі, дёргаць рычагі, выконваць розныя рухі. І ў пэўны момант птушка пачала паўтараць рухі такія рытуальныя, якія, як яна думала, ну мы гэта можам закладаць толькі пра што яна думала, папярэджвалі паступленне ежы. Хаця ежа поступала рандомна абсалютна. Просто у першы раз, калі ежа поступіла, а птушка, скажем, сядзела у адным куце канкрэтным, альбо выконвала нейкі рух, скажем, чысціла сваё пер'е, то птушка далей будзе сидзець у гэтым самым куце і чысціць сваё пер'е у чаканні, што яе зноў пакормяць. Такім чынам у птушкі сфармавалася суевер'е, тое самае, забабон аб тым, што ейныя дзеянні пэўным чынам уплываюць на паступленне ежы, хаця ежа поступала, зноў ж такі паўтаруся, абсалютна рандомна. Ну, загугліце эксперымент Скіннера з галубамі. Досыць такая папулярная тэма. Маргінез, у цябе, як у беларускамоўнага, ці ёсць досвед, калі ты далучаешься да цалкам расейскамоўнага калектыву ебларусаў? Ці ты пераходзіш на расейскую на адну мову з калектывам? Ёсць, я не пераходжу. З усімі беларусамі я размаўляю па-беларуску, і мне насраць. Мяне, канешне, некаторыя з іх пачынаюць праз гэта лічыць мудаком, таму што для маскваротых ебларусаў характэрная думка, што калі ты не дастасоўваешся да іхняй мовы расейскай, то ты такім чынам хочаш проста выебнуцца і вылучыцца, паказаць, што ты не так усік. І цябе пачынаюць хейціць. Але мне похуй. Ну, то бок я жыў з людзьмі, напрыклад, з ебларусамі у адным пакоі. Я не пераставаў размаўляць па-беларуску. Мая прынцыповая пазіцыя. Я па-расейску размаўляю толькі з людзьмі, якія нават патэнцыйна не разумеюць беларускую мову. То бок па-расейску я размаўляю з некаторымі замежнымі студэнтамі, якія сюды прыязджаюць, скажем, з Казахстану, з Узбекістану, не ведаю, карацей, з якіх-небудзь іншых яшчэ постсавецкіх краінаў, якія ведаюць расейскую мову і сваю лякальную. Ну, паколькі я іхнюю лякальную мову не ведаю, і яны маёй лякальнай таксама, гэта не украінцы, то мы пераходзім на расейскую мову. Альбо цалкам нармальна я ўспрымаю, напрыклад, пераход на польскую мову, альбо нават на ангельскую. Я памятаю, калісьці быў на святкаванні, ой, што ж гэта было? Гэта быў канун, здаецца, Божага нараджэння. І ў нашым інтэрнаце студэнцкім была такая інтэграцыйная сустрэча, на якой былі студэнты з самых розных краінаў свету, самымі рознымі фенатыпамі. І былі і беларусы, і палякі, і румыны, і арабы усялякія, і афрыканцы з розных краінаў, і туркі. Ну, карацей, прыходзілася размаўляць па-ангельску, таму гэта заўсёды па-рознаму. З эмігрантамі з постсавецкіх краінаў можна па-расейску дамовіцца. А беларусаў я не ашчаджаю, я не лютуюся над імі. Ну, у школе-то беларускую мову все вывучали. Правильно? Правильно. То бок это не моя проблема. Так, Маргінез таксама Ленін. Які ознаки, що в тебе є значна частина геному неандертальців? Ну, гени неандертальців, яны корелюють з високим IQ. А у меня IQ альбо вышэй за сярэдняе, альбо высокое.
Ну, вось. Хаця з іншага боку з генамі неандертальцаў таксама карэлюе вышэйшая верагоднасць захварэць дэпрэсіяй. А дэпрэсіі ў мяне няма. Таму хуй ведае, як яно насамрэч. Трэба генетычныя тэсты усялякія здаваць, каб пра гэта дакладна даведацца. Ну і у еўрапейцаў, у белых еўрапейцаў гэтых самых генаў больш проста. Суявер'е гэта забабон, я ведаю. У жоўтым куце, да ў любым куце. Давай ЖК на стрымчык. Зараз паглядзім, мабыць, вы мне нешта замовіце на прагляд. Хаця з іншага боку можна і з ЖК паглядзець. Ну, можна насамрэч пазакідваць каго-небудзь. Зараз напішам. Так. Текс. Увайду на ўсялякі ў канфу. Калі хтосьці з канфы зараз глядзіць стрым, то я ў канфе, можаце далучацца ў дыскордзе. Вось. Так, здавалася, чым гэтыя паводзіны птушкі адрозніваюцца ад канцэпцыі ахвяры ў паганстве, ды мадлітвы ў хрысціянстве. А звычайна, ну, разумееш, у хрысціянстве гэта па-іншаму працуе. Малітва, яна не абавязкова прывядзе да таго, што Бог зверне на цябе ўвагу і дасць табе тое, аб чым ты просіш. Малітва ў хрысціянстве гэта хутчэй такі спосаб сказаць дзякуй, зрабіць нейкае маленечкае дабро і кінуць яго ў ваду, а потым проста жыць і спадзявацца на лепшае. Таму з забабонамі я б гэта не стаў параўноўваць чыста з тэалагічнага пункту гледжання. А ахвяру ў паганстве альбо таму такім ранейшым хрысціянстве ці іудаізме, канешне, чаму б і не. Мабыць, вядома, там магчыма, скінераўскія забабоны у голуба недастатковыя для апісання розных забабонаў людзей, але, мабыць, яны прынамсі з'яўляюцца неабходнымі, гэтыя самыя працэсы. Цалкам магчыма, чаму б і не. А паміж хохламі пераходиш на польску. З хохламі бывае па-рознаму, таму што хохлы часамі не разумеюць беларускую мову і прыходзіцца тады зноў ж такі пераходзіць на расейскую. Ось, але калі, напрыклад, у кампаніі ёсць хаця б адзін паляк, я стараюся размаўляць па-польску, таму што мы жывем у Польшчы. І звычайна там гэта студэнты, а студэнты яны, блядь, ведаюць польскую. Калі яны не ведаюць польскую, то гэта іхнія праблемы. А паляк, ён не абавязаны ведаць, блядь, ніякую мову, акрамя польскай. Айда маргінес, айда гігачэт, высокі інтэлект без дэпрэсіі, скажы яшчэ, які ты белы. Так я ўжо сказаў. Эх, чекаю момент, коли Маргінес знайде собі польську тяночку, яка буде на стрімах гриміти посудою. Збирай якусь конфу, щоб посралися. Ну, паспрабуем, не ведаю. Я нікога асабліва ў онлайне не бачу зараз. Таму я б на вашым месцы
лепей бы арыентаваўся на тое, што трэба нешта замаўляць. Я не памятаю, у нас ёсць відосы у чэргах. А, у нас ёсць відосы. Дакладна. Прычым як у другой, так і ў першай. То бок, калі мы пяройдзем да прагляду відэа, актуальная будзе другая чарга. Наші забабони недостаткові. Бля, з хохлами не переходи на російську. Хохли в Польщі мають страждати. Ну, як скажеш. Замосткага як. Замосткага не буду клікаць, хай ён спачатку канал які-небудзь створыць, каб гэта не выглядала як крынж, блядь, з гледачамі на стрыме. Я не супраць, але... Ну, серьезно. Гэта нават не кейс Рашкова, які прынамсі там даследчык, нейкі спецыяліст, якога цікава паслухаць. Ён просто рандомыч. І праблема не ў тым, што ў нас погляды розныя, праблема менавіта ў субардынацыі. Дарашленне по нулёвій чэрзі. Не, по нулявой я не хачу нічога глядзець сёння. Жоўты кут в Беларусі. Беларусь гэта і ёсць жоўты кут. Текс. Так, Рашкоў, дарэчы, вельмі Так, спокойно. Блять. Рашкоў. Рашкоў, дарэчы, вельмі прыемны хлопец, думаю, можна зваць яшчэ. Да можна, але... Рашкова сёння не будзе, на жаль. Так, я думаю, прыбяру ўжо здымачкі ўсе з экрану. Калі будуць яшчэ пытанні па свядомасці, па псіхафізычнай праблеме, задавайце. Але пакуль што я пастаўлю замоўленае відэа. Відэа... Так, з якога тайм-коду? 3.10. 3.10. Гэта у нас відэа з каналу pyta.pl. Называецца «Марш неподлеглосці» і «Контра 2025». Вось. Субтытраў тут, наколькі я памятаю, няма. Відос з маршу. Уключу на усялякі выпадак польскія субтытры. Відос з маршу незалежнасці. Гэтага году. Тэкс. Вось. Нагадваю, што зараз актуальная чарга другая. Спасылкі на донаты ўсе ў апісанні. Прашу. Можна дасылаць туды відэа, можна дасылаць туды вашыя пытанні. Альбо проста мяне падтрымаць за тое, што я такі ахуительны. Так. Соры за нізкую актыўнасць. Ежу гатую паралельна са стрымам. Да ладно. Пінська імперія. Ну, Дарашенко ніхто не замовіў, дарэчы. Текс. Ну што ж, глядзім відэа. Uwaga na schody! Tutaj duża grupa z flagą. Skąd Państwo przyjechali? Z Dąbrowy Górniczej. Kawał drogi. Tak jest, Dąbrowa Górnicza przechodzi. Pozdrawiamy Dąbrowę. Gdzie rosną dęby górnicze? No bo Dąbrowa to. Tak jest, w Zagłębiu rosną dęby
i tam znajduje się Dąbrowa Górnicza. A my zobaczymy, tu gdzieś powinno być miasteczko niepodległości. Tam z ciekawych rzeczy. Наколькі я памятаю, мястэчка неподлеглосці гэта маецца на ўвазе месца, дзе прадаюцца усялякія кніжкі, аксесуары нацыянальныя, сцягі, шалікі. O niego może nie powinienem mówić, bo to okropny dowcip, ale Кажуць, што ў гэтым годзе была выняткова вялікая продаж усялякіх рэчаў, звязаных з Днём Незалежнасці. pożegnaliśmy rapera Pono, który nawet występuje w hymnie, bo jest, słuchaj, jeno Pono nasi biją w tarabany. Дарэчы, усе, хто на стрыме зараз, ставім падабайкі. Гэта важна, не забываем. Падабайкі, рэпосты. Rozpałszudzujcie. Więc szkoda gościa, ale oprócz tego everything's alright. Tu zdjęcie grupowe, może się załapiemy. Można do zdjęcia grupowego? O, też się chciałem załapać. Skąd Państwo przyjechali? Aha. A, to jest stowarzyszenie nie tych, oni są głuchoniemi, tak? Nie? A, no to dlatego niepotrzebnie ich pytam. A, rozumiem, Państwo niesłyszący, to ja nie wiedziałem. Tak? Miasteczko Niepodległości, tutaj od pewnego czasu wielkie takie demonstracje, wszystkie mają swoje miasteczka. Tutaj można zjeść gulasz i inne tradycyjnie polskie potrawy. No to prawda, nuggetsy nazywają się nuggetsy, a nie kurczaksy. Niestety tutaj można kupić memorabilia Było б лепей, дарэчы, калі б называліся курчаксы. związane z Marszem Niepodległości, książki, niepodległe książki o tematyce różnej, o Franco, o kolaborantach i innych kolargolach, a też gaśnice są. Самае ахуеннае, што калі гаворка пайшла пра калабарантаў, то на экране ў самым цэнтры адразу з'явілася украінская фляга, Czyli tutaj front, украінскі сцяг. rozumiem, front gaśnicowy. No tak, Stanisław Michalkiewicz na banerze. Jest pan zainteresowany jakąś pozycją? No na razie nie. Nie. Przeglądam. Nic nie Nie czytam. No, za chwilę coś się wybierze. wybierze. Tutaj Jestem już inteligentny. klub kolekcjonera kultury łowieckiej. Panowie kolekcjonują kulturę łowiecką, zgadza się? Nasz Bór, Andrzej Konopka, koło Łowieckie Huberciece i Klub Kolekcjonera Kultury Łowieckiej Białej Podlaskiej. Na czym polega kolekcjonowanie kultury łowieckiej? A kultury łowieckiej kolekcjonowania. Zbieramy różne rzeczy związane z łowiectwem, książki, statuetki, metaloplastykę, obrazy. I częstujecie kabanosem. Też mamy tutaj wyroby z dziczyzny, to przywieźli koledzy z innych regionów Polski. Normalne. Że tak powiem, dołożyli się do stoiska i tutaj mamy właśnie ich wyroby. Tutaj koło gospodyń wiejskich w Sławnikowicach robi pierogi oraz bigos z chlebem. Tu stoisko. Dumny jestem, z jakiego pochodzę państwa, z jakiego miasta, jaka moja nazwa. Блять, сука, ёбаные. Сука, вось, блять, у кожнай краіне знойдуцца свае дарашэнкі, якія лічаць, што нацыянальнай музыкай на маршы незалежнасці павінен быць ёбаны рэп, нахуй, у стылі 2000-х, 2010-х год. Это просто охуеть, блять. Raperzy niepodległościowi. Raperzy rapują. niepodległości. Proszę Просто zobaczyć. калу в уши, блять. Klakier klaskał, kiedy chcą moją flagą. Блять, сука, блять. Podpisują kolejne Прямо подгорає. akta, podpisali akta, po skutkach tego nie powiedzą fakta. Хто його туди Moja пустив? ojczyzna, Polska, nie Europa. Просто некий скуф, блять. Руками махая. Moja historia, naród, ja to kocham. Dwa słowa o jednostce strzeleckiej. Kim jesteście? Skąd jesteście? Jesteśmy strzelcami z Warszawy, tu z jednostki strzeleckiej 5001. Z czego strzelacie? Бля, я ганаруся тым, што на 25 сакавіка, напрыклад, калі адбываюцца нейкія вялікае святкаванне беларускае Дня волі, выступаюць нармальныя артысты, прынамсі. Ну там можна па-рознаму ставіцца да дзецюкоў тых жа самых, але гэта прынамсі музыка. Ну хай там панкуха ёбаная, абосраная, але гэта можна там нейкім чынам у музыку запісаць. Але ёбаны, блядь, рэп, то бок беларусы, яны прынамсі валодаюць нейкім пачуццём густу, каб не слухаць ёбаны нахуй, сука, рэп з 2000-х год.
І чым гэта адрозніваецца ад гэтых рэпераў, якія спяваюць пра Менск на дзень гораду? На мой погляд, нічым абсалютна. Добра, што я гэтага не чуў, калі быў на маршы. Wiecie, że to jest Блядь, prawdziwa нос broń? нешта Nie, чэшацца. to są repliki ASG. Скажыце, да чаго чэшацца нос, калі ласка. Таму што ўжо, блядь, некалькі хвілінаў у мяне дзіка чэшацца нос. Свярбіць. Jesteście strzelcami ASG. Няус да цябе на стрым хоча. Ну-ка, ну-ка. Так, Няус, блядь. Пастаянна Няусу трэба казаць, каб ён зайшоў у Дыскорд. Сука, блядь. Карацей, чакаем. Moja ojczyzna Polska nie Nie, no jesteśmy strzelcami ze Związku Strzelców. Там рэпчына даволі доўга была на пачатку нейкая патрыятычная. Просто пиздец. Гэта вельмі расчароўвае. Таму што стэрэатып аб тым, што у палякаў не існуе музыкі, ён пацверджваецца просто ў чарговы раз. Tego, co... Ty ведаеш, што слова музыка, яно запазычана з польскай мовы. Прывітанне. Прывітанне, прафесар лінгвістыкі, правы кут. Жолты кароль. Жолты кут. Гэта ён. Што, як справы? Што на павесткі дня? Да, нармальна, вось лекцыю прачытаў. О, бля, а пра што была лекцыя? Пра псіхафізычную праблему, пра свядомасць. Угу. Я думаў, нешта нейрабіялагічнае. Ну, у тым ліку там было пра неўрабіялогію таксама. Так, а зараз што? Відэа нейкае глядае? Так, відэа гляджу. Вось замовілі відос з маршу. 11 лістапада? Так. Мяне гэтат з мяне мясцовая палячка, калі я казаў, што ну ваша гэта палячка. Полька? Лічыш, што полька? Палячка гэта жанчына, якая паліць. А полька гэта танец, да, ахуенна. Не, полька гэта полька. Ну просто, а як ты па-іншаму скажаш ты яшчэ? Пра жанчыну, якая паліць. Не гэтат, ж там не прынцыпійна. Дык я чым? Здзівілася, што вось як яно ў іх называецца? Стычынскае паўстанне студнёвае, то это, ну, таксама і нам, типа, блізкая тэма. Толькі я тлумачу, што Кастусь Кляноўскі, вы яго не ведаеце, але ён у нас даволі вядомы, і ўсё гэта было разам, і за вашу і нашу вольнасць, яна такая, і, ну, а я гэта ўсё казаў, што, ну, типа, яны тут узгадваюць яго, ну, так, не вельмі, але узгадваюць. Я кажу, типа, вот, можна было бы далучыцца да вас, так казаць, разам всякім. Яна была вельмі здзіўлена. Она ў нейкі момант такая, кажа, ты разумееш, што такое рэч паспалітая, што гэта ўсё былі землі польскія, і такую тэму пачала казаць, такую, бля. Пачакай, гэта з кім ты размаўляў так? Ну, я табе потым патлумачу з кім. Не гэта. Ну, полька. Ну, жанчына, ёй там за 50 гадоў. Ясненько. І я такой, типа, ну, просто, я такое становлюся ўражаны, што мы, і беларусы, хочам прымазацца да польскай гісторыі, блядь. Типа, ну гэта не ваша, куды вы? Не вам. Такой, да сэнсе. Ну гэта як у літувісаў таксама.
Не, ну у літовійців гэта іншая такая, ну у літовійців гэта іншая. Там зусім іншая, у іх там, ну, ёсць сапраўдная, як гэта казаць, ну не крыўда, типа, незадаволенасць тым, што вось іхні віці, гэта наша пагоня. Вось, тут, ну, можна зразумець, а з Польшай-то гэта ж не так, зусім не так. Таму... Ну, дарэчы, я тут яшчэ ніколі не сустракаўся з поглядам на тое, што першая рэч Паспалітая была Польшчай. Магчыма, гэта больш старыя людзі яшчэ могуць так лічыць, хаця я з рознымі узроставымі катэгорыямі стасаваўся. Она літаральна так гэта не агушвала. Там просто так выходило с того, что она все постоянно так задавала пытания, типа, ты ведаешь такое Речь Посполитая, что были 3 подделы, там, про усходний крэс. Ну, типа, она подводила до того, что это больше, что это, ну, куда вы, блядь, белорусы лезете? Я ей кажу, да нет, блядь, я все разумею, что это ваша тема, але у нас так само, блядь, не атрымалася ёй данесці думку. Ну, ясно, карацей. Ну, гэта рэдкасць, на мой погляд, то бок нават такія радыкальныя нацыяналісты польскія, яны звычайна наадварот вельмі негатыўна ставяцца да першай Рэчы Паспалітай, таму што яны лічаць, што яна распалася менавіта праз тое, што занадта дохуя народаў усялякіх жыло на яе тэрыторыі, і што палякам трэба засярэдзіцца на саміх сабе, а ебларусы і хахлы хай сабе там жывуць у сваіх памыйках асобна. Ну, украінцы, яны ж Рэчы Паспалітай пастолькі паколькі. Ўсё ж такі першая чарга гэта... Хаця... Не, пачакай, там ж толькі частка зямель уваходзіла. Ну, амаль уся сучасная Украіна. Была ў складзе Рэчы Паспалітай? Ну, акрамя зусім усходняй і Крыму, так. Не. А куды ўсе родныя сяляне уцякалі на гэтую, як яна называлася? Ну, вось на Запорожскую сеч. Да, гэта ўсё ўсход? Гэта ўсход, так. Окей. На захадзе больш жылі такія, ведаеш, маладыя шляхцюкі. Мне просто, мне здавалася, што оно далі за захад і не было. Ну, добра. Нет, на Заходе просто жили такие уже молодые шляхцікі типу Ярэмы Вішнявецкага, і у іх быў такі досыць сур'ёзны канфлікт, то бок канфлікт, той самы вядомы канфлікт паміж казакамі і палякамі, ён насамрэч не паміж казакамі, а палякамі, ён паміж казакамі і тымі мясцовымі украінцамі, якія атрымалі шляхецкі тытул і мелі там нейкія свае заможныя маёнткі, жылі, карацей, прынялі там нават каталіцтва, так апалячыліся, груба кажучы, але гэта ўсё яшчэ была мясцовая знаць такая. Вось, просто у іх былі розныя погляды на тое, як трэба які цывілізацыйны выбар трэба рабіць. Вось. Мне здавалася, што палякі, польскія нацыяналісты, яны больш будуць незадаволены нейкай шляхтай, што яна абаставляла сябе ад простых людзей, там казала, мы нашчадкі сарматаў, вы быдла. Ось. У залежнасці ад канкрэтных нацыяналістаў, так. Увогуле ў Польшчы гісторыя з нацыяналістамі выглядае так, што ў часы Другой Рэчы Паспалітай паўстаў рух, ён называўся, па-мойму, ОНР, як сучасна ўзяты рух нацыкаў. То бок рух нацыяналістаў, які складаўся з самых розных людзей. І гэта былі людзі класычныя лібералы такія з аднаго боку, а з іншага боку людзі, якія сімпатызавалі усялякім нацызмам, фашызмам італьянскім, якія больш былі за праект такой нейкай татыскай Польшчы. І ў сённяшняй польскай палітыцы гэты рух ён раскалоўся на дзве вялікія часткі, як вялікія, адносна вялікія, скажем так. Гэта ОНР, на гэта возяты обуз народова-радыкальны, польскія нацыкі фактычна.
якія выступаюць за салідарызм у эканоміцы, супраць карацей, супраць буржуяў усялякіх яны выступаюць за тое, што дзяржава павінна ўсіх за яйкі схапіць, з усіх буржуяў грошы стрэсці і бамжам раздаць. Галоўнае, каб усё было з Езусам як бы у галаве. А які-небудзь рух народовы, народны рух Босака, той, што ў канфедэрацыі зараз прысутнічае, ён наадварот нясе традыцыю тую такую больш блізкую да Адмоўскага, напрыклад, такіх лібералаў, нацыяналістаў-лібералаў за ліберальную эканоміку, за свабоду, але пры гэтым нацыяналісты. І таксама каталікі. Ну, можна у іх нацыяналізм больш такі, што трэба трымацца сваіх папросту, бо тады іншыя, ну, замежныя, так казаць, яны ўсіх раздзярбаняць. Можна, я не ведаю. Ну, ты зараз пра гэты пратэкцыянізм? Не, ну я пра вось тое, што ты казаў, што ў руха гэтат, у руха, у канфедэрацыі гэтат народовы рух. Як? Што можаш, ты можа ў іх такі нацыяналізм, але ну... Не, яны такія, яны самыя правыя нацыяналісты, наколькі нацыяналісты ў прынцыпе могуць быць правымі, так скажем. То бок у іх няма, наколькі я ведаю, прэтэнзіі да шляхты такога роду, што яны адарваліся ад народу. У іх ёсць прэтэнзія аб тым, што яны занадта дохуя усялякіх народаў далучылі да сваёй дзяржавы. Вось. А так-то, ў прынцыпе, яны пастаянна... Яны добра ставяцца да розных каралёў польскіх. Яны таксама любяць гуляцца ў гэтую гістарычную перспектыву, адсочваць нацыянальны рух, пачынаючы, блядь, з Болеслава Хробрава. Гэта ўсё на месцы, як бы. Пра гэта, пра тое, што Рэч Паспалітая з аднымі народамі. Я ўсё ж такі паглядзеў той серыял, што абмяркоўвалі 1668? 67? Ну, ад Netflix. Да, 67. Ад Netflix які. І там быў такі жарт, мне гэтат выклікаў усмешка, там персанаж такі, ну, як ён называецца, карыкатурны нацыяналіст польскі, толькі у абставінах таго часу. І там ж нейкая сцэна, вось ён адзін ідзе па лесе і разважае, што... 1670 серыял. І ідзе па лесе, разважае, што Рэчы Паспалітая — гэта край толькі для палякаў. І потым так задумваецца, і для літвінаў. Ну так, для літвінаў тэж. Так, ну, насамрэч, гэты серыял — гэта проста левацкі паклёп, які быў выкліканы проста, па-першае, выклікаць пагарду да сваёй гісторыі ў палякаў, паказаць, што польскасць — гэта нейкая хуйня, нейкая шляхта, блядь, хуяхта, дрымучы лес, а па-другое, проста правесці паралелі з сучаснасцю і на прыкладзе вось гэтага шляхцюка непісьменнага паказаць сучасных правых. Таму што там нават ёсць сцэна, я проста далей за першы эпізод не глядзеў, і мне хапіла, я зразумеў адразу, што гэта за хуйня. Там ёсць сцэна вельмі паказальная, калі гэта галоўны герой шляхцюк прыязджае на сход шляхецкі, на соймік, там паходу нейкі, на якім абмяркоўваецца пытанне падаткаў. І вось усе выказваюцца, нам трэба падаткі падымаць, каб войска будаваць, там, карацей, трэба аддаць больш, вось адарваць ад сябе, каб дзяржава магла там будавацца, ўсё такое. І адзіны чалавек, які выступае супраць падвышэння падаткаў, гэта ёбаны сялюк шляхцюк, які чытаць не ўмее. На мой погляд, тут ёсць, блядь, тут трошки пахне павестачкай. Калі вам так не здаецца, то магчыма... Ва ўсе бакі, але ну не так, як ты абмаляваў. Павестачка ёсць, дыхера, але ёсць і смешныя жарты. Акрамя гэтага.
І мне здаецца, там не тое, каб яны прыїжджалі польскую гісторыю, в плане таго, што ну, я не так паглыблен у польскай адукацыі, як ты, напэўна, табе лепей, а гэта казаць, ну, мне здаецца, у палякаў ёсць добрае ўражанне таго, што ў іх ёсць гісторыя, вельмі добрая, вельмі з яркімі момантамі ў гэтай гісторыі, ёсць чым ганарыцца гэтай гісторыі, а гэты серыял, гэта такая сатыра. Ну, іронія. Ну, І яна плюс левацкая. Левацкая іронія і сатыра, ну так. Блядь, Netflix. Ну, просто гэта не так, што палякам просто беруць, як свінням гэта, выліваюць гэта лайно у кош, і давайте харчуйцеся. Ну, не, блядь. На... Ну, я просто гэта побачыў так. Ну, глядзі, там усе негатыўныя персанажы, гэта шляхта, ксяндзы і хто? Вы шляхта і ксяндзы, карацей. А ўсе пазітыўныя персанажы гэта халопы усялякія. І левакі, якія за падвышэнне падаткаў выступаюць. Па-мойму, гэта махровая такая прамакандовая прапаганда. Антыпольская, левацкая. Менавіта, што вылілі калу, блядь, каб свінні пакушалі. Просто разумееш, там, акрамя вось гэтай прапаганды, там усё ж такі ёсць наратыў, ёсць жарты, і гэты наратыў, ён не, як гэта казаць, ну не кандовы такі. Я пра гэта казаў. Гэта не такая, што павестачка ад сцяны да сцяны, і акрамя павестачкі там ніхера няма. Я вось з гэтага, як гэта сказаць, з гэтай кропкі позірку кажу. Я, зноў ж такі, паўтаруся, ўсе жарты, якія я там пабачыў, проста былі лявацкай хохмай над традыцыйнымі польскімі каштоўнасцямі. Калі б гэта быў серыял, у якім там таксама высмейваліся патэнцыйныя левакі... Так, секунду, да нас. Гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. Так, секундачку, мне трэба прачытаць донат. Опа, донат. Інструктор по фістингу заданаціў 500 расійскіх рублёў з пакрыццём камісіі. Ну, я думаю, калі ты расплочваешься ў інтэрнэце расійскімі рублямі, то у фістинге сапраўды трэба разбірацца. Ось, і піша ён чымаць. Дзякуй табе за 500 расійскіх рублёў. Ты неверагодны. Інструктор. Хіба ён не брат інструктора па рымінгу? Не ведаю, дарэчы. А можа не кроўны? Я, можа, такі, сваякі. Мабыць, гэта ягонае дзіця. Наконт высменьвання левай павестачцы, там быў вось гэтая дачка гэтага Яна Паўла, галоўнага героя, шахцянка, яна вельмі топіць шчыра за гэтую, як я сказаць, за барацьбу з кліматызацыяй, з глобальным пацяпленнем, з змяненнем клімату. І там была ў яе арка, некалькі серый, што она так тапіла, а потым такая, ладно, блядь, 500 гадоў яшчэ да сапраўдных змен. Она казала, што трэба рыхтавацца зараз, бо потым будзе позна. А потым такая, вот, добра, хер з ім. Но я мяркую, што ты запішаш, што, ну, гэта просто таму, што яна шахцянка. Ну, па-першае, так. Па-першае, так, таму што... Ведаеш, ты глядзеў калі-небудзь серыял The Boys? Там. Вось, The Boys гэта таксама сатыра такая, якая на працягу доўгага часу была такая досыць смешная. Высмейванне карпаратыўнай культуры, і ў тым ліку левакоў, але заўсёды там трэба было трымаць у галаве, што гэта крытыка там, альбо сатыра левакоў над левакамі. То бок сапраўдныя левакі высмейваюць людзей, якія левакамі прыкідваюцца дзеля карысці. Вось, то бок вялікія карпорацыі, яны спецыяльна прасоўваюць левую рыторыку, проста каб іхнюю прадукцыю куплялі часцей.
І у выглядзе такой карпорацыі выступила тая самая дзяўчына з серыялу. То бок гэта такое высмейванне псеўдалевых. А сапраўдныя левыя, яны вот сярод сялянства, сярод людзей, якія блізкія да зямлі. Яны ўсе пазітыўныя персанажы. Мне спрабавалі, дарэчы, давесці, што вось там Літвін ёсць галоўны персанаж, ён тыпу беларус, і што гэта ахуенна, што галоўны персанаж беларус. Ён второстепенны. Ну да, гэта Каваль. Так, і все такі, бля, ахуенна, база, беларус у польскім серыяле, круто, блядь. Ну так, але ён, блядь, холоп, нахуй. Ну і што? Дык ён там толковы показан. Ну ведь в гэтым і сэнс, разумееш, адзіны толковы персонаж ва ўсім серыяле гэта холоп, блядь, прычым нават не паляк, а беларус. Ну, гэта сапраўды рыса левых, да, што калі яны каго і будуць паказваць добрым, то толькі не сваіх, а ўсіх людзей звонку. Знешніх. Усіх людзей. Ну да. Не, я ж, блядь, не спрачаюся з гэтым. Я просто кажу, што ён не цалкам з павесткі, блядь. Яго можна глядзець і, як гэта казаць, атрымоўваць, мастацкую карысць, не ведаю. Ну там ёсць... В сэнсе атрымоўваць мастацкую карысць. Гэта як у гэтай у казарме досвед, блядь. Не. Трэнаванне. Я про тое, што, як гэта, цікава глядзець яго, все, бо вось можна... Схадзіў у карцінную галерэю, экспа прыляцела, нормально. Плюс у скіл мастацтва. Плюс духовнасць. Наведаў гэтат калізей у героях трэціх, тебе павялічылася гэтая... Манна. Не, калізей, блядь. Мана яна ў акадэміі. Ну окей, я ў герояў ніколі ў жыцці не гуляў, таму я не ебу, што там. Для мяне ўсе гэтыя гульні выглядаюць як Дыябла першая. А ў Дыябла была манна. Да. Да. Вось і паразмаўлялі. А што? Кажу, вось і паразмаўлялі. Та я просто чат гляджу, што тут пішуць. Што пішуць? Так, зараз будзем чытаць, таму што панапісалі шмат усялякай хуйні. Так. Пішуць, польская музыка гэта рэальна сныкерс нейкі. Ну, складана знайсці нейкія смагарды у польскай музыцы. Асабліва, калі ты прыходзіш на марш незалежнасці, а там мясцовы Дарашенко выступае, блядь, і ўсе такія ахуенна, блядь, рэп, хістае, добра, блядь, нацыяналізм, нацыянальны рэп. Я тут просто высіраўся на тэму таго, што нават у беларусаў хапіла пачуцця густу, каб на 25 сакавіка, там можна па-рознаму ставіцца да гурту дзецюкі, потому что гэта, панкуха, там просто таксама нейкая херня. Але, прынамсі, гэта можна музыкай палічыць. Так, з вялікай акадэмічнай шчодрасцю, але можна. Але рэп, блядь, нахуя яны прыходзяць, чытаюць рэп, гэта ж ганьба проста. Так яно зроблена для палякаў. Гэта ганьба для палякаў, бля. Прычым рэп у стылі 2000-х, блядь, я не ведаю чаму іх гук, я не ведаю, блядь, нават расійскі рэп неяк вырас у гэтым сэнсе. Там нейкія новыя біты, блядь, упор на складаныя тэксты, альбо на музычнасць, а тут просто біт нігерскі, быццам бы гэта 90-е, нахуй. У які раз я заўважыў публічна, што Маргінез, як хейтер рэпу, дахуя, блядь, ведае, што там в расійскім рэпе, які біты, блядь, зараз. Я вырас, я нагадваю, што я вучыўся ў звычайнай дзяржаўнай школе. Не ведаць пра рэп у Беларусі немагчыма, калі ты шкаляр.
Таму як бы я ўсю гэтую хуйню чуў і Фейса, блядь, і Аксімірона, і іншую хуйню. І гэта такое Прайшоў звычайную школу, ну, максімум, самы пік, чаго было, гэта быў, бля, першы клас. І першы клас, самага піку, гэта не... Тоні Раут быў, Джонні Бой, блядь. У нас усе слухалі рэп. Усе уебаны, блядь, апошнія слухалі гэтую хуйню, блядь, трышотку нігерскую. Быў Кіш, яшчэ нейкая хуйня, я ніякіх дачынення... Ну, этот Лінкін Парк, і... Ну так, я не был поглыблены ў гэта, але з рэпа быў першы клас, і пра першы клас мне аднакласнік казаў, ты ведаеш, што ўсе альбомы першага класу могуць памясціцца на флешку 128 мегабайт. Якая гэта хуйня? Я такой, а як гэта звязана, блядь, ну ладно. Point of view, ты падпісаны на пабліку ВК пра навуковыя факты. Да. Тэкс. Так это про 25 сакавіка, я нагадваю, што ў 2018 годзе сканчалася 25 сакавіка рэпам. На музыку Макс Движ Каржа. Блять. Я ж табе показывал. Там вось гэта БНР. Ці не распавядаў табе пра гэта. Ну гэта хаця б нейкая іранізацыя. А тут людзі прыходзяць на сур'ёзных шчах, просто пачынаюць чытаць рэпчыну, блять, пра то, як ахуенна быць палякам. Пра незалежнасць, усё такое. То бок ёсць адчуванне, што палякі недзе згубілі канцэпцыю іроніі і постіроніі і сарказму. Карацей, з гумарам нешта падкачалі, блядь. Таму яны на сур'ёзачах прадукуюць музыку на ўзроўні 2000-х. Гэта поўны ахуй. А ты, што нармальную музыку пішуць, робяць гэта ў асноўным па-ангельску. Ну хіба што ты які-небудзь знаўца польскай музыкі зараз мяне абсерыш проста з ног да галавы. Я? Так. Я, некалькі гуртаў ведаю, але, некалькі спеваў з гэтых гуртаў. Я ведаю, але гэта не рэп. Ну я таксама некалькі гуртаў ведаю. Але улічваючы, блядь, што ў Польшчы жыве 40 мільёнаў, тое, што я ведаю толькі некалькі, гэта праблема, па-мойму. Хаця, зноў ж такі, мабыць, я просто не паляк, я не ведаю аднату. Просто, мне крыху дзіўна гэта чуваць, бо 11 лістапада, дзень незалежнасці Польшы. Так. Гэта марш нацыяналістаў польскіх. Так. Там ладзяць рэп. Блядь, а калі ўключылі рэп, што польскія гэтыя ўсе пачалі артвістваць, напэўна, ім падабалася, ўсё, значыць, все зроблена для цэлявой аўдыторыі. Ну, так праблема ў тым, што, блядь, усім спадабалася, акурат я ж пра гэта і кажу. То бок ні ў кого не ўзніклі прэтэнзіі пра тое, што, блядь, нахуй мы стал гэта слухаем. Яшчэ раз, як гэта казаць, марш нацыяналістаў польскіх. Лепей бы там спявалі пра Гжегожа Брауна, блядь, у стылі мыслёвец, чым гэтую хуйню, блядь. Ёсць уражанне, што гэта не павінна, каб спадабалася табе. А трэба, каб яно спадабалася палякам на маршы. Я разумею, што гэта не павінна падабацца мне, але мяне проста пытанне выклікае, такі ў мяне культурны шок, што палякам падабаецца падобная музыка. Прычым не проста палякам, а польскім патрыётам. У мяне ў чаце напісалі, што няма ніякай розніцы паміж гэтай хуйнёй і рэперамі, які на Дзень гораду ў Беларусі выступаюць, блядь, з песні пра дзедоў, блядь. Вось песня «Весна Победы», яна нашмат больш музыкальная, чым гэты рэп, блядь.
Лепей бы там реально вясну победы спевать. Хуй ведае, можа там вось тут то, пра што ты кажаш, там включаеш там просто не ведаю, один біт, дзе просто ляпаюць па стале вось так нахуй монотонны, гэта вся музыка, Ну, я не ведаю. як бы, ну, по-моему, так. Ну, калі у кагосьці іншае меркаванне, можаце ў чаце напісаць, по-моему, там, ну, просто можна было вось стукаць, блядь, па сцэне і на мікрафон. І гэта быў бы ўжо біт для польскага рэпу. Я просто з гэтай хуйнёй сутыкаюся не ўпершыню. Я калі у мацоўню хадзіў, і там можна было музыку сваю ставіць. Калі ты не паспееш прыйсці і паставіць нармальны музон, там Motorhead які-небудзь, Black Sabbath, то, блядь, прыйдзеш слухаць нейкі рэп, нахуй, польскі. Просто адразу ебало ўсё сцюрваецца, нахуй, скручваецца. І хочацца як мага хутчэй ліўнуць адтуль. Бля, под рэп хуярыць, я не могу себе так купить. Вось, Табе ж таму музыка у мяне павінна траўма просто. Кожны падыход рабіў гэтат, ну, праз сілу. Правда, ніхуя сабе. Як я пытаю рэпе, Ой, Не, ну я блядь, не ну в ты этих гений я гумора, смею. конечно. я вслых разважаю, типу, блядь, включив, поставил рэп. Что это за рэп такие, блядь? Ну, рэп Да. пацанский, такі рэп нормальный. Не, ну, Каб ходить на турнишки, вось такое. да. Короче, кажучи, Маргінес вучыўся ў нейкай рэперскай школе, блядь. У яго там былі распаўсюджаны всякие... Кого ты назвал? Оксимирон? Оксимирон, да там дохуя усяго было насамрэч. Ну, блядь. Хуенно. По-моему, лепей бы, блядь, на марше незалежнасці у Польшы Оксимирон нахуй выступаў, чым гэтая залупа. Хотя яго там закидали сцягамі, таму што ён мало того, што русня, дык яшчэ і жыт. Гэта адразу просто ўсе расцягі сабраныя у адным чалавеку. Хаця яго б магло выратаваць толькі адно. У асяроддзі польскіх патрыётаў Оксимирона магло выратаваць бы толькі адно. Гэта рэп. Таму што, походу, палякі просто абажаюць рэп. Ну и что? Ну, такие люди. Так, охуенно. Такс. Что там в чате яшчэ? Ёсць Зараз что-нибудь цікаве? я шукаю. Так, занадта складана для жоўтага кута. Гэта пра Discord, походу, писали. Что складана? Ну, что ты типа пишешь Go, але не заходишь в Discord при гэтым. Не, Там мне настройки просто трапіць. как бы не удало. Мне каб зайсці, мне трэба рабіць, ну, voice. Мне трэба рабіць шэраг всякой хуйні, чтобы не лагало, не пердела, не спердела. Ну так, трэба на коробку устать, каб лепей сети выловила. Да, на бутэльку сесці, блядь. Не без гэтага. На морку. На моркву можна таксама. Але моркву трэба лепей змазваць, она ж жорсткая, шаршавая. Ну, буду давяраць табе ў гэтых пытаннях. Гэта правильно. Так, пишуць у параўнанні да суседзяў, прычым у розных гатунках ёсць добрае, але адсотак нібыта меншы. Ёсць такое, у палякаў агулам ёсць праблема з гукам. Гэта нават кінематаграфісты заўважаюць, што польскае кіно сучаснае, яно просто яго немагчыма слухаць менавіта. Адсутнічаюць спецыялісты па гуку. І калі ты слухаеш які-небудзь метал з 80-х і 90-х, гэта просто, ну, у стылі, блядь, нойз-року сібірскага панку ў Расіі. Толькі ў сібірскім панку ў Расіі спецыяльна рабілі гаражны гук, каб вушы скручваліся ў трубачку. А тут у людзей просто не было магчымасцяў запісаць нармальна. Я гэта звязваю з такой камуністычнай спадчыны Польшчы, таму што Польшча не была нават у складзе Савецкага Саюзу,
і гэта давала ім пэўныя бусты ў сэнсе большай прасторы для арганізацыі грамадзянскай супольнасці, але пры гэтым менш датацыяў. Вось это бачна і па прыкладзе метро, якое ў Польшчы было збудаванае толькі ў 90-е гады, ўжо пасля таго, як адбылася такая умоўная рэвалюцыя, калі Польшча выйшла з-пад уплыву Савецкага Саюзу, толькі тады пабудавалі метро. Хаця ў тым жа БССР метро, здаецца, пачалі будаваць яшчэ ў гады 50-е, адразу пасля вайны. Тое ж самае, думаю, адбылося прыкладна з гукам польскім, то бок у іх проста не было гэтых плёнак для запісу нармальных, і у іх не сфармавалася традыцыі добрага гукозапісу. А ў Беларусі гэтая традыцыя сфармавалася? Ну, ў Беларусі нават штучна ствараліся усялякія ансамблі тыпу тых самых песняроў, хуесняроў, тых каласоў, сяброў, яшчэ там нейкіх педароў. А ў Польшы ж не было такога проста. Ну, прынамсі, не на такім маштабе. Не чуў, не ведаеш. Не, ну, няма такой маштабнай групы. Польская савецкая спадчына досыць сціплая, насамрэч. Яна ў асноўным заключаецца ў кінематографе, і то у той перыяд, калі палякам больш-менш дазвалялі рабіць нармальнае кіно. А так не. Хуйня. Ну, я дадам, што, па-моему, дадавал на першым стрыме з табой, што беларуская музыка па гуку, па якасці, яна вельмі выдатная. Для мяне было прям адкрыццё, калі я паглынуўся, што у нас вырабляюць так. Я был готовы нават і на всякую гаражную хуйню, типа, оно ж все равно родное. Чому б не? Ну і все такое якасне, такое, ёп, охуеть. Няма слов. Нават рэп. Нават беларускі рэп. Рэпу я шмат не слухаў беларускага. Я адзін рэп, я вось ведаю толькі трэк, блядь, Беларусь сталіца свету. Адзінае, што я ведаю з беларускага рэпу. І я рады. Гэта ведаеш, як вось я паглядзеў анімэ «Школа турма», гэта адзінае анімэ, якое я паглядзеў. Также мяне радуе, што я паслухаў толькі адзін трэк з беларускага рэпу. Хаця не, слухай, я ведаю яшчэ рэпера Вожыка. Рэпер Вожык, вось. Всё. Не адбылася моя мара. А я казаў, што калі ты дагэтуль згадаў Вожыка, што я пра Вожыка ведаю толькі трэк «Ангст», які запісаў на яго дис. Я нават, калі гэта слухаю, нават не ведаў, хто такі Вожык. Ну, дис быў так добра зроблены. Ну, па якасці, па ўсёй херні, я так, нормально. І яшчэ ведаю ЧПБ, чырвоным па беламу, но гэта вельмі стары рэп. Ён такі, бліжэй, напэўна, да таго, што Маргінес паслухаў на маршы гэтых палякаў. І яшчэ я ведаю Янка Купалы, ну, нейкі хлопец зрабіў гэта... Вядомы рэпер таксама. Я сказаў Янкі Купалы. Хлопец зрабіў на ягоныя словы рэп спеў. Гэта «Не глядзі». Іван Дарашенко. Блядь. А, яшчэ пра паветраны шар, дзе я гэты прыпеў... Ну як яго? Хто «Тры чарапахі» спяваў? Львоўскі? Вольскі. Як? Вольскі, вось. Взят прыпеў Вольскага, а тэкст паміж гэтым устаўлены рэп. Вось гэта все гэтыя, каго я ведаю. Весь беларускі рэп. Але ўсё роўна зроблена, ну, типа, не сорамна. То есть, ну, не ўлічваючы ЧПБ, бо ЧПБ гэта хуйня, якой зараз, ну, колькі, блядь, гадоў 15, напэўна. О, не, пачакай, не 15, 20. Там у яго альбом 2006. 20 год. То есть мы гэта не залічваем, а вот па-за гэтым нормально, типа, слухаеш, типа, ну, меладычна, рытмічна. Што яшчэ трэба ад рэпа? Рыфмоўна. Ну, вось у чаце пішуць пра Дарашэнку. Гэта мой любімы рэпер беларускі. Я, блядь, мой таксама. На мою аватарку можна зазірнуць. Так, менавіта.
До речі, ті укри, які не розуміють білоруську, скоріше за все східняки, але в них така ситуація, що вони і по-укр не говорять. Ну так а як ти думаєш, які люди у першу чергу у Польщу то з'їбалися? Менавіта тыя, што на лініі фронту жылі, альбо вельмі блізка. Няма нічога дзіўнага, што яны нават украінскай мовы нармальна не ведаюць. Ось пытаюць, жоўты кут часом не Тихановський, бо по голосу його нагадує. Чтобы нанести удар по лукашизму, мне нужно от вас 200 тысяч евро. Бля, зараз реально було как подобно. потратить. Бля, я думаю, тебе Бля. треба створити канал Сергій Тихановський, просто... Ведаєш, як створали фейки Мавроді, ти мог би створити фейк Тихановського і просити гроші просто. Хоча у Мавроді лепей атрымоўвалася гроші збирати, чим у Сергія, щиро кажучи. Ну, почекай, так, хвилинку. Так, что мне тут пишут? Ага, моя очередная пирамида... Не, я давно не слухал, не глядел на Мавроді, не смогу повторить. Не, Мавроді не треба, ти лепей Тихановського полтора, у тебе отрымливается неблаго. Да. Есть чем гонориться. Скажу, стыдно и больно. Стыдно и больно. Нет, пирог этот. Треба потренироваться, послухать самому, буде хатнее задание. Так. Перетвориться у желтого Тихановского. Дасылайце донаты пра Streamlabs, каб прынамсі гледачы маглі паслухаць. Стыдна і больно. Да. Так, за нашу і вашу вольнасць вешаць паноў. Потім вінці і польці смачно відлизав. Гэта пры цябе, дарэчы. Гэта... Что про меня? Што ты смачно відлизав ці польці. Бля, я Анка пою за 50 годов. Мне поблыты эти мои Так, вы густы. думаете, што пішаце-то, блядь? Это нават... Это нават Нам абразліва. почулося, что я 5 годов. Може 5 годов почулося, блядь. Магчыма. Магчыма, ім пачулася 5-10. Да, 5-20. Так. Пашу навіну, гэты ж памёр кіраўнік гэтай партыі украінскай. Якой? Я нават не ведаў. Якой партыі? 5-20. А, я не ебу, Я что вот это за это партия. проебался на 5-10. Походу, некая проепартия. Там 5-20, я памятаю 5, что кіраўнік гэтай партыі, он выступал за то, что трэба все падаткі 5% зрабіць, не вышэй. А 20, блядь, не ведаешь, нахуй, что там 20. Я только про податки, бля, запомнил. А вось там наадварот 5 гэта ўзрост згоды, а 20 гэта адсотак падаткаў. Нахуй. Да. Все так. Нагадваю, дарэчы, што ў нас на стрыме Мікола Дзядок, яму смешна за носу 15-гадовай дзяўчыны. Вось. Як ён Пидорок. посмел смеяться с ануса 15-годовой девчины? Вы разумеете, Нават уявіць сабе. что яна поехала з ім на машине перший раз, и он яе домагаўся. Ёй не спадабалася. И она адчувала, что нейкая хуйня адбываецца. Кого она поехала з ім другі раз, бля? Читаешь гэтую хуйню такі, блядь. Нічога ты не разумееш, тупы мужик. Да. Часамі свядомасць гвалту прыходзіць праз 15 год, калі дзяўчыне патлумачыць яе
сястрыні, што насамрэч гэта было недобраахвотна. Да. Сестрыне все растлумачыць. А що Я все ось носіліся з Нават не паглядзеў на бутэльку. Вельмі добра, што я зараз не падняў з полу адну з тых бутэлькаў, якія я ссу. То бок гэта сапраўды кока-кола. Да, охуенно. Я хотел сказать, что все носились с темы, что ёй 16, тому гэта по закону. А хіба у Беларусі узрост пагаджэння не 18 год? Узрост згоды 16. Хаця я не ведаю, як гэта працуе. Разумееш, я не зусім кампетэнтны ў тым сэнсе, што я ведаю дакладна, што узрост згоды, то бок калі, напрыклад, гэта секс паміж 16гадовай і 16гадовым, ці гэта дзейнічае нават у выпадку, калі хтосьці з іх дваіх старэйшы за 18. Вот гэта напэўна пра тое, што там можна ісці гэта з дзядзькам ебацца. Ну тады 16, тады 16. А дагэтуль можаш з тваімі гэтымі подлеткамі свайго ж узросту. Так. З дзецьмі дзядка можна. Потым самім дзядку. Сука. Где там мы мрази, блять? Засираем человека, просовываем губазиковские нарративы. А в чым губазіўскі наратыў я прапусціў? Што губазік, які наратыў губазіка па гэтай навіне? Я не ведаю. Наратывы губазіка гэта заўсёды. Вось ведаеш, калі хтосьці пачынае цябе засіраць у публічнай прасторы, кажы, што гэта губазікаўскі наратыў. Вось і ўсё. Ну гэта агентура. Кажы, што гэта бульбасрач, агентура, так. Гэта агентура, гэта губазікаўцы. Гэта ўсё агентура, якая... Ну, я не ведаю, як Зянон усіх, што ён кажа, акрамя агентуры. У яго, напэўна, ёсць нейкія выразы такія яскрыстыя. Ну, Зянон Пазняк, ён не памыляецца звычайна. Калі кагосьці называе агентурай. Бля, этот, хіба не Ярослав казаў, што Зянон нешта быкануў на гэтат, ну, быкануў у кавычках. У двукосці быкануў на гэтат рух. Што гэта нейкія не такія. Не, на рух, не на рух. Ну, як бы Пазняк, ён быкануў не на той рух, які зараз на беларускіх нацыяналістаў. Ён быкануў на кіберпартызанаў. А кіберпартызаны гэта частка руху супраціў. Быў калісьці такі папулярны ў вузкіх колах рух, які складаўся там з буслоў, яшчэ нейкай хуйні, там было вельмі шмат відосаў, як яны з дапамогай дрона усялякія выбуховыя ладункі закідвалі на тэрыторыі вайсковых частак, ці яшчэ нейкай такой тэмы. Ну як шмат, ну скажам, яны былі. Вось. Окей, добра, неаднакротна. Але потым, наколькі я ведаю, там значная частка іх проста паехала ва ўкраіну. То бок зараз руху супраціў фактычна не існуе, але засталіся кіберпартызаны. І Пазняк ён выказаўся адмоўна пра кіберпартызанаў, таму што яны здзейснілі атаку на сайт БДУ, блядь, каб змагацца з рэжымам Лукашэнкі. Сайт БДУ, сайт Гродна Азоту, то бок, ну, карацей, ва ўсе вусны змагаліся з рэжымам Лукашэнкі, і Пазняк вырашыў, ну, таму што фактычна гэта нічым не адрозніваецца ад санкцыяў, якія б'юць проста па грамадзянскай інфраструктуры. Ён вырашыў накатаць пасту пра тое, што насамрэч структура кіберпартызанаў, яна ніяк не захоўвае іх ад уваходжання ў іхнае кола КДБшніка. Што насамрэч праўда, таму што, блядь, там ананімныя ўсе. Там ніхто не ведае, хто канкрэтна знаходзіцца
у складзе кіберпартызанаў, і працэдуры бяспекі выглядаюць так, што далучыцца можа і КДБшнік, у прынцыпе. То бок, наколькі я ведаю, гэтаму нішто не перашкаджае. Адзінае, на што можна абапірацца, гэта проста вера у аўтарытэт гэтай структуры. Ну, прабачце, але ў мяне, напрыклад, веры гэтай няма. Я таксама не люблю кіберпартызанаў. У Ярослава зацікаўленасць ёсць, ён чалец руху супраціў. Магчыма, ён ведае больш за мяне, але я, як трэцяя асоба, назіраючы, бачу, што Пазняк насамрэч мае рацыю. І ўся гэтая дзейнасць па блакіроўцы сайтаў, блядь, універсітэтаў беларускіх, гэта проста шкодніцтва. І ніякае не змаганне з беларускім рэжымам. А таким чином санкції з Росії треба здимати. Чаму? А навіть з режимом не змагаються. Ці гэта іншае. Не, ну залежыць, канешне, ад санкцыяў. У прынцыпе, больше санкцыяў, якія накладзены... Санкцыі, якія не персаналізаваны, якія не б'юць па рэжыму. Неважна. Больше санкцыяў, якія накладзеныя на Расію, яны ў прынцыпе сэнсу не маюць. Гэта просто спосаб палітыкам паказаць сваім выбаршчыкам, што яны неяк вырашаюць сітуацыю. А насамрэч, што ёсць гэтыя санкцыі, што іх няма, іх можна было б скасаваць з такім жа поспехам у пізду. Гэта нічога б не змяніла. Дык няма тады санкцыі? Ну, вось, якія бессэнсоўныя з Расіі? Не, ну, гэта не ў маім інтарэсе. Актыўна выступаць за зняццё санкцыяў, нахуя. Я ж не расеец. Правильно. То бок мне просто похуй. Навошта мне выступаць за зняццё санкцыяў у Расіі, калі мне похуй на Расію? То бок, не, ну я, канешне, жадаю Расіі ўсяго найгоршага, але, на мой погляд, санкцыі яны не робяць Расіі найгоршага. Таму мне похуй просто. Што яны ёсць, што іх няма. Я зразумеў твой поінт. Гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. Так, донат. А? Стыдна і больно? Не. Зянон Станіславович выказаўся. Ако вы гатовы, заданаціў $2 з пакрыццём камісіі. Сапраўды шэдэўр польскай музычнай прадукцыі па трэцяй. Так. Зараз поставім. Тебе ўжо па трэцяй донацяць? Ну, это ж кароткія відэа, іх недорага замаўляць па трэцяй. А у нас відос зараз вялікі па другой. Таму людзі закідваюць больш. Нордыцкі Гейвальд. Так, зараз мы гэта паслухаем акурат. А, што? Можа, нешта ведаю ў польскай мове. Нордыцкі Гейвальд. Ну так. Відос, дарэчы, з каналу Кутас Рекордс. Называецца Гейвальд Нордыцкі Гей Продакшн Кутас Рекордс. Польская музыка попросту чудова. Добра, давайте паслухаем акурат. Гэта можна проста паслухаць без паўзаў. Адразу. Wierność, honor i odwaga. Od krwi gnije mi już knaga. Jako Gejwald w całym Midgardzie mnie znali. I od zapachów jutamego wszyscy żygali. Do Walhali wpuścić mnie nie chcieli. Heimdall mi powiedział, że nie wpuszcza śmierdzieli. Powiedział, że nie tknie mnie nawet patykiem. I żebym poszedł pobawić się kobiety jajnikiem. Na myśl o takiej zniewadze się wkurwiłem. I toporem Heimdalla uderzyłem.
wiedziałem, jednak Heimdall nadzwyczajne moce posiadał. I zanim się spojrzałem, chuja w dupę mi już wkładał. Przez Bifrost do Midgardu z powrotem mnie wysłał i armię kruków Odyna na mnie przyzwał. W tamtym momencie złożyłem przysięgę, obiecałem, że włosy na dupie Odyna zakręcę. Wraz z drużyną wioski plądrowaliśmy, mężczyzn ślicznych do niewoli braliśmy. Powiedziałem ty, że jeszcze będziesz ze mnie dumny, a Odyna i Heimdalla wyślemy do trumny. Siwym pedałem jestem nordyckim, brzydzą mnie każde kobiece cycki. Jedyne cycki jakie lubię to Tora Grubasa. Chciałbym, żeby młotem zmiażdżył mojego kutasa. Jako nordycki pedał sławą byłem obdarzony, na mój widok każdy facet stoi przerażony. Objawił mi się Odyn, powiedział, że za moją głowę wystawił nagrody. Jak Odyna zobaczyłem, to się napaliłem i na jego oczach śmierdzącą knagę waliłem. Odyn się pożygał i uznał to za zniewagę. Nasłał na mnie Tora, by przez sen odciął mi knagę. Gdy się obudziłem, to się strasznie przeraziłem. Ruchać mężczyzn już nie mogłem i się wkurwiłem. W mojej drużynie wojowników zostałem pasywem i do dupy przyjmowałem nordyckie fiuty krzywe. Również poprzysiągłem zemstę na to, że chciałbym Tora zruchać i robić z nim gay pornole. Z drużyną więc na Bifrost ruszyłem i o odzyskaniu swojej knagi marzyłem. Lokiego po drodze poprosiłem o przysługę, za pomoc z Heimdallem oferowałem męską sukę. Loki znany był jako pedał cwany, pod nogi Heimdallowi położył 3 banany. Heimdall tego nie zjarzył i się potnął na bananie. Z wikingami wymusiliśmy u niego stranie. Heimdalla jako męską sukę do niewoli bierzemy. I co? Każdą noc z niego się śmiejemy. W Gjallarhorn trąbić zacząłem i w ten sposób Ragnarok wszcząłem. Siwym pedałem jestem nordyckim, brzydzą mnie każde kobiece cycki. Jedyne cycki jakie lubię to Tora Grubasa. Chciałbym, żeby młotem zmiażdżył mojego kutasa. Jako nordycki pedał sławą byłem obdarzony, na mój widok każdy facet stoi przerażony. Zmusiliśmy, po drodze jego jajkami się też bawiliśmy. Ruszamy więc w głąb Asgardu, aby zasmakować nordyckich bogów pośladków. Każdego po drodze w Asgardzie mordujemy, każdego kto przeżyje do niewoli bierzemy. Nagle Thor gruby drogę nam toruje, mówi, że jest gejem, każe pokazywać chuje. Wkurwiłem się i na twarz mu nasikałem, Jörmungandra na niego wysłałem. Thor starcia z wężem nie przeżył, na ten widok włos na chuju mi się zjeżył. Po tej walce ruszyłem na Odyna, podnieciłem się po drodze na widok nagi murzyna. Odyna zobaczyłem kątem oka, myślał, że jest cwany, kazałem oddać mu koka. Na moich oczach Odyn połknął moją pałę i na moich oczach ultrabogiem zostaje. Okazało się, że mój kutas to artefakt i smakuje nawet troszeczkę jak marcepan. Każdy kto go zje formę potężną przyjmuje i zostaje w Asgardzie najpotężniejszym chujem. Przeraziłem się, bo walka ta jest przegrana. Do dupy zacząłem brać kutasa szczepana. Nagle jakiś wilk straszliwy Odyna morduje i zaczyna zabawiać się jego małym chujem. Mojego fiuta z brzucha Odyna wyjmuje i z powrotem sobie go wszczepuje. W Walhali wraz z drużyną to świętowaliśmy i wszyscy nawzajem swymi jami bawiliśmy. Pedałem jestem nordyckim, brzydzą mnie każde kobiece cycki. Jedyne cycki jakie lubię to Tora Grubasa. Chciałbym, żeby młotem zmiażdżył mojego kutasa. Jako nordycki pedał sławą byłem obdarzony, na mój widok każdy facet stoi przerażony.
Дзякуй за песню. Ты неверагодны. Так, я так разумею, што правы кут страціў прытомнасць. Не, я тут почакай. Так. Походу пайшоў драчыць. Ну, нічога дзіўнага. Такое сексуальнае напружанне. Мужыцкае. Так. Да. Да я і не спыняў, так казаць. Не, ну што ты скажаш, мне спадабалася вельмі яскрысна. Я не ўвесь тэкст прямо разбіраў. Мне не такі польскі ахуенскі. Я і не слухаў, але так па гуку, па ўсёй теме. Ну правильно, правильно. Это ж мне $2 дослали, а не табе. Все сыходится. Да. Так. Дык этот, як яго казаць, што скажаш? Ну, было неяк херова запісана, неякасна. Блять, чал, гэта штучным інтэлектам згенераваныя песні. Да. Не, ну штучны інтэлект, я ж павінен быў навучыцца на якасных польскіх прыкладах. Так, гэта менавіта так працуе. Нядаўна просто прыдумалі ўжо польскі штучны інтэлект. Замест суна там цяпер не ведаю цыбуну, нешта такое. Толькі на польскіх песнях вучыцца. Да. Такс. Не, ну ты скажаш, што гэта было неякасна, я не разумею. Не, гэта было ахуенна. Я вельмі Гэта шкадую, што было- гэта не па-беларуску выйшла. ЛГБТ Беларусь павінна быць. Беларусь будзе ЛГБТ альбо бязлюднай. Тое ж самае тычыцца Польшчы. Таму моя вам падтрымка, браты. Працуем. Так, що там в чаті? Пишеш, що Я цікаво? вось гляджу. Пішуць, гэта дарэчы рацыя. Я таксама з такім сутыкаўся, ўжо не памятаю пра што гэта. Яны і Богородицу лічаць сваёй песняй. І у мяне ёсць адчуванне, што палякі не ведаюць, што такое Богородица, шчыра кажучы. Не тое, каб вельмі папулярна сярод палякаў. Тая песня. Так. Так, што-небудзь цікавае, блядь, акрамя проста трызнення нейкага ебанутага, шизофренічнага. Так, а чаму кут топіць за рыначак? У яго стане карысней было б усё ў буржуяў адабраць і падзяліць. Ну, нет. Ты просто разважаеш, як... Хто гэта пытанне задае? Ды паразважае, як крыху пакрыўджаны, то, як мы можам бачыць, наадварот, больш... Гэта наш хлопчык задае пытанне, калі што. Гэтак больш багатых людзей, яны якраз топяць за камунізм, за сацыялізм. Напрыклад, гэты Хасанабі, Энгельс, якога была свая фабрыка, в якой хуярылі па 16, ну не па 16, там блізка да гэтага. Вось. Маркс, які, блядь, сядзеў на данаты Энгельса. Такога жонка Энгельса памірае, блядь, і ён піша на наступны дзень: дай грошаў. Мне вельмі шкада твою жонку, дай грошаў. Посціў сабе гэты мем. Вось. А наадварот, людзі, якія, так казаць, знізоў, соль зямлі гэтай, яны разумеюць, што каб не было падаткаў, не было акцызаў, не было всіх вось гэтых рэгуляцый дзяржаў, все бы маглі вельмі лёгка расквітнець.
Вельмі лёгка. Ну, я ўжо тлумачыў пра гэта, што я працаваў, блядь, на заводзе 25% адсцёгваў нахуй на падаткі. Ахуенно, блядь. То бок, ну, 4 тыдні ў месяц працуеш, з іх, блядь, 3 тыдні для сябе, 4-й тыдзень за дзякуй. Ну так. У меня была размова вось якраз з гэтай жанчынай таксама пра... У нас пачалася тэма пра падаткі. Пачалося з таго, што я ўжо забыў, у якім кантэксце я пачаў ёй казаць, што я в Беларусі, у мяне быў гэтат электронны, картка пластикавая, па якой маеш неабмежаваны транспорт в Менску паўсюль, блядь, метро, трамвай, аўтобус, вся хуйня. Все неабмежавана. І я ведаў рэгламент, па якому працуюць кантралёры. І я, сука, па-першае, я ім пастаянна нахуй, як толькі яны, я вельмі шмат ездзіў, і як толькі яны заходзілі ў аўтобус, як я ім, сука, крыві папорціў, сапсаваў, о, браце, гэты пиздец. Па-першае, я пастаянна, калі яны ўсіх перавяралі, і у всіх все было добре. Я такі, окей, зараз ви со мною будете кататься, бо мені треба було їздити, блядь, далеко нахуй. І я починав, ой, де мой квиточок, блядь, мой квиточок, де він тут, блядь, заплечнику нема, курці нема, кишеньки нема, ой, блядь, ну был тут, ну правда. А вони вже згруппировалися вокруг мене, троєх, блядь, стоять такі тетки жирні, толстые такі, ну все. Попал ты, блядь. Я такий, ой-ой-ой, квіточок, мой квіточок. Зараз тут пошукаю. Ну, правда, я вас не подманываю, я, справді, был квіточок. И потом, блядь, мы так вот едем нахуй. Ну, все, давай, выходь, давай, все, спиняй, что концерт, идем оформляться. Я такий, не-не-не-не. И так ось прикладно от момента того, як вони починають, давай, виходь, коли, мені не треба було рані їхати, і у мене не було часу. Я ще на 3 пристанки плюс-мінус їх хапало. І я потім такий, бля, у мене же пластиковий, я забыл, блядь. Ой, блядь, а что, век пробитый, нахуй, на весь вечер, на весь транспорт, блядь. У них такое ебало лягушонка. Там штрафу не будет, да? Гэта першы прыклад. А калі я бачыў, што яны кагосьці пачынаюць затрымоўваць, у кагосьці няма квітка, я такі адразу вставаў з месца такі, хвілінку, можна запытаць, можна, калі ласка, попросіць вас паказаць ваш, я забыў, як гэта называлася, просто канторы, я не ведаю, як зараз у іх рэгламе, перад тым, як заходзіць в аўтобус, яны не могуць просто ў любы заход. У іх павінна быць паперка, на якой запісаны нумар маршрута аўтобуса і нумар самого гэтага, як гэта называецца, аўтобуса, машинный номер, блядь, гэтай 4 лічбы і літары. І нумар в области. Разумееш, просто, як я называю? Аўтамабільны нумар. На аўтобусе. Вось. У іх гэта хуйня павінна быць запісана перад тым, як яны заходзяць в аўтобус. А яны ніхуя яе нормально не записывают. А калі яна ў іх не запісана, то па рэгламенту не маюць права ні ў кого перавіраць гэтыя квіткі. І я пачынаў ебаць галаву, і потым яны такі, ой-ой-ой, что вы хочете, там, пассажир, вам что не подает? Калі ласка, покажите мне, а я хочу поглядеть, а что у вас тут? І потым два так мяне прыпынялі, каб я далей не падышоў до третьего, а третий пачынаў там нешта, блядь, выписывать. І пока вся гэта хуйня адбывалася, чалавек, якого яны прысылалі, даязджаў до прыпынку, выходзіў, блядь, з аўтобуса, і ніхуя яны не бачылі, ні штрафаў, нічога. І так цэлы час, блядь, рабіў. О, блядь, як ім, вельмі ім файна было со мной ездзіць. Дык вось, я гэтую гісторыю ёй расказваю. Она такая, чаму ты перашкаджаеш выконваць працу? Людзі працуюць, а ты такой хуйнёй займаешся. І такой, пенсія. Па-першае, гэта дзяржаўны транспарт. А схуялі дзяржаўны транспарт платны, калі мы і так платім падаткі. І я пачынаю эту тэму. Просто я агучваю свой поінт. Мой поінт, што транспарт альбо прыватны, альбо, калі ён дзяржаўны, значыць дармовы. Значыць, не трэба за яго плаціць. Ты і так за яго заплаціў больш, чым ён каштуе. Не, пачакай. А вось, калі так зрабіць, калі весь транспарт дармовы, тады, калі мы будзем здымаць грошы з усёй краіны, тады людзі, якія жывуць у всякіх вёсках, не карыстаюцца транспартам, то яны будуць фінансаваць людзей, якія ў горадзе, які пастаянна карыстаюцца транспартам. Гэта ж
нейкая солідарнасць неправільная. Не солідарных это неяк, я такі, окей, а што наконт медыцыны такім чынам? Давайте тады медыцына будзе цалкам не бясплатная, таму што ёсць жа людзі, якія спажываюць алкаголь, якія кураць, потым, калі ласка, трэба сабраць грошы на лёкі. Трэба было ёй казаць пра жанчын, якія, калі цяжарныя, спажываюць алкаголь, а потым, калі ласка, я не ведаю, як гэта ў Польшы, там, нараці, типа, Ванечка нарадзіўся без ножак, блядь, трэба аперацыя, мы яму паставім спіцы замест ножак, калі ласка, дашліце грошы. Типа, а давайте ад такой хуйні адмовімся. Чаму я павінен фінансаваць вось гэта ўсё таксама? Я не спажываю ні алкаголь, ні папіросы. У мяне, свае праблемы са здароўем, але яны не датычацца менавіта там алкаголю і ўсёй гэтай херні. І, гэта іншае. Тут трэба разумець, што ты ж не можаш ведаць, калі ў цябе будучыні адбудуцца праблемы. Праблемы са здароўем. А трэба будзе аперацыі рабіць. Трэба будзе, вось, дорага будуць аперацыі каштаваць. А вось у Злучаных Штатах, Штатах З'ядначоных, ты ведаеш, якая там дарагая медыцына? Я кажу, пачакай. Медыцына там, напрыклад, там пачаліся, блядь, вось гэтыя гісторыі, што няма грошаў, табе, блядь, ногу адпіляць, і потым будзеш павінен вернуць ім 3 мільярды, блядь, даляраў за адпіленую ногу. Я кажу, давай вось просто паразважаем без якіх фактаў, без статыстыкі. Калі медыцына ў Злучаных Штатах такая дарагая, трэба сябе ўявіць, што шпіталі ў Злучаных Штатах стаяць пустыя, што там ніхто не карыстаецца медыцынскімі паслугамі, тому што яны такія дарагія, што амерыканцы не могуць сабе іх дазволіць. Альбо яны такім чынам все шпіталі, вся вось іхняя медыцынская інфраструктура разарылася ў пізду, альбо яна знізіла цэны. Адно з двух павінна існаваць вось у рэчаіснасці, дзе медыцына ў Злучаных Штатах такая пиздец дарагая. Яна такая, цікава. Не ведаю, што і все, яна просто злілася з тэмы. Вось так, блядь. Так. Бля, пра што мы казалі? Да похуй, насамрэч, пра што мы казалі. Я тут падумаў, што трэба іншую стратэгію для стрыму абраць. Я, карацей, буду відос глядзець, таму што за яго заплацілі. Калі хтосьці хоча тэму закінуць для дыскусіі ці нешта запытаць, хай з донатамі гэта робіць. Вось. А пакуль што будзем глядзець відэа і абмяркоўваць відэа. Таму што за яго, блядь, заплацілі. Прычым па другой чарзе. Вось. Tego samego. Tak. Młodo wyglądacie. Moja ojczyzna Polska, nie Europa! Moja ojczyzna Polska! Вось такі рэп, як бы, каб ты зразумеў. Ruch Narodowy. 2 słowa od Ruchu Narodowego. Co dzisiaj w planach? Zobaczymy. Так, я цябе не чую, дарэчы, калі ты штосьці казаў. Я маўчу. Окей. Я пробую паслухаць гэты рэп. Chcemy manifestować naszą polskość. Ulotki rozdajemy, może chcecie. Do dołączenia do Ruchu Narodowego zapraszają, czyli dzisiaj werbujecie nowych członków. Oczywiście, zachęcamy, także najlepsza partia w Polsce. Jak nastroje dzisiaj? Jak Dołącz do Ruchu Narodowy. atmosfera? Może 2 słówka. Pierwszy raz jestem dzisiaj. Jak pierwszy raz, tak? Pierwszy raz, już od kilku lat chciałem tutaj przyjechać w ten dzień. Bardzo się cieszę. Skąd przyjechałeś? Z Kędzierzyna Koźla. Kawał drogi. No, jeszcze wczoraj dopiero dojechałem z Niemczech i od razu o 8 wstałem i Co przyjechałem. robisz w Niemczech? Pracowałem i studiowałem w Niemczech. Co studiowałeś? Mieszanka między informatyką i psychologią. Mieszanka między Polakami a Niemcami. No, nie za bardzo, bo całe Nie, no i on pochodzenie koniecznie- polskie. Nie? Он, конечно, абраў, дзе вучыць, калі я правильно зразумеў, інфарматыку і псіхалогію у Нямецчыне. Уже калі прыязджае на рух нацыяналістаў. Цікава. Так, а ў чым праблема? Правільна Ну, што зрабіў. там всякая левацкая адукацыя будзе. У гэтым праблема. Блядь, у Польшчы адукацыя не менш левацкая. Магчыма, нават больш, шчыра кажучы. Да. Ну, канешне.
Польскія універсітэты таксама перапоўненыя левакамі. Часамі нават больш, чым заходнія, таму што заходнія яны прынамсі пачалі разумець хібы гэтай хуйні ўсёй левацкай у акадэміі, таго што там, блядь, большасць навукоўцаў нават у нармальных дысцыплінах галасуюць за дэмакратаў. А палякі, наадварот, па прынцыпе карга-культа працягваюць падсмоктваць захаду, якога фактычна ўжо не існуе. То бок таму захаду, які існаваў, скажам, у гады 2000-е і 10-е. З усялякім мультыкультуралізмам, блядь, ісламафіліяй. Карацей кажучы. Ібо ў Польсцы не было такога развароту ад вось гэтага захаплення захада з Трампам. Першым тэрмінам Трампа. Што яны больш не праеўрапейскія, а пра амерыканскія. Не, пра амерыканскія боку Трампа. Не. Палякі заўсёды жылі ў такім умерана кансерватыўным рэжыме, які фармаваўся галоўным чынам партыі ПіС, і таму для іх наадварот гэта выглядае, то бок яны, калі яны змагаюцца супраць рэжыму, яны змагаюцца супраць каталіцызму, супраць бацькоў сваіх, супраць правакоў, кансерватараў. Для іх вось гэты трампізм і умоўная АФД на захадзе у Нямецчыне, гэта ўсё Я ўдакладню, я кажу пра польскі ўрад, не пра польскае грамадства. Мы пра універсітэты размаўляем. Універсітэты яны досыць незалежныя ад ураду. Да. Ну, як бы яны амаль не фінансуюцца. Хуёва, блядь! Вось, бачыце, для чаго прыводзіць незалежнасць ад ураду? А вы, блядь, хочаце сабе дэцэнтралізацыі, рэспублікі, блядь. Да. Ну, універсітэты яны нават прыватныя распаўсюджваюць левацтва, таму што гэта карысна. Карысна набраць тупых студэнтаў на спецыяльнасці, на якія грошы не трэба марнаваць, а яны пры гэтым табе будуць плаціць. Гэтым акурат нічога дзіўнага. Вось. А ў Польшчы проста палякі па інерцыі спачатку яны былі саўкамі, а потым яны такія, блядь, фашызм адраджаецца, трэба тэрмінова ладзіць камунізм у Польшчы. Яны, дарэчы, камуніста абралі маршалкам Сойму нядаўна. Чажастага. Там жа быў галоўня. Спачатку, цяпер ужо новы маршалак Сойму, які былы чалец ПЗПР, польскай камуністычнай партыі, яшчэ да 89-го. Настроі палітычныя ў Польшчы зараз такія, што, канешне, за платформу і за Туска галасаваць асоба ніхто не хоча, але маладыя людзі, яны альбо галасуюць за канфедэрацыю, альбо за левіцу. І мой прагноз такі, што ў будучыні польскі парламент будзе выглядаць проста як... Ну, карацей кажучы, канфедэраты і левакі, такія радыкальныя, яны будуць мець нашмат больш месцаў, але на універсітэтах гэта асабліва не скажацца, таму што правыя прасралі універсітэты як такавыя. Яны іх праігнаравалі і вырашылі аддаць левакам, а левакі і ўзялі. Ну, і асабліва гэта наклалося яшчэ на тое, што універсітэтам левацкімі быць карысна. Так. Алло, мне вылетело ці? Ну, зараз я цябе чую. А, окей, і я цябе чую. А ты казаў нешта? Не, я слухаў, ты просто потым пераслаў. Не, я скончыў сваю думку і ўсё. Можем dalej wideo śledzić. Да. A jak nastroje w Niemczech? No kiepsko. Co się dzieje? No dużo przyjeżdża ludzi, nie? Uchodźcy. Tak jest. Dużo ich naprawdę? Tak. Czuć. Nowy Ład chce... Nie ma nikogo na razie, żeby z nami porozmawiał. A nie, jest Nowy Ład. Co to jest ten Nowy Ład?
ten Nowy Ład to jest portal publicystyczny, w którym komentujemy rzeczywistość w duchu narodowym. До речі, цікавий канал. Раю усім, хто цікавиться палітикай і ведае польскую мову, там шмат не толькі пра польскую сітуацыю, але ў прынцыпе там плейлісты пра міжнародную палітыку, пра палітыку розных краінаў еўрапейскіх, пра палітычную філасофію, там прыходзяць выступаць досыць кампетэнтныя спецыялісты. Цікавы канал. Где шли посылку, как бы это? Не, канал называется Новый Ład. Я думаю, глядачы могуць просто ўзяць і на ютубе ўбіць, каму цікава. I katolickim. Mamy swój kanał na YouTubie, mamy kluby Nowego Ładu, gdzie będziesz gościem niebawem. Będę gościem niebawem. Będzie gościem niebawem, Jaok. No i co? Działamy w duchu wartości narodowych, katolickich, aktualizujemy myśl narodową do wyzwań współczesności XXI wieku. Tak jest, dziękuję bardzo. No, siema. Tak? Polecam każdemu. Książki też macie. Macie takie mniej hardkorowe pozycje niż tam na stoisku. Bardziej takie młodzieżowe. Wielka Polska 2.0. No elegancko. I nasz nacjonalista, nasz kochany nacjonalista. Kanał na YouTube to koniecznie proszę zobaczyć. Możecie subskrybować, ale przede wszystkim też, o właśnie, subskrybujcie i naciskajcie też te łapki, że lajki, bo wtedy nam się film wyżej pozycjonuje. Ja strasznie rzadko o tym mówię, ale to jest ważne, żeby klikać te kciuki w górę, to jest istotne. Tutaj Instytut Ordo Iuris, witają się wszyscy mówiąc siema mordo, jak tam w Iuris Ordo? Możemy się też zapytać, a czy właśnie takie przywitanie w Iuris Ordo, siemasz mordo, czy to można, czy nie wypada? Ale to tylko dla kumatych jest, bo tak to dla swoich, bo tak z obcymi to nie. Tak? O, jasne. Kurwa, tyle czasu na ciebie pobywa. Widzisz. Tutaj pamiątki można nabyć od Związku Narodowych Sił Zbrojnych, Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych. Przepinki, różne emblematy. Jest jaszczur przypominający nam o jaszczurze, który siedzi w więzieniu i nie ma go dzisiaj na demonstracji, na marszu. Бля, реально посадили яшчура. Посадили героя польского войска, яшчура Яблановского. Эх, суки. Сука, блядь. Туск, блядь, это новый Гитлер. И матка, як він казав, матка твоя курвом была, и бабка твоя курвом была, и прабабка твоя курвом была. Да. Это же он, да? Я же не переплутал. Лясок, так, это ён, так. Не. Za czym? Witam. Za czym, albo też przeciwko czemu, bo Классная тишотка. przeciwko sierpowi, temu sierpu i młotu, sierpowi i młotowi. No tak, przeciwko. Czy Я не ведаю, ці, улічваючы новага маршалка Соймы, такія цішоткі не зробяць экстрэмісткімі ў Польшчы. jakieś dymy są przewidywane, czy raczej nie? Zobaczymy, jak tam policja zdecyduje. Czyli to policja decyduje o dymach. Do tego doszliśmy. Sądzisz, że mogą prowokować? Myślę, że tak, biorąc pod uwagę obecną władzę. Jest taka szansa. Rozumiem, oby ta szansa nie została wykorzystana. Dziękujemy, trzymaj się na razie. Tutaj złoża naturalne. Powoduje strachy na lachy. Rozumiem. Dzień dobry. Dzień dobry. Mam tutaj Pytę. niezależnych reporterów. To my, nikomu na nas nie zależy. O co chodzi z tymi złożami? Mówimy właśnie o tym, że nic ЖЗ. nie zależy, jeśli chodzi że klimat nie zależy w żadnym stopniu od niczego poza naturą i bronimy się przed stwierdzeniami uzurpatorskich pseudonaukowców, którzy twierdzą, że zawartość dwutlenku węgla to jest to, co powinniśmy kontrolować, co zależy od woli człowieka. Witamy pana Janusza. Jak dzisiaj nastroje? О, а вось і сапраўды правы палітык польскі з'явіўся. Przede wszystkim. No ja idę tylko moich kolegów pozdrowić, którzy idą w marszu, ja sam nie chodzę, więc... No trochę pan jednak przyszedł na marsz dzisiaj. No ja nie na marsz, tylko moich kolegów pozdrowić, natomiast kiedy to była firma opozycyjna, to ja chodziłem, a teraz jak to jest reżimowa, to już nie. Czyli lubi pan po prostu być w opozycji w kontrze. Tak jest, dziękuję. Rozumiem, pozdrawiamy pana Janusza. Бачыце, Корвіну нават марш незалежнасці не падабаецца. Я, праўда, не ведаю, што я маю на ўвазе па тым, што марш гэта рэжымная акцыя ці арганізацыя. Хуй ведае, па-мойму, усе крычалі ебаць Туска. І нікога гэта не хвалявала. Можа, меў на ўвазе, што ён праводзіцца толькі з дазволу дзяржавы, і
Таким чынам. Ну, было б дзіўна, калі б марш з такой колькасцю людзей праводзіўся без саўдзелу з боку паліцыі, скажем, мясцовай улады. Так нереалістычна, по-моему, просто. Ну, хіба што ў самім маршы была б нейкая уласная паліцыя, так скажем, мабыць, Корвін так на гэта бачыць. Так гэта бачыць, так на гэта глядзіць. Што марш сам павінен дбаць пра бяспеку людзей на маршы. Хаця не ведаю, ці калісьці такая арганізацыя сапраўды існавала на маршы. Карацей, не зразумела, што Корвін мае на ўвазе. У Польшы не, ну у Беларусі хіба гэта не рабіў Белы легіён? Я не ведаю, што рабіў Белы легіён, шчыра кажучы. Я не ў курсе. Для мяне гэта заўсёды гучала як нейкая байка, што Белага легіёну не існуе фактычна. Не, ну я ж кажу пра маршы, якія былі на... Калі это, 90-е, нулевые, напэўна, на пачатку. Вось. Магчыма, я пра гэта не ў курсе. Канкрэтнай інфармацыі не валодаю. Окей. Nie, pan jest poszukiwany, nie chce się wypowiadać. Nie. Za hot doga nie zapłacił. Tak, no, tak W można. 1997 roku. Rozumiem. Tutaj natomiast motory niepodległości warczą. Tutaj trwa emitowanie dwutlenku węgla dla niepodległości. Tak, przepraszam. Czy dużo dwutlenku węgla dla niepodległości emitujecie? W chuj. Bardzo dużo chyba, z tego co zrozumiałem. Część taka, żołnierze z jakiejś innej epoki nas mijają z kotylionami. Spróbujemy... A що це Next Bike? А што? Гэта Next Bike, ці як яно в Варшаве называецца? Я не ведаю, я ніколі не карыстаўся. Ты пра самакаты? Не, я пра ровар, этот. Ну, таксама, я не карыстаўся ніколі роварамі і самакатамі арендаванымі. А яны ж ёсць, якія дармова. На абмежаваны час. А потым уже за грошы. Я не ў курсе. Я просто ненавіджу ўсіх людзей, якія едуць, блядь, па пешаходнай частцы на самакатах, блядь, і на роварах. Мне хочется іх просто сапхнуць у бліжэйшую канаву, блядь, і дабіць нагамі. Это ўсё, што я думаю пра ровары і самакаты ў публічных месцах. Бля, ну я ездил, мне складана тебе перавучыць, што можна, што трэба ездзіць не толькі па веладарожцы і па гэтат пешаходнай, а па праезжай. Я разумею, блядь, што так все робяць, што ў Польшы так трэба, не магу сябе, блядь, прымусіць да гэтага. Мне просто, блядь, мне паніка нахуй пачынаецца. Такая, ну, не фактычная, ну, унутры. Таким чынам Маргінес мяне кинул бы, блядь. Ну, атрымліваецца, што так. Ну, гэта мая фантазія, разумееш, я ніколі такога не зраблю. Вось. А я не асуджаю. Але я прагаласаваў за тое, каб такі вобраз дзеянняў дазволілі. Каб выдавалі спецыяльна тэлескапічныя дубінкі, каб хуярыць па роварыстах і самакатчыках, блядь. Не, ну я калі ездзіў, блядь, так, я ж не ганяў, як самакатчыкі гэта робяць. Там электрасамакатчыкі разганяюцца. Ну, ясна. Так, я павінен сказаць, што ты не лічышся, так што... Не, я гэта кажу такое, што ты пад рэпрэсіі не патрапіш. Не, усе просто вось па методыцы Шаўрова, блядь, адлятаеце ў канаву без вушэй. І з тарпедай і дзядка ў срацы, таму як бы я толькі так гэта бачу. Да, ў срацы 15-гадовай дзеўкі. Я думаю, тарпеда ў дзядка на ўсіх хопіць. Добра, глядзім. На контрę. Я хацеў сам нешта сказаць, бля, і забыў.
Ладно, похуй. Nagram dźwięk z tego. Ну, мы доллар казали. Я у тебя запытал, гэта Next Bike? І ти почав нешта... Не, я про нечто інше хотів сказати, я вже забыл. Wszyscy tutaj dla nas mieli sympatyczni, jak się ma. Pozdrawiają nas, a my przyzwyczajeni do tego, że nie rozmawiać z nimi. Więc idziemy tam, gdzie nie chcą z nami rozmawiać. To dawaj, jedź. Який охуєнний стабілізатор у камери, просто куди подеться. Бля, я так і веду, що ти їбешся, блядь, до гэтага. Ти ж дивіться, які дороги ровні. І ровер, і коло у ровера, яке кривое, блядь, що і не можеш ровно їхати нормально. Так. Проблема в этом. Ну ось. Tak. Jadą i nie mogą przyjechać. Kolejne światła, stoimy, grzecznie czekamy. Możemy podziwiać motocykle. Te drogie i te trochę tańsze. Możemy porozmawiać z tymi, z oczekującymi na demonstrację. No dobra. Czy państwo też się chcą dostać na demonstrację i nie mogą? No właśnie zastanawiałem się, czy oni w kółko jeżdżą? Właśnie chyba tak, albo jest ich tak dużo, że naprawdę jakiś rekord Guinnessa jest bity. Pan dzisiaj na Marsz Niepodległości, czy nie? Czy na alternatywną demonstrację? Tak, na marsz antyfaszystowski, tak. Rozumiem. Czyli, ale uznaje pan, że tam ci wszyscy naprawdę to faszyści, czy... Nie, tylko że uważam, że skoro faszyści organizują coś, to zwykli ludzie nie powinni brać w tym udziału. A to faszyści organizują? Ну да. Бля, я ж тебе досылал пост. Мы с тобой живем у фашистской краине. Зараз. Не жили у сенсі, а зараз мы, блядь, живем у фашистской краине. Фашист науродский, блядь. Я думаю, усе краіны фашысцкія, потому что дзяржава гэта заўсёды фашызм. Вось так. Хто не згодны, той правак. Москаль. Rozumiem. A pod jakimi hasłami wy dzisiaj maszerujecie? Antyfaszystowskimi, antyrasistowskimi. Ogólnie anty. Dobra. Dwa słowa, może pan też został zablokowany, widzę. Na którą demonstrację się pan wybiera? Ja podziękuję. Pan dziękuję. Dobra, dziękujemy. Cudowny. O, dobra. Idziemy. Udało nam się dotrzeć na kontrmanifestację. Właściwie nie jest to kontrmanifestacja, bo się nie spotyka z manifestacją, z Marszem Niepodległości się nie spotyka. Natomiast jest to zebranie rozmaitych środowisk lewicowych. Pójdziemy, może ktoś z nami... Да рэчы, вось тое, што ты прыгадаў пра камуністычную партыю, гэта ж, блядь, камічна, рэальна, Наўрозкі вырашыў забараніць нарэшце партыю, якая складаецца з некалькіх дзядоў, якія проста збіраюцца, каб у карты пагуляць. То бок, ну я разумею, канешне, піар-ход, такі, тыпу, змагаемся з левацтвам, але фактычна гэта партыя мем, якую цікава было прыгадваць з той нагоды, што вось у Польшчы у Канстытуцыі забаронена прапаганда камунізму, фашызму і нацызму, а пры гэтым няма ніякіх пералічаных партый, акрамя камуністычнай. Пры тым, што пра Польшчу ходзяць чуткі і стэрэатыпы аб тым, што гэта фашысцкая краіна, не ебацца. Вось, нацысцкай партыі няма, фашысцкай партыі няма, затое ёсць партыя камуністычная. І я раней таксама іранізаваў на гэты конт, хаця я насамрэч хутчэй прыхільнік свабоды слова, я не хачу, каб нейкія партыі ў Польшчы забараняліся, бо сёння мы забаронім камуністычную партыю, а заўтра, блядь, створыцца якая-небудзь падпольная камуністычная партыя з рэальнымі камуністамі, якія пры гэтым не будуць на алоўку у спецслужбаў і рэальна, блядь, пачнуць, не ведаю, якія-небудзь антыфаакцыі па знішчэнні паліцыі, па знішчэнні
габрэяў там, антыісламістаў. Это хуёва. Такія людзі павінны быць на віду заўсёды. Ім трэба дазваляць сябе кампраметаваць. Вось. I porozmawia, chociaż wiadomo, że nie rozmawiać z nimi będzie też grane na pewno, ale cóż, pokażemy. Antifa Kielce. Nawet nie wiedzieliśmy, że w Kielcach mają Antifę. Nie wiedzieliśmy nawet, że w Kielcach jest Antifa. Czy możemy dwa słowa o Antifie? А що таке Кельт? Ale Ну, город такі. Окей. dlaczego? Kulturalnie rozmawiamy. No dobrze, będziemy relacjonować w takim razie stojąc Леваков адразу задніца падгарэла, бля. trochę z boku. Może uda nam się parę... Блядь, за эту хуйню, сука, забили, блядь, Чарли Кирка, ёбаные пидорасы, блядь, и як я их нахуй ненавижу. Все, что, блядь, трэба, и яны гэта ведаюць, это просто шчырая размова. З усёй гэтай погодні. Яны ведаюць, што шчыра з імі размаўляючы, адразу будзе выкранае вся іхняя вось гэтая поскудзь, вось гэта выблядства. З-за гэтага яны все вось, ну, як гэта казаць, неабмежаваныя, все незалежныя размовы, все адразу нахуй. Не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не. Ну, так. Тым больш, што яго мікрафон прыпамінае пеніс, блядь, альбо фалоімітатар. Я не думаю, што гэта атака на ўвесь анархісцкі двіж левацкі. А гэта, дарэчы, Мэдысон зараз перад вамі на экране, вось тут злева. Гэта ён. Nie, Madison na Avatar. Вось. Jedź zebrać. Tutaj pan, który jak zacięta płyta powtarza idź. Jest babcia Kasia oczywiście, a jakże by inaczej. Babcia Kasia jest zawsze. Stop faszyzm i stop antysemityzm. Tutaj hasło babci Kasi. Babcia Kasia może by chciała komentarz. Widzimy, że już nie. Babcia Kasia nie chce komentować. Pani też nie chce. Patrzy pani na mnie takim smętnym spojrzeniem. Dlaczego? Kto nam powie, o co dzisiaj chodzi? Jakie dzisiaj hasła przyświecają demonstracji? Stop antysemityzm. Что? Да, нормально ты поставил. Чому бабця Кася, чому яна ў яе антысемітызм? Она не ведае, што робяць зараз габрэі ў Газе? Які антысемітызм? Ну, разумееш, у іх жа такая рыторыка аб тым, што гэта ўсё... І семітызм. Гэта ўсё дзеянне фашысцкага ўраду Ізраіля. Так-то самі па сабе габрэі, гэта ахуенныя людзі. Просто Ізраіль, блядь, павінен быць знішчаны. Вось і Палестына павінна быць ад ракі да мора. Ага. Ну вось. А так-то не, ўсё. Мы, разумееш, трэба супраць дзяржавы заўсёды выступаць. А людзі-то ахуенныя ўсе. Не, ну гэта я разумею. Што супраць дзяржавы. Магчыма, вы б знайшлі агульную мову, насамрэч, я так думаю. Да. Шкада, што ты там не з'явіўся вось на гэтым відэа. А зараз зайрzymy do mieszkania ludzi bezdomnych. I tutaj prawy kąt od razu nas spotyka przy drzwiach tego, że tak powiem, mieszkania kartonowego. Tak, to jest żółty kut. To ma być jakiś kutas. Tak jest, żółty proszę pana. Давай, включай, блядь, что там мне надо удалить? Тут мы перервали, сапраўды, вельмі важны палітычны лёзунг. Так. Jeszcze raz. Jakie hasła przyświecają demonstracji? Spierdalaj, Jałk! Precz z faszyzmem, idź do swoich.
Rozumiem. Jak widać, tak jak ludzie byli dla nas bardzo mili, sympatyczni na jednej demonstracji, tak tutaj są mniej sympatyczni. Nie wszyscy są tacy. O właśnie, nie wszyscy są tacy. Jakby chcieliśmy ustalić, o co tak naprawdę chodzi, pod jakimi hasłami dzisiaj demonstrujecie. Mi trudno powiedzieć, ja przechodzę po prostu obok, widzę tutaj Antifę, widzę różnych ludzi, czekam na znajomych też, bo mieliśmy się przejść ogólnie. Słyszałem, że są dwa różne, nie do końca wiem, o co chodzi z tym kontr, ale miło się przyjść i zobaczyć ze wszystkimi, więc no. A jestem i tutaj, zamierzam jeszcze pójść na ten oficjalny, więc no. Czyli jakby jeżeli mówić o tym, że to są jakieś strony, to ty się nie opowiadasz po żadnej stronie. Uważam, że bez sensu jakiekolwiek strony tworzyć. Oczywiście, że tak. Nie wiem, skąd ta agresja wymierzona w nas, agresja werbalna, całe szczęście, tylko dziękujemy ci bardzo. Dzięki, wszystkiego dobrego. Dzięki, wszystkiego dobrego. Dzień dobry, kłaniam się. O, jest też TVN, siema, dzień dobry. Do placu Trzech Krzyży idziemy, tak? Tak, ale relacjonujecie tutaj i tam też również, czy? Wszędzie. Wszędzie. TVN24 jest wszędzie, proszę państwa. Pozdrawiamy, chociaż wiemy, że TVN kłamie. А wszędzie это ж как переводится? Паўсюль. Ага. Меня яшчэ так здзівіла, што у палякаў панства гэта літаральна перакладаецца як дзяржава, таксама, толькі ў такім значэнні. А пры гэтым у іх, блядь, няма слова грамадзянин. У іх гэта, блядь, абыватель. Ну, Обыватель. то бок этот, як яго, насельніцтва. Ну это ж, бля, глупство. Типа, Не, насельніцтва бо... гэта... Каёмцы, типа, я розумію. Як? Люднасць. А, ну... Ну, можа. Ну, калі так, ну... Просто інтуітыўна абывацелі гэта, ну, просто тыя, хто жывуць у Польшы. Все. А як з гэтых всіх выдзеліць толькі грамадзян? Не, ну, не, грамадзяне гэта менавіта што абывателя. Ну так, ну... Я скажу, типа, блядь... Дзіўна для мяне гэта. Мяне гэта здзівіла. Ну так. Ну, типу, ты заўсёды вымушаны звяртацца да людзей, як да дзяржавы. Я разумею, гэта ідэалагічная супярэчнасць пэўная. Мабыць, таму польскіх лібертарыянцаў так мала. Яны проста прынялі рэальнасць. Ну, яны зразумелі, што дзяржава гэта і ёсць людзі. Бля, а якіх лібертарыянцаў немало? Ну, ты бачыш якую-небудзь лібертарыянскую партыю ў парламенце польскім? Ну, блядь, напэўна, а колькі левых партый у парламенце? У іх большасць ёсць нейкая? Ну, там ёсць две партыі. Адна называецца «Новая левіца», а другая «Разам». І адна, вось першая «Новая левіца», яна ў кааліцыі зараз з сучасным урадам, а другая ў апазіцыі. Для трэба было казаць, што там ёсць партыі «Новая левіца», ёсць «Разам», ёсць «Піс». Так вось пералічваць. Ну, насамрэч так. Ну, левых, то, конечно, калі з майго пункту гледжання, то яны ўсе левыя. Так, там толькі некаторыя канфедэраты сапраўды разумеюць, пра што ў прынцыпе правая ідэя, правая думка, як мысляць правая. А большасць, вядома, левакі, ну, па-іншаму ў дэмакратыі не бывае. Вось. Да. Так, не, ну, можна сказаць, конечно, што Мэнсон галоўны польскі лібертарыянец, але нават ён сябе не лічыць такавым. Ну, я б яго таксама такавым не лічыў, ён хутчэй такі класычны ліберал, кансерватыўны. Хаця, мабыць, не зусім класычны. Як класычныя лібералы ставіліся да пытання міграцыі і, ў прынцыпе, расы? Па-мойму, яны былі прыхільнікамі... А? Ніхуя цікавае пытанне. Не, ну... Ну, яны былі за табула расу, хутчэй за ўсё яны лічылі, што раса гэта нейкая хуйня. Не, тут я бы разгортаў гэта проста праз індывідуалізм. То настаялі на падставе індывідуалізму. Ну, індывідуалізм, ён будуецца на табула раса проста. Не абавязкова. Што... Але, напэўна, у тыя часіны, можа, і так. Хаця да табула расы... Що, нічога не было, типа?
У сенсі. Я ось, ну, типа, ось нейкі Адам Сміт, калі пісаў сваё багацце народу. Што, не мог ён напісаць, ну, гэтыя такія, таму што яны такія, а гэтыя такія, таму што яны такія. Вось. Ну, я, конечно, не эканаміст і Сміта ніколі не чытаў, але, па-мойму, ён там не тлумачыць розніцы паміж народамі, рознай генетыкай. Сапраўды, блядь, не жартуеш? Вы же яшчэ пра гэта уводзіў паняцце гэтага ВВП там, да, блядь? Не, ну то бок я ж кажу, лібералы, нават класычныя, яны не ўспрымалі расу як нейкі сапраўды важны чыннік палітычны. Яны ўсе былі за табула расу, за тое, што кожны чалавек нараджаецца пустым лістком паперы, пустой васкавой таблічкай, на якой можна напісаць усё, што заўгодна. Менавіта праз гэта яны пачалі выходзіць са сваіх імперыялістычных абязальніцтваў з верою ў тое, што зараз белы чалавек сыдзе з Афрыкі і з розных іншых калоніяў і адразу там запануе шчасце, дэмакратыя і свабода. Ось. На жаль, гісторыя сведчыць аб іншым. Там, ну тады Мэнсон не класычны ліберал, ён такі. Ён жа карвініст, то бок ён у значнай ступені проста хавае свае погляды. Я не выключаю, што ён насамрэч монархіст які-небудзь, як і Корвін і Браун. Ну, гэта не лібертарыянства ніхуя. Ну, хаця, зноў ж такі, залежыць там, ну, мабыць, ён такі тыпу палеолібертарыянец. Залежыць ад дэфініцыі, карацей, якую мы выкарыстоўваем для лібертарыянства. Nie. Idziemy dalej. Nie wiem, wiadomo. Wiedzą to nawet w samym TVN-ie, to akurat dobrze. Proszę zobaczyć, jakie kolory obrali sobie tutejsi demonstrujący. Są bardzo modnie ubrani, czarne zazwyczaj czapki, czarne kaptury i czerwone apaszki. Блять, просто атмосфера на гэтым маршы. Кожны, блять, стаіць сцыцца, бля, просто серыць у штаны. Нават тое, як яны сцягі свае трымаюць. Што гэта за хуйня? Чаму яны так баяцца пытанняў журналістаў? Блядь, таму што яны жывуць у фашысцкай краіне, ну ёб твою мать, ну. Так, нешта я не падумаў. Сапраўды, трэба паставіць сябе на іх месца. Як на месца палестынскай дзіцяці. Так. Гэта ведаеш... Блядь, як гэтая хуйня называецца? У Палестыне, як Палестыны называюць? Блядь, вылетело слово з галавы. Што гэта такі канцлягер на адкрытым паветры. І вось, блядь, слово вылетело. У чаце можаце нагадаць? Ты пра гэта сегрэгацыю, апартэід? Апартэід, вось. Гэта антыфа-апартэід у Польшчы. Менавіта таму яны так апасаюцца гэтых палякаў. Аперданіт пішуць, так. Менавіта ён. Ну, такім чынам, як вы можаце, як вы маглі толькі што пачуць, Маргінес толькі што выпісаў гэтых з палякаў, блядь. Dmuchać na siebie, nie dmuchać, bo wiadomo, pora jest jesienna, więc... Блять, я думаю, калі на іх дунуць, то яны проста як семашкі з адуванчыка паляцяць з дзьмухаўца. Просто po ўсёй Warszawie. Rozmaite choróbska mogą się przetaczać przez tu protestujących. Pan chciał jakiegoś komentarza nam udzielić, czy nie bardzo? Bo chcielibyśmy ustalić, jaki jest cel, jakie jest główne hasło. A twoja żona się pierdolnie na skłocie. Na skłocie? Aha, dobra. Nawet nie mam żony. Ахуенная атмосфера, просто заебись. Адразу бачна,
што людзі прамуюць ідэалогію любові і шчасця і роўнасці братэрства сярод усіх народаў, акрамя польскага фашысцкага народу. Так. Ale trudno. My wcale nie po to, żeby siać heteronormatywną propagandę, jak tam kiedyś powiedziano. Ось ёсць мітинг у гонар незалежнасці Польшы. А ёсць антымітинг у той же самы дзень. Не. Ну гэта мітинг за незалежнасць Палестыны. Ад незалежнасці. Ну, магчыма і так таксама. Знаеш, незалежнасць это значыць, што незалежная дзяржава паўстала. А дзяржава гэта фашызм. Ну, я табе як лібертарыянцу тлумачу просто на пальцах зараз. Фашызм і антысемітызм. Мінусы будуць? Żeby rozmawiać, dowiedzieć się, może ktokolwiek z nami, pani zawsze z nami, spokojnie, my się znamy, wiemy, ale chcieliśmy dowiedzieć się, no dobrze, nie musisz z nami rozmawiać, jeżeli nie chcesz, nikt nie musi, jeżeli nie chce, ale chcieliśmy ustalić, Бля, во підарас просто падчапіўся і не адыдзе. jakie są hasła i jaki jest motyw przewodni demonstracji. Гэты чел, ён падобны на Артёма Касачова, блядь, камуніста з Віцебскага. Гарадскога фрыка. А ён мне ўзгадаў, гэты шалік ягоны ўзгадаў, што мне быў такі шалік у маёй маладосці. Ну я не здзіўлены насамрэч, што у цябе быў такі шалік у маладосці. Толькі ён быў не чырвоны, які гэты бардовы, у мяне быў чырвоны чорны. Ось. Не, вельмі дзіўна, канешне, ніхто не мог такога чакаць, адняўся. Ну, слухай. Вось, я спадзяюся, у тебя такая шапочка таксама была, кэпка ленінская. Не, такого капялюша у мяне не было. Эх. Але ў мяне былі гэтыя, як яны, блядь, берцы. Во. Ну вы ўжо зразумелі, у якое крыло УНР раней уваходзіў Няўс со своими колерами. Что такое УНР? Украинская Народная Республика? ОНР. Я тлумачыў про раскол нацыяналістаў. Да, бля, гэта маладосць была. Ну, конечно. Усе ў маладосці былі антыфой. Гэта ўсім вядома. Мне выписали, блядь, з антыфы нахуй. Так, стоп, блядь. Так, ты меня чуешь? Блять. Алло. Так. Мне комп лагануў, мяне чуваць? Да, чуваць. Во. А на стриме? На стриме, спадзяюся, таксама чуваць. Мяне просто комп лагануў. Ты ж стрим перавярай, а не дыскорд. Не, дык я гляджу, все нормально павінна быць. Мяне просто комп лагануў, блядь, я не ведаю, у чым праблема. Перападключы гэты, як яго называюць, дэманстрацыю. Вона вылецела сама. Так, я гэтым займаюся. Добра, пакуль ты займаешься, я кажу, што пастаянна, блядь, задаваў пытанні. Ну добра, блядь, гэта ўсё ахуенна, но ёсць жа сапраўдныя праблемы ад сапраўдных людзей у краінах Захаднай Еўропы. І мне, блядь, сказалі, ты ніхуя не разумееш, тебе зараз пиздим. Гэта ўсё пропаганда, блядь. Гэта ўсё пиздёж. Ты, блядь, с такими пытаннями давай тут, блядь, не гэта. Ну я ў выніку такі, блядь, все, ахуенна, блядь, добра, а потым з часам мне хлопец кажа, што ён... Што? Твой хлопец? Так. Кажа, што вось ён паступіў ў этот Варшаўскі універсітэт 18 год, і іх там была
типа нейкая практыка, яны ездзілі таксама на гэтых вакацыях, я так разумею, по захаднай Еўропе. І потым ён ужо на летняй вакацыі павяртаўся да Менску. І ён, блядь, праз вось такую вакацыю вандравання ў одну з сталіц краін захаднай Еўропы, мне кажа, блядь, ты, сука, быў прав ва ўсім. Блядь, да, охуенно. Не. Ну, насамрэч існуе велізарная колькасць людзей, якія неіранічна ўсё жыццё мараць паехаць у Парыж, блядь, у Берлін. І нават калі яны туды прыязджаюць, іх нічога не засмучае. Мяне вось гэта больш за ўсё здзіўляе. То бок ёсць людзі, якія рэальна прыязджаюць у Парыж і такія, бля, як там ахуенна. Просто, блядь, драчыць пачынаюць адразу, як толькі выходзяць з аэрапорту ці, блядь, з цягніку. Як туды даехаць-то можна? У такія моманты я разумею, што я насамрэч ва ўсім маю рацыю. Мяне атачаюць ідыёты. Ну, у прынцыпе, нічога новага. Давайте глядзець відэа. Ты толькі дэманстрацыю павярні. А, так. У Дыскордзе. Бля, я думал, ты маеш на ўвазе дэманстрацыю на стрыме, бля. Блядь. Так, зараз. Трэба абрэзаць, потому что без Дорошенки на стриме гэта хуйня, блядь, нейкая, не стрим. Так. Я думаю, Дорошенко, дарэчы, быў НС-ом, тысакоўцам, тыпу. Иди нахуй. Ой, бля. Альбо, хаця, ведаеце, мабыць, не НС-ом. Мабыць, он быў пагромаўцам таким, тыпу, за русское национальное государство. То бок, слава Беларусі ў складзе России. Такое, ведаеце. Якуб Колас таксама свае вершы пачынаў пісаць па-расейску. Таму гэта ўсё адна культурная прастора. Так, добра, давайте вяртаемся да ідэалогіі любові і ўсе прыняцця роўнасці, братэрства ўсіх народаў, акрамя палякаў, фашыстаў. Poczekam. Oni wiedzą, że nie gadać z nami, nie musisz im tego cały czas powtarzać. Rozmawiać z nimi, nie rozmawiać z nimi. Chcieliśmy jedynie... Chodź, nie wygłupiaj się. No. Może... No. Też pozdrawiamy. Chcieliśmy tylko ustalić, jakie jest hasło demonstracji, czy jest demonstracja przeciwko tamtej, czy... Nas nie pozdrawiasz. Dlaczego? Przeciwko tobie. Przeciwko mnie demonstracja, schlebiasz mi. Блять, і ви бачите, вось гэты карлік, блять, ён жа з мегафонам у руках, то бок гэта нейкі чалавек, які будзе выступаць, даваць прамовы, лозунгі выкрыкваць. To był to niejakiś ideologiczny ich lider. Granci mile widziani, takie hasło. Inne hasła bym Państwu odczytał, ale na razie jeszcze nie widzę takowych. Tam jest jakieś hasło, tak. Nie podejdziemy tam zbyt niebezpiecznie. Tak? Nie. Nie są niebezpieczni. Czekaj, może go... Nie są niebezpieczni. O, tutaj FCKNZS, czyli Fuck Nazis, to już ustaliliśmy. Oprócz hasła, że wszyscy migranci mile widziani, hasła takie jak faszyzm i uciekło mi, no. Coś o faszyzmie w każdym razie nie przepadają za faszyzmem. Tylko pytanie, jak ten faszyzm się definiuje, no bo czy ktoś będzie łaskaw nam powiedzieć, jaki tak, jest... Tak, sekunду, я перезагружу сторонку, потому что у меня, блядь, все лагает зараз. Nie są niebezpieczni. O, tutaj zaraz będzie lepiej. KNZS, czyli hasła... Mnie... Tylko pytanie... Бачив гэта відео в Америці, там, зноў левакі, зноў амерыканскім гэтых нейкай універсітэцкай прасторы, зноў, блядь, мітынгуюць супраць нейкай хуйні. Да іх прыходзіць чел з мегафонам, запытвае. Супраць чаго, там дзеўка такая з кароткім валасыма, у гэтых кацячых такіх вушах, вушах з зялёным колерам валасоў, і ён яе запытвае. Супраць чаго вы тут митингуете? Она такая, ну, мы супраць фашизму. Она такие, какое тлумачэнне фашизма? Что такое фашизм? Она такая, я не упэўнена, што гэта дакладна. У мяне не такія веды, каб я
А могла гэта адказваць, блядь, ой. Кожны ёбаный раз. Простая, шчырая размова з левым. Всё. Ну вы Кожны бачыш, ёбан. польскія левыя яны навучыліся. Яны ведаюць, што калі яны пачнуць размаўляць, з іхняга рота паліецца проста нейкая вар'яцкая хуйня, якая толькі іх зганьбіць канчаткова. Таму яны ўжо проста пазбягаюць усіх кантактаў з журналістамі, калі гэта не antifa.pl. А гэта не ўпэўнены, што сярод тваіх гледачоў такі ёсць, але гэта павяртае нас зноў да таго, што свабода слова не несе ніякай пагрозы для грамадства. Усе самыя вар'яцкія, самыя жудасныя думкі, ідэалогіі, хуялогіі, якія можна сябе ўявіць, у нармальнай шчырай размове не вытрымаюць аніякай крытыкі. Па-іншаму не існуе. І баяцца, хвалявацца за іх немагчыма, а толькі ў тым выпадку, калі вы самі лічыце, што ваше ўяўленне аб тым, што правільна, аб тым, што можа, ну, у якім грамадстве вы хацелі бы жыць, вы самі лічыце, што гэта не пасуе іншым людзям. Тады ўжо пытанне проста да вас і да вашых уяўленняў. Што вы там, блядь, сабе лічыце правільна? Так, вось пішуць, я думаў, што ЖК ультралевы антыфа. Дык я, блядь. Когда што цябе гэтую кіпку не... Не, гэта не так. Ніколі так не было. Сэнсе, блядь, а ў чым я ультралевы? Ну, залежыць ад таго, як мы высвятляем права-лева. Ну, типа, калі супраць дзяржавы, добры, я левы, блядь. Калі ўсе, хто супраць дзяржавы, яны левы, а все, хто за этатызм, за дзяржавы, яны правы. Добры, я левы, няма праблему. Правильно. Правильно. Jak ten faszyzm się definiuje, no bo czy ktoś będzie łaskaw nam powiedzieć, jakie jest hasło dzisiejszej demonstracji? Tak, jesteśmy spryty, nie rozmawiać z nimi, ale chcieliśmy, nie, bez komentarza. Dobrze, w takim razie musimy wymyślać, skoro nie chcą z nami rozmawiać. Może tutaj nam Państwo powiedzą, jakie hasło dzisiaj, pod jakim hasłem demonstracja, czy to jest kontra do tamtego Marszu Niepodległości, czy nie? O, to już bardziej trzeba organizatorów zapytać, ja się nie będę za wszystkich wypowiadać, ale no na pewno taki znak rozpoznawczy to za wolność waszą i naszą, tak? Żeby I uchodźców również, bo witamy uchodźców. No między innymi tak, no są tutaj rozdawane różne takie banery, że po prostu, że to jest dla wszystkich, tak? Że ta niepodległość, ta nasza Polska, jest dla każdego, kto będzie ją szanował, więc my szanujemy innych. Tak? Czyli szanujecie też tamtą demonstrację, ten Marsz Niepodległości? Jeżeli spotykamy się z nią z szacunkiem, no to tak. To bardzo miło. Як гэта яе, ну, калі я зараз правильно зразумеў, як гэта працуе, што яна кажа, што ну гэта толькі для тых, хто шануе польску, правильно? Ну, походу, я не ебу, блядь. Ты думаешь, что я сапраўды хочу ставить себя на место этой жанчыны, нахуй? Я, конечно, не могу паспрабаваць, але мне здаецца, што гэта будзе як у выпадку з кажаном, блядь, з Томасом Нагелем. Яна марка палілася. Ёй волосы трэба было палову не толькі ў чырвоны, а яшчэ ў белы дадаць. Ну, можна і так, чаму б і не. Ну, вось бачыш, чалавек, які выглядае так, з'явіўся самым адэкватным, у прынцыпе, чалавекам ва ўсёй антыфа-дэманстрацыі. Я калі гэта глядзеў, мне таксама прыйшла гэтая думка да галавы. Ну, слухай. Не. Więc dla wszystkich, tak więc i dla nas, my też jesteśmy, należymy do tego szerokiego zbioru pod tytułem Wszyscy, tak więc bardzo się cieszymy, że również my jesteśmy szanowani. No, przecież plastelina stoi zlewa zaraz ciach był. Походу. Pod tytułem Wszyscy, tak więc bardzo się cieszymy, że również my jesteśmy szanowani. Faszyści precz, migranci mile to hasło już widzieliśmy, ale przepraszam bardzo. Блядь, я на только что нахуй сказал. Для tych, кто, блядь, шануе Польшу. Давайте, блядь, поразважаем. А палестинцы нахуя вы шановали католицкую, христианскую Польшу. Асабліва з вашымі вось гэтымі гэта правацкая контра як бы у шэрагах антыфашыстаў
Яе павінны яшчэ даэдукаваць насамрэч, таму што ў яе яшчэ там нешта, калі шануюць, калі там нармальна адэкватныя людзі. Не, гэта правы ўклон ужо, правы ўхіл. Яно насамрэч так і працуе, што пачынаецца праз вось, ну мы для ўсіх, хто шануе, а потым, блядь, апынецца так, што толькі нахуй для ўсіх. Не, потым будзе просто для ўсіх, а потым будзе толькі для тых, хто не шануе. Бо мы зараз, ну не мы, Захадная Еўропа зараз знаходіцца вось на такім, якім пазёме, блядь, на такім узроўні, што зараз гэта, блядь, для тых, хто, сука, не шануе. Tak. Ratunek dla wszystkich, więc jak wspomniałem, również się zaliczamy. Людей, конечно, дохуя просто. My za wolność, idźmy na bój, dobrze? Tutaj flaga Antify przyozdobiona też w tęczę. Czy możemy się dowiedzieć, jakby, jakie jest główne? Nie zamierzam odpowiadać na wasze pytania. Dobrze, a ktośkolwiek jest organizatorem... Що з голосом? Гэта мужчына? По-моему, гэта цяжарная жанчына. Мабыць, гэта цяжарны мужчына, просто той самы. Це правда, ти тут такий марш. Ой, які праклёп. Данаце мне больш, дарэчы, на стрымах, каб я таксама мог сябе пачуць цяжарным мужчынай, таму што пакуль што не прыходзіцца. Organizatora, który udzieliłby nam jakiejś informacji? Nie wydaje mi się, że też byłby chcieli odpowiadać. Nie wydaje się. Dziękujemy bardzo pani i nie będziemy już pani zaczepiać. Chodźmy. O, Make Europe. Ну гэта, канешне, смелае, ён такую гіпотэзу смелую заявіў толькі што. Ну, можа, яму не праз, як гэта казаць, праз аб'ектыў яму там лепей бачна. Магчыма. Antifa Again. To hasło mi się bardzo podoba. Make Europe Antifa Again. Może 2 słowa o tym haśle? Że wydaje mi się bardzo mądre. Ale to pani sama napisała, czy to jest tak, że rozdają? Tak, nie, zrobiłam sama ten chwali, baner. bo coraz więcej jest sytuacji, że bo to jesteśmy pytał.pl i nie rozmawiać z nimi, ale chcieliśmy się dowiedzieć, czy wy jesteście przeciwko temu zgromadzeniu Marszowi Niepodległości, czy po prostu wasze środowisko demonstruje pokojowo, kochając wszystkich, szanując? Nie, wydaje mi się, że sama idea Marszu Niepodległości jest bardzo mądra, aczkolwiek rzeczy, które się na nim dzieją i ludzie, którzy przechodzą na niego, są po prostu... Я не спачатку відэа глядзеў, але з той часткі, што я глядзеў, і ты зараз гэта ўдакладніш, а колькі жанчын было на першым маршу? Мне здаецца, што на гэтым маршу мужчын больш, блядь, то бок. На маршы дохуя жанчын, насамрэч. На тым, з кім я размаўляў? Так. Ну, і так, і яшчэ па маіх уласных адчуваннях, калі я сам быў на маршы. Туды ж прыязджаюць вельмі шмат людзей проста цэлымі сем'ямі. Ну, мабыць, маладых дзяўчын там менш, але зноў ж такі, на гэтым маршы таксама я б не сказаў, што жанчын больш за мужчын. Па-мойму, там усялякія проста підары ходзяць у масках і кажуць, не размовай з німі, не размовай з німі. І ўсё. Жанчына, вось жанчыны з жанчынамі, калі пачынаюць размаўляць, вось тут адна гэта, перад гэтым была яшчэ з каляровымі валасамі, яны самыя адэкватныя. То бок самыя ебанутыя кукічы гэта мужыкі, якія прыходзяць на антыфа дэманстрацыі. Што насамрэч досыць інтуітыўна з майго пункту гледжання. Mnóstwo tam staruszków, sympatycznych ludzi, młodych, То uśmiechniętych. бок жанчыны, яны ж проста прыходзяць таму, што ім усіх шкада. Для жанчыны гэта нармальна, то бок у іх за ўсіх сэрца баліць, бясконцая эмпатыя, і для жанчыны мець левацкія погляды цалкам натуральна. А вось што там мужыкі робяць, гэта ўжо выклікае пэўныя пытаннічкі. Ну і няма чаго здзіўляцца, што яны ўсе такія агрэсіўныя, уебаны. Dzieci również? Wie pan co, ja nie będę wrzucać każdego do tego samego wora, aczkolwiek słyszało się niektóre rzeczy, które się dzieją na tym marszu. Na przykład?
jest bardzo dużo agresji. Myślę, że to podsumowuje to Так, wszystko. не тое, што тут на гэтым антыфа-маршы. Dobrze, to jeszcze tam wrócimy, zobaczymy, poszukamy tej agresji. Dziękujemy pani bardzo. А гэта ўсё таму, што вось гэты ПТПЛ, он же фашист, блядь, а фашистам не месца на такой дэманстрацыі. Тым больш он поляк, блядь. Што такое урэшце рэшт ПТ.пл? Чаму нахуй ПЛ? Чаму не ПТ. Wszyscy migranci mieli widzianie? Что за, блядь, прыгнёт паньствовы? Про этот, что там за лозунг был перед гэтым про «Идем на бой»? Ну, на буй. Просто на буй. Так, ідуць на буй. Усе цяжарныя мужчыны выходзяць на буй. Вось, вольнасць. Да, за вольнасць выходзім на буй, там нешта такое. Ну і што? Ну і такі, типа, она кажа, што усе там былі нейкія агрэсіўныя лозунгі, а тут все мірна. Ну гэта бой з фашыстамі, разумееш, іх-то не шкада, блядь, палякаў гэтых. Да не, сам гэты лозунг таксама не агрэсіўны. Я не ведаю, што яна, што там было перад гэтым. Ну добра, можа яшчэ щось і будзе такое. Tutaj hasło Polska dla buziaków. Może czym są te buziaki? O to chodzi? No, miłością. Czyli Polska dla miłości. Tak. Czyli niektórzy również sympatycznie z uśmiechem na ustach, chyba z uśmiechem na ustach, bo nie widzimy przez maskę, ale tak, pan kiwa głową, że z uśmiechem na ustach, jak najbardziej. Również takie banery bardziej pomysłowe. Dobry nazista to martwy nazista. Ну гэта вось людзі з найвялікшым IQ зрабілі гэты плакат, таму што гэта адсылка на вядомы фильм, блядь, як же ён называўся? Мёртвый снег? Мёртвый снег, так, аперацыя «Мёртвый снег», менавіта. Бля, я подумал, типа, ніхуя яны плакат зрабілі, быццам гэта постер мёртвага снегу. Я такі, ладно, промаўчу. Ну, гэта літаральна, яны ўзялі проста вокладку фільму і дадалі туды свой лозунг. Ну, гэта выглядае, дарэчы, гэта найлепшы плакат з усёй дэманстрацыі. No, nie sposób się nie zgodzić z tym hasłem, oczywiście, no ale mamy tak. jakiś nazistów. Сколькі было плакатаў там з адрезанымі галавамі? Бо тут ж не маецца на ўвазе, што гэта зомбі, што гэта фільм, тут просто напісана, блядь, Я, по-моему, не показваў асабліва плакаты нейкія канкрэтныя. Ну тут бы быў, вось, напрыклад, чалавек з цішоткай Better Dead than Red. Але тут не шмат было плакатаў. Ну, такая, блядь, гэта там не ўлічваецца, ну, як гэта казаць, гэта не тое. Блядь, ён палову відосу яшчэ цэлых 10 хвілінаў будзе на маршы антыфашыстаў, это просто пиздец. Там, блядь, 15 чалавек, як ён з гэтага выціснуў 10 хвілінаў контенту, я не ведаю. Nazistów w Polsce w 2025 roku? Czy uważacie, że faktycznie naziści chodzą po ulicach, czy to taka bajka o żelaznym wilku? A wiemy, co to jest nazizm? To jest połączenie rasizmu, homofobii, skrajnego nacjonalizmu, zafascynowanego faszyzmem. Kto będzie szedł na czołówce marszu? Kto? Forza Nowa chodziła. Czyli uważa pan, że faszyści naprawdę, to nie Polacy. Wystarczy nam takie połączenie, faszyzm plus nacjonalizm. To się równa nazizm. Czy uważa pan, że tego coraz więcej jest w Polsce, czy odwrotnie jest to jakiś taki totalnie mały ruch niszowy? Nie ma niszy, a krople, wszystko zaczyna się od małego ziarna. Dalej się rozprzestrzenia. Wystarczy poznać historię przedwojennych Niemiec. Dojście Hitlera do władzy, nastroje społeczne. Czy Polsce to grozi, dojście do władzy kogoś nazisty? Kibola już mamy. Добре, dziękuję. Ну я кажу, гэта чалавек з найвялікшым інтэлектам сярод усёй гэтай. О, дарэчы, яны потым усё ж такі гэтага левака схопяць для размовы. Чалавек з найвышшым інтэлектам сярод усяго натоўпу. Bez satyry chciałem się spytać o hasła najważniejsze dzisiejszego dnia i przesłanie tego marszu. No dla mnie, jako dla socjalisty z PPS-u, no to niepodległość jest jednym z najważniejszych... ППС, это, я так разумею, польская партия... Я разумею, просто, ну, типа, может, правильней Пейтис? Пейтис?
Все, кричать. Я нагадую, у нас на стрімі у гостях Микола Дядок. Да. No, przecież wielu ludzi, PPS-owców oddawało swoje życie za to. Dla mnie najważniejsze w swoim święcie niepodległości jest to, że możemy właśnie rozmawiać po polsku. Że nikt mi nie każe uczyć się, nie wiem, rosyjskiego, niemieckiego, nie wiem, innego języka, tylko mogę być sobą. Po prostu tak jak w piosence Perfektu. Mogę być sobą w końcu. Możesz być sobą, a czy też pozwalasz być sobą uczestnikom tamtego Marszu Niepodległości? Powiem tak, ja nie mam problemu, jak ktoś ma, nie wiem, inny światopogląd od mojego, bardziej konserwatywne poglądy. Mam nawet znajomych konserwatystów i bardzo się dobrze z nimi... I nie gryzą. Nie gryzą, tylko to, wie pan, jest kwestia tego, że tamten marsz jest jednak organizowany przez Bąkiewicza. No i do niego to ja już nie mogę być pozytywny. Что? Przez Bąkiewicza. А? Что? Он сейчас даже этот, блядь, не понял. Про Не, что я думаю, он ён это? зразумеў. Ён мае на ўвазе там нейкага Монкевіча. Я не ведаю, хто гэта, шчыра кажучы, мне похуй. Нават калі гэта реально нейкі нацыст, поебать абсолютно. Przez Ruch Narodowy, przez Młodzież. Не таму, што я нацыст, а таму, што я за свабоду слова, мне похуй. Polską. Ну, Wie то pan, бок, kiedy... А? ну, то бок нацыст. А, ну так, канешне. Калі б я быў яшчэ палякам, то гэта ўвогуле. Ну мяне ратуе, што я это Eastern Europe refugee. Mi ci ludzie na przykład grozili nieraz, nazywali mnie lewakiem, jakimiś inwektywami, że jestem taki, siaki. Znaczy, jesteś lewakiem, w sensie PPS to jest Jestem socjalistą, polskim socjalistą, tak jak Limanowski, Józef Piłsudski, Ignacy Daszyński czy Jak Пилсудский, конечно, był pizda jaki lewy. Kudy podzieться? Stefan Okrzeja. No ale nie wiem, jak w moim kierunku ktoś rzuca hasłami, że jestem bolszewikiem, komuną. A nie jesteś. Nie jestem, no przecież mój ojciec za czasów stanu wojennego walczył, no przecież miał nawet sprawę o to. Czyli w sumie ludzie, którzy biorą udział w tamtym marszu są też twoimi braćmi i nie masz nic do nich de facto. Ja do nich nic nie mam i powiem tak, ja mam kiedyś nadzieję, że uda się zrobić marsz, gdzie nie będzie właśnie polityków, takich jak Bąkiewicz, którzy próbują na siebie właśnie szczekać, napuszczać na siebie ludzi, tylko że będzie okazja, że raz wszyscy pójdą jednym marszem. I taka wizja jest, ale no chyba w najbliższych latach Oby się kiedyś udało. Dziękuję ci bardzo. Miłego. Pan się ubrał totalnie na biało, łatwo się pobrudzić. Łatwo się pobrudzić w takim wdzianku. Ale też łatwo się bierze. Rozumiem. Nie będziemy pytali, jakiego środku piorącego pan jest reklamą. Покажmy standardowy koncert Я просто, ведаеце, я на працягу сваёй стрымерскай дзейнасці выпрацоўваю навык забіваць эфір словамі, пастаяннай такой потоковай мовай, і часамі, калі я назіраю, як гэта робяць людзі, нават якія на гэтым зарабляюць, то бок прафесіяналы сваёй справы, мне робіцца крынжова, то бок калі табе трэба абсалютна кожную секунду этэру забіць словамі, ты пачынаеш, блядь, такую хуйню выдаваць пры сябе, пра рэкламу сродкаў для мыцця адзежы, просто, блядь, сука. Я спадзяюся, што гэта так жа крынжова выглядае на маіх трансляцыях, таму што іначай які сэнс. Новый Антифа, якби... Я ўсё ж такі дадам, што адна справа, калі ты робіш гэта ў інтэрнэце, в тваім пакою, іншая справа, калі ты робіш гэта офлайн. Там, ну, гэта сапраўды ўпалае на такія моманты, на канцэнтрацыю, на магчымасць сачыць за складнасцю таго, што ты кажаш. Таму, ну, я бы зрабіў на гэта зніжку. Ну так само рацыя. Słynie też z tego, że gra na bębnach, jest duża sekcja bębniarska, bębniarsko-bębnowa. Блять, бандероўцы, суки, блять. Чырвона-чорныя сцягі, сука, блять. Ебać Bandera. Podskakują dziarsko w rytmie bębnu. Ну, а вось гэта, дарэчы, злева, гэта сімвол УНРу праз О тых польскіх нацыстаў. А гэта я не ведаю, чыё. Магчыма, таксама іхняе, але магчыма і не.
Вось нават чорнае сонца, блядь, закрэслі, ніхуя сабе. А? Что? Чорнае сонца? Ну, вось тут, гэта ж чорнае сонца. Не, я кажу про этот, про кельцкі крыж, ён просто закрэслены. Чаму гэта іх асобны сімвал? Ну, свастыку таксама не разумею, за што закрэслілі. Нармальны індаеўрапейскі сімвал народны. Антыіндуізм нейкі, сапраўды. Антыбудызм. Будызм? Не, ў будызме я не ведаю, ёсць свастыкі? Блядь, буддыйскія храмы, яны все, блядь, у гэтых свастыках. Не, я про індуізм чуў, а про будызм неяк... Будызм. Окей, ладно. Ну, карацей, походу, нейкая антыбудыйская акцыя таксама. У Японіі, калі ў іх былі гэтыя алімпійскія гульні, толькі не апошнія, а перад гэтым. Там, блядь, панаехала да іх турыстаў Токіа, і пачалі ім, ну, всякія вось гэтыя мапы раздаваць, а ў іх, блядь, буддыйскія храмы былі зазначаны свастыкамі. Поприезжали, блядь, люди такие, блядь, там вся мапа, блядь, у свастыках. Ну, не вся, ну, блядь, там дохуя их было, и они потом рабили особо. Жах. Як добра, што мы жывем у талерантнай Европе. Nie. Sans visage po francusku, antifascist crew, to jest takie właśnie crew w kominiarkach, w kolorach, które kojarzyć się mogą z, no wiadomo z czym. Z nacystmem. А чый гэта сцяг? Я такі ўпершыню бачыў. Разблакавалі новы... Бандеровские, чырвона-чорны. Это украинская демонстрация, просто украинские националисты. Яны такие. Tak się pewnie kojarzą. Są też flagi troszkę LGBT-owe, ale jest ich stosunkowo Ось, бачиш, гэты сцяг. Ну чым не сцяг УПА? dużo. Jest Antifa LGBT i jest też trans, flaga trans. Блять, СРН, это не ты слева? Пиздец. Просто одно ебло. Подобны на сцяг Молдовы нейкай, советской. Здесь и был такі вот сцяг, где стужка была ўнізе, толькі колоры былі іншыя, і была гэта герб, блядь, саўковы нейкі, нешта такое. Ну, дарэчы, было б забаўна пабачыць тут серп молот, пакуль што не было. Цікава, ці яны прымаюць. Ну, хаця гэта... Я не памятаю, Наўроўскі забараніў камуністычную партыю да маршу ці пасля. Таму што калі пасля, то хацелася б пабачыць тут сапраўдных нашых хлопчыкаў-камуністаў. Wszyscy mile widziani, czyli my też powinniśmy być mile widziani. Niestety niektórzy widzą nas niemile, ale trudno co zrobić. W każdym razie tak wygląda kontr... Ой, Яблановскі, паглядзіце, ён усё ж таки прыйшоў. Але на марш НТФ. Цікавы чалавек, конечно. Ну ён жа актор па адукацыі, я думаю, ён мог бы прыкінуцца антыфой спакойна. Manifestacja, jeżeli tak można ją nazwać, manifestacja lewicowych środowisk, która nie do końca chce nam powiedzieć, jakie są jej postulaty. Oprócz nie dla faszyzmu oczywiście. Nie dla Polaków. Pani strasznie piękną kominiarką różową. Jakie główne hasło dla pani dzisiaj na tym marszu wybrzmiewa? Бля, можете зарепісіць гэты адказ і стварыць 10-гадзінную версію? No, że jesteśmy przede wszystkim ludźmi, a nie ideologami. Jakie główne hasło dla pani dzisiaj na tym marszu wybrzmiewa? No, że jesteśmy przede wszystkim ludźmi, a nie ideologią i że jestem zmęczona tym krajem. Ale wy, czyli kto? Ты край, блядь, Польшча, нахуй. Дайте мне уже выезд у немцы. Кажете, мяжа адчыненая? Блядь, что я тут раблю, нахуй, тады? Мне сказали, что у Польши фашизм, что выехать с краины немагчыма. Блядь! Блядь, нахуй... Блядь, а столькі год... Сука, блядь!
Ludzie queerowi. Ostatnio jak udzieliłam wywiadu, to był Я samplowany хотел w TVP. сказать, Во-во-во, подошла курва, бля, казаць, каб яна не размаўляла з ПТПЛ. Хотел казаць, мне ось зараз нагадаў той прышпілены, які, бля, пры нацыстах жыве, я такі, бля, а колькі было дэманстрацый супраць нацыстаў у Трэцім рэйху? Я памятаю толькі адну, гэта было ўжо прысвечана другой сусветнай, калі жанчыны райху выйшлі, што, ну, блядь, за дохуя нашых хлопцаў бярэш на вайну. Дядя Адя, блядь, спыніся. Гэта толькі жанчыны. Ты не разумееш. Польшча гэта перадваенная Нямецчына. То бок нацызм ён толькі пачаў зараджацца, і таму з ім трэба змагацца на карэнным узроўні. Секчы просто Так на не, ён казаў, каране. што ўжо нацысты, блядь. Не, ну. Не, ну так нацысты яны ж Там ёсць. один казаў, што потым, што вось, типа, вось, будуць, блядь, нацысты, а перад ім казаў, што мне всё нахуй, нацызм. Ну, типа, блядь, ну калі гэта нацызм? Я выбачаюся, а дохуя, блядь, пры нацыстах можна было бітымжаваць супраць нацызму? Ну гэта, бачыш, неадукаваны левак быў, а тут людзі больш такія прашараныя. Яны разумеюць, што трэба ў першую чаргу Польшчу параўноўваць з даваеннай Нямецчынай. Ну, як даваеннай. Скажам, да гітлераўскай Нямецчынай. Таму што вось, бачыш, на Лоскі ўжо прыйшоў адзін нацыст да ўлады. Зараз выбары пройдуць у парламент, і нацысты яшчэ бяруць якога-небудзь у парламент і прэм'ерам таксама. І ўсё. І чацвёрты рэйх польскі. І зноў дэмакратыя перамагла. І зноў на дэмакратычных выбарах да ўлады прыйшлі нацысты. Ну ж ты, сука. Ну, таму што трэба забараніць усялякім селюкам галасаваць, гэтым, блін, нацыстам, палякам і дазволіць галасаваць нарэшце мігрантам. Тады ніякага фашызму і нацызму не будзе нідзе. Будзе толькі шарыят. Ад слова шары. Więc podziękuję. Rozumiem, dobrze, tutaj na ucho jest mówione, nie rozmawiać z nimi, nie rozmawiać z nimi. Tutaj... A po co? A po co? Rozumiem, tak jest. A po co? Pani też rozdaje ulotki, zobaczymy na jaki temat, o jedzenie zamiast bomb. No jest to postulat oczywiście bardzo piękny i słuszny. Jedzenie zamiast bomb jest akcją o charakterze antymilitarnym i prospołecznym. Sprzeciwiamy się wydawaniu miliardów na wojsko, podczas gdy można Na wojsko ukraińskie. je wydać na szamę. I to całkiem dużo dobrej szamy można by kupić za takie bomby. Zamiast bomby szamiemy. Okej, wszyscy do... Блядь, у меня такая охуенная идея зараз з'явілася. Карацей, рабіць тролінгавыя улёткі для левакоў. То бок туды спецыяльна на марш прыходзіць і раздаваць улёткі ад канфедэрацыі, тыпа антывайсковыя. Чаму? Ну, блядь, гэта людзі, у якіх будзе адсутнічаць... Ну, ты разумееш, калі б яны маглі крытыку, самаіронію, і іх бы, блядь, не было столькі гэтых самых левакоў. Яны будуць, о, ніхуя, нормальная улётка. Так гэта самае смешнае. То бок тое, што яны не зразумеюць тролінгу, гэта частка жарту. Распаўсюджванне всякай левацкай хуйні. Гэта было бы добра, калі б гэта працавала. Ну, не хацелася бы... Не, гэта не павінна працаваць. Жарт працуе, калі ён смешны, разумееш? То бок калі гэта будзе смешна, гэта ўжо будзе працаваць. Мне хацелася, каб праз гэты жарт, ну, мне, я не ўстречу, што да цябе ёсць прэтэнзія, што калі б я рабіў, каб гэты жарт уплываў на пашырэнне всякой вось гэтай ябланскай ідэі. Еблановскіх ты меў на ўвазе. Ну, яблонскіх. Так. А гэта... Адматай, калі ласка, на 10 секунд. Штось я хацеў сказаць, пракаментаваць, штосьці... na wojsko, podczas gdy można je wydać na szamę. Так этот антымілітарысцкі лозунг, што пад сабой мае на ўвазе, што прэч з фашызмам украінскім.
хопіць. Ну я не зразумеў, яны пра армію украінскую или пра армію Польшы. Калі пра Я армію не Польшы, ведаю, то... яны хутчэй за ўсё думаюць, што Польшча дохуя Ізраіль падтрымлівае ў вайне супраць Палестыны ці яшчэ супраць якой хуйні. Я не ебу. А магчыма, яны сапраўды такія, тыпу, антыукраінскія. То бок яны лічаць, што трэба Украіну падтрымліваць толькі ежай, а зброю ім даваць Да не, блядь, это... Блядь, Маргинес, это марш, митинг бандеровцев. Украинцев. Да, будут яны проти України. Охуєнно. Не, ну це сапраўды. Антимилитаристські... Я попутав, я признаю, так. Вось. Антимилитаристські, это означает так, что просто замест своей армии у вас будет, блядь, замежная. Вообще все нахуй. Не, просто ты не разумееш, просто ва ўсім свеце будзе любоў і роўнасць і братэрства. Калі бы мы былі ва ўмовах, што у Польшы ёсць, блядь, свой аналог другой папраўкі, паўсюль, блядь, у бедронкі, нахуй, як в Walmarте, можаш прыходзіш, блядь, набываеш сабе вінтоўку разам, блядь, з кулямі. Окей. І ідзеш на марш антыфа. Ну, як удзельнік, конечно, каб фашыстаў адстрэльваць гэтых палякаў ёбаных. Ну, можна было бы пачаць разглядаць, таму што, напрыклад, амерыканскі ВПК, ён сапраўды шкодзіць гэтаму ВВП краіны, грамадства, там ёсць сапраўдная крытыка таго, што адбываецца, але, блядь, ну, сука, яны ж не з гэтых пазіцый, блядь, выходзяць. А потым, як высветлілася, як вы не ведаеце, в 22 годзе, што з санкцый Расія не змагла працягваць фінансоўваць партыю зялёных у Нямецчыне. Расія, якая фінансоўвала партыю зялёных Нямецчыны, якія лаббіравалі, каб Нямецчына пазачыняла нахуй все свае электрастанцыі. Расія, якая падсадзіла Нямецчыну на свой газ. То бок зрабіла з немцаў такіх вадалазаў. Так. И все вот эти, блядь, хуйни, зеленые, блядь, милитаристские, национальные, яны все потым вось не абавязкова, што кожная мелкая структура, але так ці інакш, яны большасць з іх яны будуць мець грошы з краін, якія жадаюць знішчэння гэтаму краю, у якім вся вось гэтая хуйня распаўсюджваецца. Таке жыцця. Так, сумна, што такія светлыя ідэі прападаюць без падтрымкі Расіі. Эх. I to całkiem dużo dobrej szamy można by kupić za takie bomby. Zamiast bomby szamiemy. Okej, wszyscy do fast fooda. Średnia hawajska dla wszystkich. A tak. My też chcieliśmy się odwdzięczyć. Proszę bardzo, dołącz do ruchu narodowego. Nie no, почекай, так подобно на гэтага на Пепе, тому... Ёб твою мать, бля. Ой, ну цяпер я разумею, чаму нельга размаўляць з ПТПЛ. Таксама паляк фашыст, прыгнятальнік. Za jedzenie dla Да, твой батька Może фашист. pani dołączy. Raczej, Ale wejdzie pani na stronę, da im szansę. zobacz, ale raczej nie skorzystam. No dobrze, ale zobaczy pani, to już zawsze coś, dziękujemy. Przepraszam, pan może w 2 słowach jeszcze o pańskich postulatach na dzisiaj. Pamiętajmy, że Polska nie jest czerwona, nie jest biała, jest biało-czerwona. To jest. I trzeba pamiętać o naszych przodkach, którzy wywalczyli nam tą niepodległość. Bo pobili, no udało się jednego zaborcę, ale wyzwolili 2 pozostałych. Czyli mamy wciąż jakichś zaborców? Nie. Nasza własna głupota polityczna. Бачив, там на фоні за ім пайшла цяж пластиліни, блядь. Тебе гэта так здзіўляе, ну мы як бы да гэтай пары бачым, вось тут, напрыклад, сцяг адзін. Яны паўсюль як бы...
polityczna, która nam, że mamy dwie partie, na które możemy tylko głosować. Nie, mamy różne opcje. Aktualnie pana opinią jest jaka partia? Nie mam. Szczerze mówiąc nie mam, bo obecna lewica jest tak rozdrobniona. То бок ёсць іншыя опцыі, а якая опцыя няма опцыі. Ахуенна, то бок зламалася ўсё на першым этапе ўжо. Развагаў на палітычную тэму. Ну, канешне, тут як бы... Rozumiem. Dziękuję bardzo. Магчыма, там проста перашкодзіла гэтая забаровая акупацыйная нямецкая водка якая-небудзь. Manifestacja ruszyła, proszę zobaczyć. Młodzież w czerwonych apaszkach z czarnymi kapturami. Niektórzy mają... Акупанты яны заўсёды намагаюцца спаіць насельніцтва спецыяльна, каб яны не задумваліся аб тым, што іхнюю краіну ахапіў фашызм і нацызм польскі. Вось. Таму трэба заўсёды чуваць, быць начеку. Mają nawet irokezy. Nie, no właśnie ty tak кажеш, але ну не просто так легализуются наркотики у западных краинах. Это жидокоммуна, правильно? Не, ну это просто робится для инфантилизации своего насельніцтва. То бок ты супраць легалайзу? Не, я не супраць легалайзу, я кажу, што зараз гэта робіцца з такіх падстаў. Ну, а хто гэта робіць, можаш раскрыць, калі ласка? Ну, блядь, дзяржавы. Я не кажу, што ёсць агуль. Блядь, не трэба мяне зараз у нейкую канспіралагічную хуйню записваць. Няма ніякага, як гэта, блядь, не брендербургская гэта супольнасць, блядь. Мирового ўрада няма ніякага, просто яны бачаць, што у тых спрацавала, ну давайте таксама. Так. Нахуй табе ісці, вырашаць нешта ў сваім жыцці, паляпшаць нешта, калі ты можаш сядзець, блядь, на канапе, дуть траву ды гуляць у гульні. Ну так все правильно, свобода. А што ты хацеў? Ну вот. Ну да, сапраўдная свабода. Zobaczyć, jaki piękny irokes robiony na... Siema, cześć. Dzień dobry, siemka. Główne hasło na dzisiaj. Dobre pytanie. Myślę, że... Dobre pytanie? Ja, походу, перестал польскую мову разуметь. Prawa pracownicze to prawa człowieka. Prawo pracownicze? Блять. Myślę, że to było moje... Ja takich lozungów lewackich jeszcze nie czuł na samym. Główne hasło, bo widząc ostatnio, co się dzieje... Widząc ostatnio... Блять, nawet яму ktoś tam podpiązdwuje z boku, kap on nie rozmawiał z żurnalistą. Co się dzieje w Polsce, w jaki sposób służba zdrowia upada, tak naprawdę w jaki sposób wszystkie prawa socjalne są olewane. Зараз гляжу на ягоныя пальчаткі і такі, блядь, як мне нахуй не хапае пальчатак. Пиздец. Не, сумно. Ну можна заўсёды просто пальцы в рот соваць і там іх грэць по чарзе. Uważam, że to jest jakaś główna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę. Czyli nie protestujecie przeciwko tamtym, przeciwko Marszowi Niepodległości, tylko idziecie z własnymi postulatami. No tak, staramy się, znaczy nie mówię za wszystkich, to zależy pewnie kto jak, ale no dla mnie... Пішуць яшчэ або ў дупу, таксама варыянт. Можна адзін у рот, а потым другі ў дупу, а потым рукі памяняць яшчэ, ну як бы. Методыкі розныя бываюць. Банжацтва гэта такая справа, цэлае мастацтва насамрэч. Najważniejsza jest twoja artykulacja właśnie tych kwestii socjalnych. A o co chodzi z tym zasłanianiem twarzy? Dlaczego tak wielu tutaj protestujących ma zasłonięte buzie? Znaczy, wydaje mi się, że to jest kwestia tego, że no niestety na Marszu Niepodległości... No, гэта, дарэчы, сцяг літовы. Ахуенна. Бачна, што чалавек доўга жыве ўсё ж такі левым, але ў кансерватыўнай белай краіне, бо
Яго длинныя валасы, але яны памытыя. Так, так. Хаця тут сустракаліся і такія экземпляры, як цяжарны мужчына, вось тут. Там я уже не был бы так упэўнены. Там, блядь, волосы не ровные, на что звяртаешь увагу, блядь. Так, ну, што мы аўтысты, што ли? Ці што, каб на валасы звяртаць увагу заўсёды? I są pewne grupy, które no, dosyć nieprzychylnie patrzą na osoby. Вось у яго нават гэты пярсцёнак устаўлены ў нос, то бок яго пиздзіў і баў задніцу ягоны айчым по нашаму хлопчыку. А? Гэта не пярсцёнак, гэта... Кольчук. Я не ведаю, як гэта перакласці. Не, гэта... Не шайба, блядь. Хочацца сказаць, на пачынаецца, ну там ёсць назва вось для гэтай хуйні. Ну да. Добра, што заўважыў, бо я не пабачыў, блядь, так, мне трэба зразумець было. Пішуць, першы добры жарт за сёння ад кута пра чыстыя валасы. Так. Да, охуенно. Просто ён сам не можа памыцца і думае пастаянна пра гэта. Адразу заўважае, як хтосьці галаву памыў. Бля, включай відео, нахуй. Гэта, дарэчы, правы куц вось на экране зараз перад вами. А я нагадваю, у нас у гасцёх беларускі анархіст, былы палітвязень Мікола Дзядок. Аўтар першай тарпедычнай партыі Беларусі. Ось. Калі ёсць некаторыя дзелкі, якія хочуць са мной у вандраванне, так. Якія адчуваюць сябе пагана, так. што іх кінуў іх хлопец, так. Завітаю, але уведвайце, што я буду вас дамагацца, вам гэта не спадабаецца, і вы захочаце паехаць яшчэ раз. Так, будьте готовы до глубокого погружения. Сподобається, что вы поедете на другий раз, блядь. Ой. Будьте готовы до глубокого погружения. Так мовіць, як ведаеце, подводная лодка, якая торпеды запускае, вось до глубокого погружения у лор либертарианства и анархизма. Анархокоммунизма ты хотел сказать. Так, ну то бок либертарианства, так, маеш рацыю, так. Глядзім dalej. Da. W lewicowych poglądach to przechodziłem obok i niestety, co mnie zasmuciło, spotkałem dużo takich... No... Блядь, там походу белорусіяна просто проходзіўся. Я не здзіўлю. Ну, блядь, я цэлы час на гэты стяг гляжу, такі, блядь, трэба пасутаваць пра беларусіяна. Я такі, блядь. Да ладно, не апраўдвайся, ты б так не пажартаваў ніколі смешна. Табе вось толькі пра немытыя валасы можна. Пра беларусіяну это моя прерогатыва. O nieprzyjemnych flag, często też w ogóle o organizacji zagranicznych, co jest dla mnie absolutnie niezrozumiałe w kontekście Święta Niepodległości Polski, więc myślę, że... Ale гэта быў бы сапраўды беларусіяна, то, ну, відавочна, быў бы з трыкалорам, але колеры былі бы іншыя. Так, як у ягоным пашпарце. Як у ягоным пашпарце. Дарэчы, вось забаўна, што левакі наракаюць на тое, што на марш незалежнасці Польшчы прыязджаюць нейкія мігранты еўрапейскія. Гэта сапраўды непарадак. Dużo osób boi się, żeby nie zostać jakoś zidentyfikowanym czy coś takiego. Ja to rozumiem, ja aż tak się nie boję, ale jest to dla mnie zrozumiałe. Rozumiem. To udamy się teraz z powrotem na Marsz Niepodległości, żeby zobaczyć, czy faktycznie jest groźnie, czy faktycznie... Nie wątpię, by było groźnie, aczkolwiek te środowiska związane z ONR-em, gdzie tam są jacyś komuniści po prostu... А ты можешь вывести з Телеграмом выяву? Якую? Вось я даслаў. Блядь. Ну гэта не... Да я бачу ўжо гэтую выяву просто. Ну ты, блядь, что я в сенсе, что ты так, блядь, что я не просто з ніхуя, типа, о, гляди, якая выява. Я нават ведаю, хто гэта зрабіў, шчыра кажучы. О. Неважно. Галоўнае, што я ведаю, а падпісчыкам ведаць не абавязкова.
Я просто запытал, коли их это с телеграмма складано, давай я вы этот... Я уже вывел. Я уже вывел. Добре, добре. Як вам? Давайте, пишите плюс, коли вам сподобався фотожоп. Где волосы больше помытые? На яким боку? Ну так не широ, у тебе вебки нема. У меня ава есть. Что еще треба? Так, за апельсином. Написали минус. Походу людям не зайшло. Эх. Ось так заўсёды. Ось так заўсёды. Але я не здамся, я пакіну гэты здымак, каб ён радаваў усіх адэкватных мігрантаў у маім чаце. Вось СРН 2 плюсы напісаў, гэта правільна. Neofaszyści czy flamandzcy neofaszyści, no to dla mnie nie ma nic wspólnego ani z І patriotyzmem, єгілонські плюси, так би мовити. ani z Polską, ani z niczym. Rozumiem. Dobrze, idziemy poszukać owych organizacji. Dzięki wielkie. Magicznie udało nam się przeteleportować, przepraszam, z powrotem na Marsz Niepodległości. Wcale nie skakaliśmy przez żaden płot. Absolutnie. Поглядите на этих гадких, вонючих фашистов, блядь, поляков, этих My nie ёбаных, widzimy блядь. żadnych organizacji faszystowskich, może Всех ukryły бы się в gdzieś задницу tutaj. переебал, Proszę блядь. zobaczyć jakiś sprzęt profesjonalny tutaj. No i marsz rusza. My jak staniemy za słupem, to nas minie. Разумеется, калі гэты марш дойдзе до канчатковай сваёй пазіцыі, то ў Польшчы фашызм наступіць, блядь. Odgłosy raz sierpem, raz То трэба ўзяць просто кулямётам усіх адразу. Nie klasyfikujące się jako Блядь, faszystów. Польща треба задаться питанням, якого хуя їх сярод Варшави пальма, блядь, расце. Так, сапраўды. Ну гэта, походу, я не ведаю, які-небудзь інжынер, які прыехаў з Афрыкі, прывез з сабой. Faszystowskie. Dobra, za słupem. Za słupem. Насамрэч, гэта мае сімвалізаваць, што Варшава яна насамрэч для ўсіх. Угу. Вы ж рабілі этот інтэрмарыум калюмну? Мы зрабілі інтэрмарыум уже ўсё. Уже готово, уже фашизм, все нормально. Жить можно теперь, все. Tak jest. O, dobra, przejdziemy. O. No i dobrze. Ніводнага украінскага сцягу, ну што ты будзеш рабіць ты? Z powrotem w samym środku Marszu Niepodległości i szukamy tych legendarnych faszystów, którzy tu podobno mieli być. Widział pan jakiegoś faszystę może już? Nie, no właśnie. No właśnie, o co chodzi? No dobrze, tutaj pomagają sobie, pomagają inwalidom. Ludzie, nastrój Нават інваліды і тыя фашысты, палякі. optymistyczny. Не каб хоць адзін украінец быў, Chodźmy do pirotechniki. Jak widać, ці ludzie палестынец. uśmiechają się do nas i nas pozdrawiają. Nie widzieliśmy nigdzie tych legendarnych faszystów. Państwo widzieli faszystów gdzieś? Вось мне здаецца, што недзе на гэтым моманце мы былі побач. Uśmiechają się do nas i nas pozdrawiają. Nie widzieliśmy nigdzie tych legendarnych faszystów. Państwo widzieli faszystów gdzieś jakiś? Widziała pani faszystów jakichś? Але мы не потрапілі на Faszystów, bo камеру. podobno tu maszerują faszyści, tak słyszeliśmy. Oglądam wszystkie odcinki. Bardzo dziękuję. Dziękuję, pozdrawiam. Pyta pozdrawia. Tak jest. Jest też straż. My trochę pod prąd marszu. Pan z rasą bardzo uśmiechnięty też. Tak. Widział pan jakiegoś faszystę już? Nie widziałem jeszcze. Nie widział. No To jakby ja jeszcze nie глядзеў сёння ў люстэрка. Właśnie. To jak Yeti ci faszyści. Дык фашысты яны хаваюцца проста ўсе. Gdzieś są podobno, ale nie wiadomo gdzie. Jak pszczółka Maja. No, tutaj rozświetliły. Siema. Rozświetliły nas race. Górale nawet zawitali. Muszą górale witać, bo chcę ci powiedzieć, trzeba walczyć o Polskę. Tak, z faszyzmem. Walczyć z faszyzmem. Precz z Pozdrawiamy faszyzmem. was serdecznie, wszystkiego dobrego. Pozdrawiamy. Tutaj okrzyki Ну, radykalne. поглядите, якія агрэсіўныя людзі, крычаць нешта. Faszystów nie widać. Tutaj Ну як не відаць, блядь, все фашыстскія сцягі. Pozdrawiam również. Во, то, co robi obecnie Ukraina, gloryfikując zbrodniarzy ZUPA, jest nie do przyjęcia przez naród polski i przez świat.
O ich zbrodniach świat musi wiedzieć. Анджей Пітинський. А чаму этот там вось над словом Украіна трымае сцяг беларусіяна, а справа ад яго нейкі шчыры казах задаволены прыехаў? Ну, гэта просто адзіная антыфа калюмна была на марше. Ну, это наша калюмна, дарэчы, міжмор'я. Pozdrawiam, siema. 2 słowa komentarza. Zajebiście! Jedno słowo. Jest bezpiecznie, jest wesoło. Bardzo wesoło, bardzo bezpiecznie polecamy. Dobra, dzięki. Tutaj Młodzież Wszechpolska. Блять, а мы там не дійшли аккурат, по-моему. Зараз Мы могли быть там ранее и Państwo позднее. może jakiś faszyzm. А, блять! Мы потрапили у выпуск ПТПЛ. Так а кто мы, я не разумею. Ну, блять. Купите правому куту не только... Да нет, блядь, правому кутасу тут волосы помытые. Так вось, погляди на гэтых двух фашистов злева. Ничего в голове не щелкает. Штука, блядь. Ой, маргинез, блядь. Да, нахуй, щелкает. А злева кто? Злева, поглядите. Państwo może jakichś faszystów widzieli, bo... Блядь. Ну ты свой момент своей славы, блядь, задоджил нахуй просто. Блядь, Сидел, блядь, Аллаха разглядал, сука, заместо того, как дать интервью, пропиарить свой канал. Ну, ось бачиш, до дідов одразу подійшли, до старих фашистів, молодые не цікавять, молодые зеленые. Ось, ну, сапраўды зеленые, ось бачите, які колір курточки моей. Сцяг, поглядите-то, які правильні. Ось. Państwo może jakichś faszystów widzieli. Там колору не хватает, что я знал. Там усіх кольорів хапає. Bo podobno tu są faszyści. Nie wierzę w to, nie ma faszystów. Nie. Żadnych... Ну добре, колору не хватает. Чого не хапає? Рысы. Так. No sztucz. Nigdy nie było faszystów na tym marszu. Dziękuję bardzo. Że Polska powinna wystąpić do Brukseli ze skargą. Jak można tak w ogóle mówić, komentować? A Ziobro, o co chodzi z Ziobrem? W jakiej stacji jesteś? Pyta P. Пишуть, стяг вольний Білорусі будучи, не так? Co? Pyta.pl. Co to za dziadek? Internetowe. Co to za... Aha, i internetu. To nie rozumiemy się tak samo i... No, rozumiem. Utożsamia się pan. Bohaterowie Rzeczpospolitej. Narodu, zdrajców będziemy karać. Rozumiemy. Proszę zobaczyć napis "Zdrajcę naźmiej za wroga" to hasło z książki Michała Rachonia, zdaje się, i Sławomira Cęckiewicza. Блять, реально потрапили у відос ПТПЛ. Охуеть. Карацей, звертаюся до ўсіх людзей, якія яшчэ засталіся на стрыме. Заходзьце сюды ў каментары, пішыце тайм-код, на якім я з'явіўся з нашым хлопчыкам, і засірайце, просто спамце, што гэта маргінез. Вось, і што на мяне падпісвацца трэба. Абавязкова. Засирайте, блядь. Сколько человек заставил? Засирайте, просто спамьте туды. И коли вы нават просто один человек у чате застаўся. Было больше, я добираю. Возьми зараз, покажи докладно, який тайм-код. Не, ну, блядь, ну, який тайм-код? Так, это так працує, треба, блядь, показывать все, никто не будет, блядь. Миди 33, блядь, короче, 33-30, сами, короче, вось откройте видос. Я вам яго досылаю сюды, спамим, тайм-код, блять, пытаюсь, який тайм-код, суки, блять. Я казал, дай нормальные годины, буде простей, как заместо того шукать, одразу зайти в комментарии, блять. Вось, 33-34, все як вы любите. О, бачиш, інша розмова.
Ой, блядь. 33, 34. Заходим, пишем хэштег, субскрибуем Маргинеза. Заходим, пишем, блядь. Помый голову. Так, что, яка там было? 34, сюди давайте. Жэнкевіча. Даглядзім гэтае відэа, там пыталі, якая гэта чарга, гэта другая чарга зараз. Okej. Pyta, dzięki, pozdrawiamy. Jak widać tutaj jest Polska, jak głoszą maszerujący i my spotykamy się tutaj z bardzo takim sympatycznym przyjęciem. Siema, pozdrawiam. Hej. Sorry. Cześć w rękawiczce. Hej. Dzień dobry, pozdrawiam. Бачите, фашист одразу бачить, вітає. Dwa słowa komentarza? Jest super, jest pięknie, Polska jest najpiękniejszym krajem na świecie, zapraszamy! Dziękuję bardzo. Tutaj trwa Ну вось паглядзіце, вы б сказалі, што тут жанчын мала. Nie razów sierpem i raz Да, młotem. я уже звярнуў увагу, і прычым нармальныя такія. Ну вось, Не. напрыклад, вось гэтая фіфачка просто ахуенная, бімба прямо. Не, там дагэтуль на 33-34 была, блядь. А, Не ну, благая. гэта-то, конечно, так. Это абавязкова. Tutaj. О! Вось і айтипедія завітаў на марш. Tutaj. Паглядзіце. І не такі ўжо Это яны... не блядь, айтипедия, ты что там, блядь. І не такі ўжо яны нізкі, насамрэч, аказваецца. Да. Panowie kominiarze, bo w kominiarkach, nie, ale dwa słowa dla Pyty.pl, tylko chcieliśmy, nie, że... Dziękuję. Во, фашисты, вось. А ты, блядь, все выдагаўся. Вось тебе фашисты. В сэнсе, яны ўсе фашысты, ты ёбнуты. Ну это фашисты. Ясно, пон. Nie ukrywa. Dobrze, pozdrawiamy. Tutaj ludzie przebrani za Donalda Tuska. A co to za karnawał? Czemu państwo przebrani? Блять, Новотуск прийшов на марш. A Ёпта. na smyczy Angeli jest, rozumiem. Czyli to takie trochę LGBT А klimaty. гэта насамрэч таксама мы з хлопчыкам сабраліся. Sadomaso. Ja na turniejszy! Taki elegancki performance, dziękujemy. Dziękujemy. Panie roześmiane, aż zanadto chciałoby się powiedzieć. Jak nastroje, co tak cieszy? A przede wszystkim Marsz Niepodległości, że się wszyscy możemy spotkać i że możemy świętować to, że mamy wolną Polskę i że nam wszystkim powinno leżeć jej dobro przede wszystkim na sercu. Byliśmy przed chwilą na takiej kontrdemonstracji środowisk lewicowych, oni mówią, że tu faszyści są. Tak, szczególnie tacy mali. Пішуць, мне здаецца, гэтыя тыпы ў камянярцы былі побач з намі. Ты, блядь, ты заўважыў, што мы з хлопчыкам патрапілі ўвогуле на відэа, блядь? Я не ведаю, мабыць, трэба прамовіць для людзей, якія на стрыме, мабыць, вы не глядзіце на экран, блядь. Я патрапіў на відос, блядь, сука, блядь. Тайм-код ёсць? Што? Где паглядзець? Тайм-код ёсць? Тайм-код я закінуў у чат. 33-34. О, ну все, тады трэба абавязкова звярнуць увагу. Можна напіше напісаць, блядь, каментар. Пачакай, ты таксама не зразумеў, што гэта Сука, я? блядь, Маргинез, ёпта. Не, блядь. Вельмі прыемна глядзець і што ў іх так добра і сумна, што у нас магло бы быць тое самае. Вельмі лёгка себе. Сумна, што ў нас бы магло быць тое ж самае. Зараз нашмат лепей. Ось 7 лістапада і марш на Дзень рэвалюцыі. У нас магло бы быць тое самае, але ў нас гэтага няма. Вельмі лёгка. Ладно, будзе яшчэ марш незалежнасці Польшчы ў Беларусі. Што ты так адразу песімістычна глядзіш? Настрой усім толькі псуеш. Канал Маргинез, нахуй. Демотиватор. Albo takie maluszki. Тисните, подобайте. Так, тисните. Робите репост. Показывайте своим батькам.
Tak, tak. Pięknie się zaczęło, odśpiewaliśmy nasz hymn narodowy i najważniejsze to poczucie wspólnoty. Tutaj zjednoczone Pabianice. Zanim Pabianice się zjednoczyły, Ozdrówka były podzielone. Całe szczęście po wielkim zjednoczeniu Pabianic maszerują zjednoczone. Это некий локальный мем, походу. Czekaj, dajmy rękawiczkę. Вось беларусіяна потрапіў хоць на один видос пыта.пл. Я вас пытаю. Нихуя. А я герой листопада. А? Белорусіяна приехал. Конечно, конечно. А чому ви з ним разом не... Что разом? Чому ви з ним разом не йшли? Ішлі. Просто мы яго потым дагналі. Блять, вось я, дарэчы, падумаў зараз, чаму я не зрабіў здымак з беларусіянай? Блять, это ж быў бы топовы контент. Я нешта зусім забыў про гэтую хуйню, трэба было хаця б селфі нейкае закінуць. Белорусіяна был, блядь, на украинском митингу с тягом. Ну, конечно. Это... Дякую, что нагадываешь мне постоянно, а то я облытаюсь, у меня альцгеймер почался. Еще на тебе не Пишет, чему он так старанно межморскую калену обминает. Ну, есть гипотеза, что потому что там, блядь, поляков немає. Потому что там люди, блядь, кричали «Живи Беларусь!» и «Беларусь перед усім» на марше польской незалежности. Да. Plastyka, pana Korkucia i w dwóch zdaniach, jak dzisiaj pozdro, jak atmosfera, gdzie ci legendarni faszyści? Фашисти, Не, блядь, ви кажите всім паскудам, які будуть нешта казати про фашистів, хуїстів, Всей блядь, сволочи, на всей усім швали. этим тварам, моим хейтерам, моим зрадникам. Вы лічите, что тут фашизм? Вы кажите, блядь, у нас на марше незалежности выходили, блядь, люди з сусіднього краю. З іншого, кажіть, не сусідніх, з іншого краю, і казали, блядь, об свою незалежність. Прямо, блядь, у середі гэтага марша. Не на тым задворчику, блядь, бандеров, а вось там, блядь. Вось, беларусіяна, послухай разумнага чалавека раз у жыцці. Не трэба хадзіць па усялякім гэтым антыфашыстоўскім маршам. Ну, камон, блядь. Я разумею, конечно, нацыяналізм левая ідэалогія, але можна і пасароміцца трошки один раз. Пиздец, что за человек? Koniec, słuchaj, bo to oni o sobie takie te transparenty robią i niech oni tam zostaną, no mogliby twarz pokazać. To jest marginalne. Tutaj jest piękna atmosfera, mnóstwo młodych ludzi. А що він, можеш запитати, що він показував там? На балконі Правдиві що було? патріочі не марширують з фашистами. Короче, вы фашисты, и вы фашисты, мы с вами никуда не пойдем. Давайте себе уявим. Ось, ну, прям поглинемся в сучасний левацький дискурс. Хто більш, блядь, патріот свого краю? Того, хто у виніку називають, блядь, фашистом, у кепському сенсі гэтага слова, ті той, хто, блядь, ліберал, да? Хто больш, блядь, патрыёт, нахуй будзе? Нават у самой вось гэтай лявацкіх уяўленнях. Хто турбо-патрыёт? З двух вось гэтых прыкладаў. Блядь, ахуенна. А з кім, блядь, тады яны фаршыруюць? Блядь, сапраўдныя патрыёты з кім, блядь, ідуць? З тягам стыліны, блядь? О, там, патрыётызм, пиздец. Ну-ка. Так, я нагадываю, что у нас у гостях на стриме беларускі анархіст, былы палізняволены, аўтар першай анархісцкай тэорыі торпедных подводных лодок Микола Дядок. Истории анархизма. Так. 1915 года. Tak. To jest marginalne. Tutaj jest piękna atmosfera, mnóstwo młodych ludzi, rodziny z dziećmi, jest fantastycznie. Jest fantastycznie, zapraszam teraz i w przyszłości. Jeszcze Polska nie zginęła. Dziękujemy bardzo.
Tak jak widzicie, sam Marsz Niepodległości w atmosferze bardzo przyjaznej. No i my traktowani jesteśmy jak misi w Zakopanem Niedźwiadek. Tak więc bardzo się cieszymy. Jeszcze Polska nie zginęła. Микола Дядок. Эх. А не, я не, блядь, мне не из этого. Мне сумно, что, блядь, хочется такого у нас. И причем у нас все это может быть. Это не так, что Наступный год приезжай. Приезжай. Не. Не. Что не? Что такое? Правдиві патріоти не машили його з фашистами? Що почалось? Да. Ясно. Ну, карацей, Миколу Дядка вы не побачите на марше. Сумно. Стыдно и больно. О, да на. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Так, секундочку. Опа, донатик. Так. И ты выключил демонстрацию. Конечно. Так. Желтый кут Няус задонатил $1,5. Так. Поведомление. Что? Поведомление читаю. Дароў Маргінез. Хочу замовіць зусім свежы кліп майго любімага рэпера па трэцяй часе. Як там увогуле твае справы? Як здароўе? Даўно не бачыліся. Я не ведаю, хто ты. Ну, в принципе, я ведаю, хто ты, канешне, але я не зусім разумею, што наши даўно не бачыліся, бо з правым кутом то мы акурат не бачыліся. А калі ты не правы кут, а хаваешся проста, мабыць, ты Мікола Дзядок, але з дзядком я таксама ніколі і не сустракаўся. Да, ну ты ж не 15, ты ж не Анна з 15-гадовай дзяўчынкі. Ёсць такое, сапраўды. Справа ў мяне добра. Раю ўсім, дарэчы, гэты стрым пераглядаць спачатку, таму што там была лекцыя вельмі цікавая пра свядомасць і псіхафізычную праблему. Вось. Здароўе нармальна, ў прынцыпе. Я не скаржуся, хаця польская медыцына, канешне, пакідае жадаць лепшага. Ну, што зробіш? Калі звяртаюся да лекараў, то прыходзіцца хутчэй ісці да платных. Ну, калі там не пра студу нейкую гаворка ідзе, то, на жаль, там запіс да спецыялістаў, блядь, да 27-го году проста ахуець можна. Але зараз усё добра. Дзякуй за $1,5. Ты неверагодны. І па трэцяй чарзе гэта атрымліваецца, ты замовіў 5 хвілінаў. Так. Цудоўна. Так.